Доброї ранці, мої шановні. Усіх вітаю. Хто зайшов, зараз тільки дочекаюся. Твіч пішов, Ютуб і Ютуб пішов. Добре. Картинка мається. Значить, це можемо протягувати. Сьогодні будемо гуляти з вами довго, до самого вечора. Приблизно я міркую, що буде коли 10 годин, може бути 12 годин стриму. Ну, хоча сьогодні поміж 10 і 12 годинами. Відомо, що буде перепиночок невеличкий на обід. Ось, ну і у таким випадком ми просто... Так, до речі, дайте поглядіть, аби не помилитися з звуком. Що у нас там у огляд відбувається? Музика добра, що? Ну, абсолютно добра, що. Нема ніякого сумніву. Ось, значить, я тільки у своїх ушах зроблю тиші. Все, протягиваем. Нагадаю вам, что у нас ситуация довольно складная. Просто, что у нас, по-перше, хвороба, кишечний паразит, ще 16 днів треба ніяк прожити. Ось, я ще не ведаю, як у нас буде відбуватися. Я вперше не хворію на гэтых паразитів. Я бачу уже, що у нас ХП нема. Частки ХП. Так, є відчування, що ніби треба пить раз на день, але по сутності перед сном, то бок чекати, поки у нас узде місяць, пить ліки. Ну, короче, не якось складано. Есть у нас немашака. Мне подается, там был ветер, там было кепское надворье, и там был лось. Правда ці неправда, не ведаю. Давай поглядим, что мы можем себе тут поглядеть. Тут кишки ёсць нейкія. Металлбруфт нават ёсць. Адзін мне падабаецца вось гэтае месца сядзіба. Просто что... Стоп. Там была бярозка, не? А у нас клён ёсць. Ага. То бок мы меркаваў сабе я, што мы будзем здабываць, дакладней казаць, рабіць лук. Так атрымліваецца. Кидаем одну, берем назад. Так, я правий, тут води багато. Який у нас день? Ой, не тое. Який у нас день, до речі, виживання? Signal Void. Ой, як називається у нас це. 131 день. Холер. Холер простой, что... Что с этими паразитами будет, я не ведаю. Я хвалююсь насамрэч. Лось гэты ходзіць, нам бы яго, вядома, упарваць. У нас было б тады і ежа, у нас было б шмат чаго. Я б тут прайшоўся па гэтых мясцінах бы потым. Ды упаляваў бы. Ну, у сэнсе упаляваў, пазнаходзіў бы. Ну, я хутчэй за ўсё яго спужаю і пабяжыць туды кудысьці. Бо не дакіну так далёка. Ну. Так, може нам варто туди прийсці? І зверху до яго спуститься? Бо він побіжить до сюди? Не ведаю. Добре було б його полювати. Я б сказав, навіть виратно, щоб його полювати. Але ж на дворі кепське, холодне. Не, чекай. Что у нас по одежде увогуле, який є стан? Давай ми гэта ось возьмем. 86, гэта кепское. Я адмеркаваў, што мы зараз пойдзем, да рэчы, на ціхую рэчку, каб драматаваць каптур. Але ж не, гэта ўсё няблагашча. Болей ці меней. Шкарпеты у нас одни, на жаль. Так, ну і боти ще больш-менш
приймальным выглядзе. Так. Тым не менш. Паляваць нам трэба. У нас 2 кавалкі мяса. Першае. То бок нам альбо ісці з паходнікам пажадана на ваўкоў, што не вельмі добра. Бо зараз у нас на дворе кепскае. Альбо неяк ухітрыцца ды ўпаляваць таго лося. І гэта будзе значна лепш, бо ён у нас не драпежны, а мяса не драпежніка пры кішэчных паразітах яно заходзіць лепш. Правда, ці заходзіць яно добра, калі мы ўжо хвараем, я не ведаю. Але я памятаю тое паведамленне, якое казала, што трэба есці толькі выключна добрае мяса, не драпежнікаў. Што па надвор'і? Падкажы, -6. Каб у нас было добрае надвор'е ў сэнсе таго, каб сонейка было, то было б шыкова. Ну што, паспрабуем, падаецца, паспрабаваць. Варта. Бо -6 гэта не крытычна. Бля. Мы мусім упаляваць гэтага лося. Каб был сонік, распаліў бы вогнішча, распаліў бы сабе паходнік, зрабіў бы і пайшоў бы на ваўкоў. Тут пытанняў няма. Пайшоў бы сабе па вёсцы, і было б мне і мяса, і ўсё астатняе. А зараз складаненька. Пры гэтым просім дадайце, што даўно не гуляў, 1,5 тыдні. Я недзе тут жа ж, правда, падзяецца. Вось што я думаю, ці мы сюды не забяромся. І па гэтых гарах мы таксама не забяромся. Нам прыйдзецца абходзіць яго далёка. Та нічога, мы зараз спраўдзім у любым выпадку наяўнасць рэйшы. Вось тут, наверсе, каля самалёту. Бо, падаецца, мы рэйшу заўсёды міналі, мы не збіралі, а ў мяне там каля 10 кубачкаў было. Адзінае толькі што, калі мы сустрэнем ваўкоў, так, то будзе хірова, мякка кажучы. Так, у нас тут ёсць пячора, наколькі памятаю, правда ж? Правда, так. Так, раптам хто не разумее, навошта я іду сюды. Гэта толькі выключна дзеля таго, каб... Возьмем сабе каменьчык. Зверху зайсці на лося. Адпаведна, калі я буду зверху над ім, то я магу яму падстрэліць у галаву. Аллера. Наше старое вогнішча. Так, ну тут таксама і пралезці. Мы ўсё далей і далей адходзім ад гэтага лося. Мы знойдзем тое месца, дзе ён там бадзяецца каля нас. Я не зусім сабе гэта уяўляю. На всяк выпадку возьмем зараз лук, каб падстрэліць ваўкоў. Ну і трэба не забывацца, што нам патрэбна зрабіць яшчэ адзін лук перад тым, як ісці на ціхую рэчку. Мяркую, што на Мілтане будзе выжываць лепш, а ў параўнанні з ціхай рэчкай. Так. Бяспечней лакацыя. Віталь Коваль, вітаначкі. Як разумець, калі казаць гуляць, а калі граць? Граць на інструментах у асноўным.
гуляюць у гульні. Гульні гэта забаўкі, лялькі. Камп'ютарныя гулькі. У гэтым адрозненне. О, нейкая сонейка нават ёсць, добра. Не халера, мы тут падыдзем да лося. Ніякага лося. Так, я тут рыжа не бачу. До рэчы, Віталя зноўку звярнуў увагу, чаму ты не вітаешся ніколі? Ты, звычайна, заходзіш сюды адразу з пытаннем нейкім. Так. Давайте труся ўперад. У нас ужо палова тэмпературы сышла. Не, гэта была ўсё ж такі памылковая ідэя. Я ўпэўнены, тут адсюль мы лося не падстрэлім. Трэба яго неяк туды. Трэба яго неяк будзе ўсё ж такі там каля хаты гэтай сустракаць. Ну, калі ён дома яшчэ будзе. Палера, і рэйшы няма, і нічога няма, і там унізе нічога няма. Ой, добра. Давай назад. Давай пабяжым, у любом выпадку нам трэба стаміну зганяць, бо у нас напердзе яшчэ ноч і ўсё такое. Добрый ранок, сябры. Добрая раніца табе. Як калядкі твои прайшлі? Святкаваў ці не святкаваў? У цябе пазней? Не, ёсць адчуванне, што мы тут усё правыласосілі ўжо. Нічога не засталося. Добра. Гэта файна. Гэта цудоўна. А у нас у Польшчу є сабе крамы не працуюць. Лічы уже 30 дзень запар. Хлеб скончылася, молоко скончылася. Сядзем, салаты даедаем. Давай, злазь, малая. Пойдем грацца зараз у хату. Бо тэмпературы ўжо няма. Вогнішча не распаліць, арбат не запарыць, паходнік не запаліць. Вот такое сабе. Як мы там сабе адчуваем? Давай возьмем трэці кменчык. Каб лось выводзіць туды, куды нам трэба. Так, ну... Губляць ці не губляць час тут я не ведаю, як гэта завецца. Вось я не памятаю, ці багата там было рэйшы на рэчцы ціхай. А чаго страмі гутараць па-беларуску, а калі лаюцца, то па-расейску? Гэта не заўсёды, што ж па-расейску атрымліваецца. Але проста гэта праз што у асноўным тыя, хто займаюцца стрымінгам, гэта не вясковыя людзі, якія з нараджэння размаўлялі на беларускай. У іх проста зараз вельмі моцнае жаданне гэта рабіць. Маецца на ўвазе размова. Но просто лаянка, па-першае, у беларускай лаянкі як лаянкі, напрыклад, расійскай, па сутнасці не было ніколі. То бок няма слоў, якія б мелі той самы сэнс, якія можна было б выкарыстоўваць, і тыпу яно паказвала той дрэнны настрой, разумееш?
У асноўным беларусы ж усё жыццё, ну, на працягу гісторыі, яны карысталіся праклёнамі. Калі раптам ведаеш, як гэта робіцца і што гэта робіцца. Вось, ёсць словы кепскія, брыдкія, але яны асобна, як, напрыклад, слова «блядь», яно не ўжывалася. Яго проста не існуе ў слоўніку беларускім. Зараз адзінае, што толькі спрабуюць замяніць гэтае слово. Так, напрыклад, трасца, халера і штосьці падобнае. Вось, але гэта толькі замена. Культурная з'ява. Гэта чакае спадчына русифікацыі гарадоў у асноўным. Там так і атрымліваецца. Так, гэта, чакайце, гэта ў нас... Дайце вы згадайце, дзе ў нас знаходзяцца варштаты. Варштат знаходзіцца на ферме, і варштат у нас знаходзіцца ў вагончыку, падаецца. То можна будзе па дарозе на ту лакацыю. І стрэлы, слухайце, трэба парбіць. У нас інструменты ёсць. Інструменты мы што пакінулі у... Ой, бля, гэта будзе цяжкавата. І то ісці на ферму, ці то ісці... Давай-ка мы пакуль гэта сюды. Отдай. Не твою. Это ўсё не спатрэбіцца, але крыху пазней. Мог з сабой, гэта з сабой. Так, глушыць лепей. Лепей што маеш на ўвазе глушыць? Аналог з беларускай тыпу. Так. Мне падаецца, гэта ўсё густаўшына. Таму што... Калі, так, мы як сябе адчуваем добра, у нас тэмпература неблагая. Як бы нам яго ўсё ж такі... Ой, каб не патрапіць у пастку гэту ягоную. Глядзіце, куды мы закінулі толькі каменьчык. Пажыць. І побег назад, мяркую. Калі ён спыніцца недзе там, то будзе добра. І адчуванне, што ён тут спыніўся. Адзін. Вось ён. Поваленное древо. Так, ён на нас заграўся. Стоп.
стопудово. Нам тільки зараз його знайти, треба ще раз поцелити. Він іде по скалі ходить, занадто моцно цокає. Він мене чує, я його не бачу. Так, чекай, де він? Ты погляди на это, ну. А, во. Так. Так, может, до меня ближе подойдешь, не? Він повернувся назад. Так, коли він побіжить сюди. А ми там по окраєчку гэтай скалы може ніяк. Так, ці були випадки, як поляки думали, що я українець? Насамрэч, у мене не було випадку, коли не блытали з українцями. Звичайно, просто інколи чують акцент наш. То яны питаються, хто откуль. І, по сутності, гэта адзінае, што было. Ух, понесся. Ёсть. Укленчу. Укленчу, видатно. Так. Ага. Чакай, а друга йде. Ми що, його просто спужали стрелою своєю? Так. А, ну яна зламалася, мабуть, я натрапила і поранила його, але зламалася навпрост. Добре, файна, видатна, уся слава вітаночка. Што ў гэтай гульне трэба рабіць? Жыць. Уяві сабе жыць. Як мага даўжэй. Рабі, што хочаш, але толькі адзінае выжыві. Так, разбираем кавалочки. У нас нож буде. Температура пішла вниз. Ну-ка, худший давай. О! Пойдем. Выдатно. Так, мы на вас голоднели краху, але. О, оленя, хто його полював, вовчина. Там Epic Game роздають дармові огульні, сьогодні забрав диск... О, сьогодні диск Elysium, правди. Я забувся вже навіть.
Учора, до рэчы, толькі на стрыме абмяркоўвалі гэта з Шагрэлем. Так, чакайце, дзе яно? Усё ляжыць. О. Ласіная скура. Нам, да рэчы, хуценька трэба будзе рамантаваць наш заплечнік. Так, што тычыцца ежы. У нас усё болей-меней выглядае. Так, 2 кубкі ёсць. Чакай. І больш рэйшы няма. Оу, ось якая праблема у нас намалявалася. Стоп, а лекі? Лекі дай. Морква. Толькі гэтая. Ох, ёсць там у нас праблема. У нас праблема. Так, не секера. А вось гэтым. Якая у нас праблема? Давайте патлумачу. Нам трэба штодзень піць лекі ад гэтых кішэчных паразітаў. Што гэта азначае? Што... Вось так. І трэба ўпальваць пайсці гэтага ваўкайкі тут побач з намі. Загрыз аленя. Ось він. Гэту паскуду, бо інакше нам будзе тут псаваць кроў, не даючы свае справы рабіць. Так, абодва ляжаць. Так, ну скоро мне патрэбная. 21 хвілінка, давай. Так, агульні з сябрамі бываюць? Віталька, невядома? Ну, учора ж того дакладна ж было. Калі ты паглядзіш у ленту на ютубе, напрыклад, ты ўбачыш, што мы з Шарэлем былі, з усе на месцы былі. На нядзелю, дарэчы, дамовіліся пагуляцца ў UFL. Ну, колькі нас там будзе? Магчыма, ў 3, магчыма, ў 4. Як пойдзе. Так. Давай тут скуру скинем. Таму каапы маюцца. Каапы робім. Так, пытанне наступнае. О, ноч ужо надышла. Нам трэба будзе выпіць кубак. Толк у нас. Глядзіце, што мяне... Што мяне зараз троху напужала, што у нас 2 кубачкі. Нам трэба 16, а у мяне толькі 2. Трэба недзе знайсці яшчэ колькі 14 рэйшы альбо антыбіотыкаў. Алера, так. Трэба думаць, што рабіць. Трэба думаць, як рабіць. Так, чакайце, да халер напісалі хлопцы, зараз пачытаю.
Так, забаўна, што калі Steam раздаваў Hogwarts з 90% зніжкай, то Epic Games увогуле дамова. Так і ёсць. Ну, гэта бачыш, у Сеславу, мабыць, проста камісія стымаўская, бо не ведаюць, ты чытаў, мабыць, артыкулы, якія пішуць журналісты наконт Steam'у, і дакладна Бэна, то яны кажуць, што ён можа зруйнаваць увогуле гэтую індустрыю. Адзінае, што я думаў, што Steam гэта вельмі зручна. Усім карыстаюцца. Нішто сабе, пані ў Сяславе, рады цябе бачыць, вітаю. Так гэта ты на Твічу, Сяслав. Вось яно што. Буду ведаць, вельмі прыемна, што завітаў да мяне. Вось, і праз гэта, што ў гэтай гульне трэба рабіць? Трэба выжываць, як я ўжо і казаў, вельмі старацца, вельмі намагацца. Тут ёсць невялічкая гісторыя, сюжэтная, але калі казаць так, то гульня асобна падзелена на дзве часткі. Бясплатная гэта сторы. Яна выкладзена на Ютубе, калі што ёсць асобна серыя гэтых вось сюжэтных гульняў, 4 главы. 5-я зараз скончыцца, спадзяюся, яны кончаць ужо распрацоўку і дадуць все ж такі нам пагуляць 5-ю часціну, гэта будзе апошняя сюжэтная. Ёсць выжывач. Мы гуляем у выжывач ужо 132 дні. Перад максімальнай складанасцю. Максімальная складанасць у нас пакуты. Прышпільна, што можна табе пісаць каменты з Ютуба і з Твіча. Ну так, яны ўсё роўна павінны быць. Так, я бачу, што ёсць на экране агульныя. Ну, гэта каб гэта суполкі твічоўскія маглі камунікаваць з ютубскай. Гэта для гэтага зроблена. Вось, так што... у агулам, чым гульня цікавая, не толькі што гэта трэба рабіць, а геймплей. Геймплей. Тут вельмі ўсё збалансавана, вельмі ўсё... як гэта... Вельмі цікава зроблена. Механікі працуюць вельмі цікава. Так, Віталь, а ў Польшчы ёсць школа беларускай? Ёсць. Так, на Палесе, божух, на Падляшшы маюцца як мінімум 2 школы ў Беластоку на беларускай мове. Так, а ці выпадковыя гледачы залятаюць да цябе ў Твічы, калі я стрымаў, бывала, што расейцы зэтнікі заходзілі, каб троліць. Усяслав, на гэтае пытанне, я табе так скажу, да мяне не тое, каб зэтнікі, да мяне штотыдзень заходзіць нейкая пачвара. Гэта не важна, дзе яна там працуе, ці яна зэтнік, не зэтнік, але пачвара з'яўляецца. Так, трэш. Ёсць такое. Хаця б адзін на тыдзень заходзіць такі. Таму, але я табе так падкрэслю, што пераважная колькасць усё ж такі аўдыторыі, яна, дзякуй Богу, адэкватная, прыемная. Вось, і заради гэтага мы працягваем. Так, давай яшчэ гэтыя кавалачкі зробім. Так, патлумачу, навошта мы гэта робім зараз. Гэтае мяса. Ох, дзякуй за фолоу. Дзякуй, шаноўныя, за фолоу. Брэдоты? Не тое, каб брэдоты. Пра што ты кажаш? Натуральныя абразы, шавінісцкія, расісцкія, ўсё што заўгодна. Правакуюць, пішуць нейкую лухту тыпу, перакладзі тое сёе. Вось. А ці ты ведаеш, што? Вось, напрыклад, такога. Ну, карацей, калі пасядзеў на маім старме, то пабачу шмат долбоёбаў. Як у гэтым слухаю ў зоапарку, ведаеш? Некаторыя ходзяць жывёл паглядзець, а на стармах іх можна пасядзець, паглядзець на гэтых жывёл, выбачаюся. Але ўсё ж такі, як ёсць. Так, давай апошні кавалачак з'ямо. У нас ужо ноч. Мы хадзім класціся спаць, і нам трэба, мне падаецца, выпіць. Хопа, эхалокацыю подрубілі. Ух. Усяслав, ты меня прям расхвалював, шчыра кажучы. Так, і нам трэба выпіць кубачак. Кубачак, так. Я баюся, што гэта ніколі не адновіцца. Вось гэта чырвонае. Вось гэта я спадзяюся, што адновіцца. Але я не ўпэўнены.
У нас 2 кубкі засталось. Яно мне малюе, што... Так, яно мне малюе, што трэба... Ось так зрабіць. Чакай, якое пачакаць? Спаць трэба класці, што роблю? Да раніцы, бо раніца будзе новы дзень, і раніцу нам трэба будзе выпіць лек. Так, Ще не раніца, правда? До речі, у нас повне ХП. Ну, наколькі гэта магчыма. Так, ще рано, треба, каб Сонік пачало заходзіць. Так, а які у цябе мікрафоны? Ці ёсць у планах стрыміць з тварам? З тварам ёсць планы, але толькі калі у Беларусі стане бяспечна, бо зараз нават ужо з'яўляліся, як ты казаў, троху раней праз этнікаў з'яўляліся людзі, якія цікавіліся, хто і што і навошта. Вось, і, скажем так, ты, дарэчы, падпісана на мой канал яшчэ да змены лагатыпу, то бок ты бачыў, вось, мяне мае сваякі папрасілі змяніць яго, пра тое, каб не было так відавочна. Пазіцыя, трэба дома бываць часцей, так. Каб не страціць сваё штосьці, гэта ў школе вучаць? Не, наколькі я памятаю, гэта не абавязковы веш са школьнай праграмы. Вось, таму як толькі, дык адразу. Твар гэта лицо. Па-расейску. Так, чакай. Нам трэба пасядзець. Так, яшчэ рано. Зноўку рано. «15, добра. Ну чаму так ще цёмна? Халера, бляха, боже, я спадзяюся, што гэтая чырвоная настаўленасць нашай яна знікне, калі пройдуць гэтыя паразіты, бо інакш гэта будзе зусім цяжка. Я ў гэткім стане не пайду у гэтую ціхую рэчку. Нам лепш трэба будзе адхіляцца цалкам, хай сабе у нас будзе меней ХП, затое будзе поўная стаміна, бо калі б там вы не ведалі, як мы зайшлі ў мінулы раз у ціхую рэчку, то раю прайсці на YouTube канал, паглядзець шорцік. Там мы ледзь вартаваліся ад медведзя, там прост пашанцавала настолькі, што мне падаецца, трэба ісці ў гэтае казіно гуляць з такім шанцаваннем. Так. У нас застаўся адзін кубак. Кубак рэйшы. Нам трэба знайсці халера. Так. Ніхуя мы не знойдзем, мы пойдзем зараз гатаваць мяса. Мы зараз пойдзем гатаваць мяса, вось гэта ласінае, каб у нас тут былі прыпасы. Твар, гэта лепшы канал на Ютубе? А ну, у нас ёсць такі канал? Сур'ёзна, Усяслав? А я не разумею, для навошта пісаць брэдоты стрымераў? Ну, мне цяжка зразумець таксама, я не па гэтай частцы ўсё ж такі. Вось, але ж, ну, людзям хочацца вельмі неяк вызначыцца, мабыць. Давай так. Сюды дадаем.
Карацей, будзем кулінарыць зараз. I wonder if I can drop any of this gear. Пакуль ёсць такая магчымасць, тым больш раніца. Раніцай у нас хладно дастаткова. Карацей, зараз мы гэтыя 50 кілаграм лося прыгатуем даволі хуценька. Адзем зараз возьмем... Чакай, можа скінуць, што... Нахер. Возьмем зараз гэтыя пакункі, якія там засталіся ў нас вайны. Павінны заўтра знікнуць ужо, калі што. Падалося. З такіх апошніх, ведаеш, хтось заляцеў, не керасеец, напэўна. Штосьці там пакідаў па гэтых. Ну так, нахабна. Колькі табе грошай даць, каб ты стрым скончыў, бягучы. Потым такі, сколькі табе грошай даць, каб ты скончыў увогуле стрыміць. А потым пачаў пісаць у чат. Як там, цёмнаскуры завуць. Спадзяюся, разумееце, каб гэта не агучваць. Бо на вічы можна бан атрымаць. Так. Жарты пра бульбу? Не, жарты пра бульбу ніколі. Чамусьці ведаеш, што для мяне дзіўна, шмат беларусаў, нават сярод маіх знаёмых, якія... Так, 5 хвілінак. Давай, добра, зараз мы гэта вось возьмем сабе. Шмат хто ставіцца да гэтага слова бульбаш без усялякай агіды, штосьці падобнае. Я з іншых беларусаў, мяне гэта абражае, таму моя аўдыторыя звычайна не піша пра гэта. Так, колькі там 5 хвілін уже засталося. Так, 5 хвілін. Ось так, давай. Яно ж звычайна так і бывае, калі табе не падабаецца штосьці, ты інтанацыі, выглядам сваім даеш ведаць пра гэта чалавеку. Вось, ён, калі бачыш, што табе гэта не падабаецца, ён жа ж перастае гэта ўжываць. Вядома, калі гэта адэкватны чалавек. Так. Все, ходим, возьмем еще 2 пакуночки. Ну что, завіруха будзе у нас? Я так мяркую. Сонечны дзень, і потым завіруха. Галоўнае толькі, каб назаўтра у нас было светла. Мне трэба прайсці знайсці рэшу. Антыбіётыкі хаця б нейкія. Інакш будзе вельмі кепска. Так, гэта калі не расеяць, так працуе. Так, 9 хвілін. Троху не зразумеў, што ты маеш на ўвазе. Можаш патлумачыць?
barely walk with this much gear. Прасець неразуменне інтанаты ён будзе рабіць гэта маеш на ўвазе. Не, я лічу, што не ў гэтым справа, а ў тым, што яны проста маюць нейкую агіду ці нейкую крыўду на тых, хто не падпарадкоўваецца ім. Вось, ці не падтрымліваюць, ці асуджаюць, як я. Іх паводзіны, і ў такім выпадку яны пачынаюць весці сабе агрэсіўна. Для мяне гэта так выглядае. Так, 26, 25, добра. Стоп. Амаль забыўся на тое, што нам трэба яшчэ дакінуць. Але што мы потым вады сабе паставім, бо зараз усё роўна трэба що выпіць. Так, 26 хвілін, добра. Поехали. I'm not sure I can carry much more. Чотири. Так, все. Готується. Так, наколькі я старшы дзент нам на шмат. На шмат, Віталь, на шмат. Не тое, чакай. Ты не тое робіш, дзяўчына. Так. Яна ж, дарэчы, ніколі не знікне. Трэба нейкую сметніцу тут зрабіць. Вось мы тут рэдка бадзяемся. Ось сюды, значыцца, і будзем скідаць. Уяўляеце сабе пах, які зараз стаіць у хаце? Калі столькі мяса смажыцца. 15, 12, 14... Так, 40 хвилин, 36. Літаральна крышачка засталося. Колькі у нас тут? Раз, 2, 3, 4, 6. Добра. Так, я лепш ось там днемо. Ось сюди кавалачок гэты. Хоп. Так, ты на першых выборах уже голосовал. Віталь, ну што табе гэта? Што гэтыя веды табе дадуць? Так, снег пайшоў, але пакуль цярпець можна. Хадзем, спраўдзім злева, вядома. Відаеце, што
Ось так, нават трэба зрабіць, паглядзець, колькі ў мяне часу ёсць. Часу няма, 20 хвілін, не. Давай мы возьмем вось гэту апошнюю партыю мяса. Мы закінем. Man, this pack is getting Ага. heavy. А потым пойдзем туды ў вёску каля гары. Спадзяюся, што мы знойдзем тое, што нам трэба, у сэнсе рэйшу. Так, усё. Мы тут усё прытавалі. 58 хвілін. Спраўджваем. Вось гэта рызыкоўна, але яно вытрывае. Павінна дачакацца. Ну, калі нават яно і згарыць там, то... Ось так. Шкады не будзе. Так, зараз возьмем паходнік. Кепскі, але павінна хапіць у нас у кішэні, там яшчэ 4, падаецца. Пайшлі. Нам патрэбна... О, бляха, я забыўся, яшчэ 2 пакункі. Давай вяртаемся, трэба дарабіць. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так, ВРВ, вітаночки табе, шановны. Як твоя справа, як прайшло ўсё? Учора. Так, давай мы гэта згасаем. Хаваем. 24 хвіліны ёсць. Але нам трэба больш. Так, закидываем палки. Ось так, на 3 гадзінкі. Сюды. 5 кавалкаў. Так. Дзед войс аж занадта нізкі, нібы гук з дума. Ого. Серьезно, все-таки скажешь? Чакай. Чакай. Нібы з думу кажаш. Так, я зараз зам'ючуся, пагляджу, што адбываецца. Раз. І... Оу. Перегруз. Охуеть. Охуеть. Чекай. Так. Угу. Алло. Тут. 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 Ось так. Угу. Ні. Угу. Що відбувається? Ось так. А чому низькі?
Так, ну зараз павінна быць лепш. Я зам'ёціўся, але гэта з працоўнага стала убраўся. Бо я правяраў менавіта, каб самому чуць. Павінна быць лепш. Адзінае, што я спадзяюся, што кампрэсар. Гэта ведаеш, што зараз адбылося? Гэта вінда. Гэта якосьці халера вінда паднасрала зараз. 100% як трэба. Дзякуй велічэзна табе. Вось чалавек прыйшоў, вуха якое надрошанае, адразу пачуў, што штосьці не тое. Дзякуй велічэзна, Вэрве. Так, як у нас тут? Давай там ще кавалачак бачу. Ага, 3 хвилинки толькі маецца так. Вось. Дзякуй ще раз. Алсевіч, вітанкі. Вітанкі, вітанкі, вітанкі. О, 50 стрим запар. Getting too heavy to carry. Ты просто б'єш свої ж рекорди. Так, 38, 44. Да, на 2 гадзіны, выдатна. Так. Так сапраўды было занадта. Я нібы гэтую, бляха, гараў купіў 3 дні. Голас. Ці быў хоць адзін беларускамоўны кандыдат на першых выбарах? Здаецца, было штосьці такое. Я табе дакладна не скажу. Але даю згадаю. Хто ж там быў? Я памятаю асноўных 3, але ж першапачаткова там спісы былі вельмі вялікія. Хутчэй за ўсё былі. Так, што ў нас? 4 кавалкі. 4 кавалкі, так. Ну то добра, зараз мы все гэта зарганізуем. Глядзі, у нас 3 гэтых, значыцца, сюды мы кладзем одно. Сюди другую. Так. Тут мы робим воду. Воду. Тут 3 хвилини, тут 5. А тут, вядома, холера, проебался. Проебался з одним кавалком. 37, 37, 36. Так. Давай. Только не гэтае, а воду давай. Все, 12 хвилинок засталося. Гадзінка, так. «42». О, выдатна. Тое, што трэба. Вады паўлітрыкі. Усё. Павінна быць да закіпання 25-32. Хадзім. Пап'ем, зжаром зараз мяса кавалак. Угу. Ось так. Ой. Сюди. Там павінна быць надвор'е добрае, бо соненька было. О, і засталося. Шикоўна. Ветер толькі шкада. У астатнім усё добра. Так. Трэба прайсціся пашукаць рэйшу. Бо 1 кубак гэта зусім ні аб чым. Мы тут двинем коні, калі так будзе.
там волк ходить. А не, олень. Добре. Так, там выйсце у нас будзе да гэтай бляха лесага загатоўкі. Калі я добра памятаю. Мы, падаецца, ўжо былі на гэтай лесазагатоўцы, там не было рэйшы. Так, Зенон Станіславович. А, дарэчы, так, вось з тых спіскаў. Быў жа ж Зенон. Ён проста не прайшоў апошні тур. Рэйша. Дзе ты ёсць? О, ёсць. Адзін камель ёсць. Значыцца, яшчэ адзін кубачак мы сабе зробім. А тут як? А тут ніяк. Пустыя. Так, трэба ў такім выпадку яшчэ зайсці туды за паліўную станцыю. Хтосьці тут ляжыць, адпачывае ў снезе. Мы цябе луталі ж? Луталі. О, яшчэ два. Так, яшчэ кубачак ужо другі. Значыць, засталося яшчэ знайсці нам 12. Ці у нас, дарэчы, 15, нам трэба 15 дзён яшчэ пратрымацца з гэтай хваробы. Шкада. Так, там на версіі, я вось не памятаю, ці камлі ёсць якія. Дрэвы памятаю, што да халеры. Так, адзем. This pack is getting kind of heavy. Ось ідзе там. Паскуда шэрая. Так, ён да нас? Не, ад нас ідзе.
Тут камелеў нема. Як тут рельєф будзе? Маган 1341, від танки табе. Рады бачыць. Так, адзін. У нас усяго 11-12 стрэл. Так, ще адзін. Ведаеш расейскую? Ведаю? Чаму не? Так, не бачу камельчыка. Мне падаецца, мы там бегалі па версе. Столькі я не памятаю, ці мы... Блядь. Вось так, ось устанеш, бляха. Тебе адразу запаляць. Так, збегчы не збежым. Придется прымаць бой. Где ты там? Ага, то бок я нас з-за пагорка ўжо не ўбачыў. Ну нічога. Выжыванне? Так, а так. Няпрошаны госць — это складанасць на выжыванне. Менавіта. Добра. Так, гэта я спадзяюся тое праз тое, што мы супраць ветру ідзем. Так. Падаецца, там, калі паўсці ўніз, толькі па тросе, там былі камлі з рышаю. Бо калі не... Бо калі не будзе складана. Трэба будзе ісці, мабыць, на тую частку мапы. Там можа быць мядзведзь. Яшчэ троху праблем дадасць. Так, ужо змерзла баба, трэба бегчы назад. Вось тут па тросе, калі ўніз ісці, вось там камлі ёсць. Ну, тут уже нема ўсё. Тут рышу не знойдзем. Все тут пусто. Мне падаецца, калі што я было, то мы ўсё вынеслі. Не ўсё, глядзі. Засцерагальнік пакінулі. Руками 15 хвілін ужо паламаеш. Все, хадзем, павінны дайсці да сваёй хаты.
Так, слухайте, а вось тут штосьці я пайшоў уніз. А вось тут наверсе не можа быць камельчыкаў з рэйшаю. Ну, тыпу, штосьці ёсць, штосьці маецца, нейкія камлі. Лекса, вітанкі, вітанкі. Рада бачыць. А, ёсць адзін, вось другі. Цудоўна. Эх, шкада толькі, што толькі адзін кавалачак рэйшы. Можа, на гэтым больш будзе? І таксама адзін. Так, там у нас што, чакай? Мы ж там лазілі, правда, вось па гэтых мясцінах, так. Так, штосьці я не памятаю, каб я лутаў гэтую хату. Наўкола нема тое, што мне трэба. Давай зазірнем. I'm not sure I can carry much more. Так, мы гэта не луталі. Якімсьці цудам. Hope nobody needs this. Йоу! Тое, што трэба. 6 таблетак, выдат. Давай пачакаем. Пойдзем да хаты далей. Трэба тут агледзецца. Яшчэ ёсць нейкія камлі, ці няма, вось тут бачу адзін. Але хіба што на ім нічога не расце. А тым не менш, все роўно трэба паглядзець. А не, памыліўся, бачыце, за дрэвам было. Так, ну, прыблізна дзясятак у нас маецца. Антыбіётыкаў. 6 пігулак. А, пігулак па 2 за раз ён прыймае, яна прыймае. То бок там 3 па сутнасці. Зараз падрахуем усё. Падрахуем усё, што мы наздабывалі. Колькі мы яшчэ выжывем з гэтай хваробы. О, як цудоўна, ты паглядзі, яшчэ ёсць. Давай тут пройдем. Тут же ж спаленная школа, подаецца злева, правда? Так, вось яна.
яшчэ знайшлі. Так, а на гэтым? Нічога. Так, скоро мы ж знялі, правда, з аленя? Тое, што нам трэба было. Так, гэты камель пусты? Пусты. А той, бляха, воўк ужо знік. Зразумела. Вяртаемся да хаты. О, як на мой погляд, выдатна прагуляліся. Шпацыр атрымаўся як мае быць. Вады да халеры. Усё. Шыкоўна. Так, колькі вады яшчэ ў нас? 2 літрыкі. А чаму 2 кавалкі ў мяне з сабой ляжыць? А, таму што мы зараз з пліты знялі аднаго. Які цудоўны захад сонца. От ты бяры сабе на гэты, на дэсктоп. Кладзі, правда? Прыгажосць гэткую. Прышпільна. Так, зараз гатуем сабе рэйшу. Так, вода ёсць, ежа ёсць. Хадзем наверх адразу да ложку, дзе будзем класціся, і будзем гатаваць ежу. Ежу, у сэнсе гэты, рэйшу. 7 рэйшы. Цудоўна. I'm not sure I can carry much more. Ну, бляха. Так, паўночнай ззяні нам не трэба, па факце. Цікава, яно будзе лічыць, калі я зараз вып'ю ці не? Рызыкнем? To lie down. Не, курва, не пайшло. То бок трэба раніцаю піць толькі. Мінус кубак. Так, нам ще можна поспать, подається, годинку. Угу, посвітліло, типу. «15. Так, ну давай. Давай пігулки у таким випадку. Полегчало, типу. 14, все. Так. Так. У нас ще 2 дози есть, правда? 2 дози есть з пігулками і... Кольки там? 7? Чекай. 7 можна напарить кубков, то бок 9, а нам треба 14. Як найменей. Давай чекаем. Нам треба виправляться у бок варштату,
Ну, дакладней сказаць, церквы. Штосьці там дзьмой так моцна. 31-16. Мы ж забралі... Не сюды. Сюды паклалі. Вось гэта ўзяць. Вось гэта ўзяць. Так, тканіну на ўсялякі выпадак возьмем. Гэта... Не, я лепш возьму ўсё абсолютно. Так, у мяне ў кішэні там было зламаныя стрэлы. Так, ёсць. Зараз мы перад выйсцем яшчэ з'емо штосьці. Так. Палак, вядома, да халеры, але... Мне падаецца, мы там знойдзем. Так, ёсць, сюды. Нам трэба зараз і лук, і стрэлы нарабіць. Яшчэ адна ёсць. Так, бо у нас 24 засталося і зусім няшмат стрэл. Бо на ціхай рэчцы будзе зноўку адноўлены і мядзведзь, і пума. Халер, там завіруха. Это уже зразумела, мне падаецца. Гэта, дарэчы, паліва. Any of this gear. Выбачаюся, залятаў ужо, малы. Так, у меня яшчэ гэтага смецця 6. Так, давай мы сюды тебе. Это сюды. Так. Запалок зусім не шмат. Я б сказал, зусім мало. Ну что, мы выйсці зможем? Угу. Не зможем. Но придется сядеть. Придется сядзець. Так, што рабіць? Варштату тут няма. Давай хаця б павязку зробім. Калі б быў варштат, маглі б сабе хаця б зрабіць палкі гэтыя для страў. Так. Пусткі, павязкі. Павязак, дарэчы, у нас мала. 2 было. Так, что по одежде, по ремонте? Что мы можем сделать? Покуль мы тут будем сидеть, чекать, что завируха скончится. Добро, на 100%. Это можно покуль не чапать. Вось гэта зараз зробім. Середина дня. А завируха не унимается. Ну давай ще капелюш свой. 0,3 градуси. Надоб'єм. Шкарпети 0,1 градуса. Навіть не буду думать. Тканина дорожейшая. Колер.
Толькі падумай, бляха, сярэдзіна дня, яна ў 7. This pack is getting kind of heavy. Што у нас па вазе? І... О, сціхла. О боже, ну это что такое? Это что за з'ява? Это туман такі ці што? А, ну я так мяркую, гэта глюк. Вось так. Come on, little fire. Ідзем. Нам ще трэба... Так, зноўку падлічыць. У нас 9 усяго доз. Дарэчы, трэба будзе напарыць сабе гэты гарбаты з рэйша. Бок не проста так зараз прайсціся трэба будзе з паходнікам, а сапраўды яшчэ і нагатаваць. Стоп. Што ў нас ёсць? Бляшанку я ўзяў з сабой будь-якую. Не ўзяў, вядома. Но... Ідыёт. Ні бляшанкі, ні чуганіка. Іду сабе. Так, адпаведна, рэйш трэба мне прыблізна кавалачкаў з 10. Лепей нават 12. Яшчэ багата знайсці трэба. Так, вось там унізе для вадаспаду штосьці было, не было. Так, парэнчы ёсць. Didn't drop any of this gear. Зніклі. Галінкі валяліся проста сабе на зямлі і потым хлоба зніклі. Так, трэба даследаваць усе гэтыя камлі, якія тут знаходзяцца паблізу. Так, котка ўжо пачынае рывець, але яна далёка. Гэта тая. Так, тут нічого не расце. Так, на гэтай лесасетцы штосьці ёсць ці няма. Гэта пусты камель, гэты пусты. Гэты пусты. Але ж голасная, правда? Хто сочыць за стрымамі па выжывачы гэтым, то ведае, што гэтая пашвара знаходзіцца ажно на ферме там, далёка. Як і добра чуваць адсюль. Так, каб напарыць нам і вады.
І гарбаты. Трэба шмат будзе дроў пазнаходзіць. Халера, бляха, пустыя камялі. І на водным не было рэйшы. Хто тут? Ну вось так. Давай мы з тобой возьмем лук і стрэлім яму у пысу. Так, было б добра паляваць бліжэй да той хаціны, бо нам трэба... Та ты сур'ёзна? Вас тут так шмат. Добра, што яшчэ крытычны ўрон нейкі праходзіць. Што не проста так трапляе. Я вось зараз думаю, надвор'е это добрае. Што калі нам зараз матэрыялы ўсё ж такі занесці да варштату? Ежы-то тут нема. Так, мы зараз занясем. А потым пойдзем шукаць рэйшу вось у тую частку. На варштаце там пакінем гэта ўсе інструменты, якія ў нас маюцца. Клён, там і гэтак далей. Адзінае, што... З клёнам у нас та у лука няшмат гэтага адсоткаў засталося. Ён зламаецца хутка. Там ужо ніжэй за 30 было, правда? Камельчыкі ёсць. Але наколькі я памятаю, мы іх ужо даследавалі, бо мы сыходзілі з ціхай рэчкі і шукалі таксама рэйшу сабе. Тут на гэтых нічога. На гэтым нічога. Тут бляха і... Ой, шыпшына сабраная таксама ўсе. And this pack is getting kind of heavy. Так, вось ён варштат. Давай сюды гэтыя. Гэтыя, вядома, ўсё. Гэтыя 2-3. Так, і што яшчэ? Хіба што нічога. Лук, стрэлы. Все астатняе з сабой. Во. Яшчэ бярозка была. Добра, 3 бярозкі.
І ветер падымаецца. Якая шкада. Come on, little fire. А ведаеце што? Паколькі тут вады няма, то мы паставім 2 літрыкі. Якія файныя яна дастае. Паходнікі. I'm not sure I can carry much more. Гэта хай застаецца. І гэтая. Так, апошні. Вось так, ходім. Тут ще ёсць нейкія камельчыкі ўнізе. Але хіба што там не будзе нічога, так? Давай так, пап'ем. Так, на всялякі выпадак у нас пігулак на 2 дні хопіць. Каб лячыцца. Адзінае, чаго бракуе вось тут, на гэтым месцы, на маю на ўвазе вагончыкі, гэта ежа. Пакуль што няма. Так, то воўк. Так, там пераход на ціхую рэчку. Значыцца, там не павінна быць ужо ніякіх гэтых рэйшаў. Крумкачы нейкія лётаюць. Дзе ён там? Ага. Слухайте, бляха, стрэл ламаюцца толькі ў шлях. Толькі пым-хрусь, пым-хрусь. Так. Ну мы калі што сабе ваўчынага мяса возьмем у кішэні ды пойдзем, каб прыгатаваць, праўда? Альбо пазбіраем зараз рагоз. Вось тут. Ну і неяк працягнем. Дзень гэты. Аленя ўжо чапаць не буду, а збіраць гэтага ваўка таксама не буду, праз тое, што адрэагуюць у такім выпадку навакольныя ваўкі і мядзведзь. Так.
Там ще вовк. Я добре пачуў? Вось ён пабег за оленем. Ага. Ось так табе ў храбціну. Так, мы перагружаныя. Пытанне толькі чым? Так, паколькі ў нас да халеры... О, 14 знайшлі, добра. То бок ежа ёсць, крышачку, але ёсць. Галоўнае зараз яшчэ пашукаць і знайсці прыш як мага больш. Ось у гэтым накірунку. А скажы, што такое падмануць смерць? А гэта дадалі ў апошнім даўленні функцыю, калі ты можаш 3 разы за гульню? А гульнёй лічыцца момант ад твайго з'яўлення да смерці. 3 разы яе падмануць у тым сэнсе, каб працягнуць гульню. То бок здараецца сітуацыя, калі ты гінеш, і гэта нібы як у гэтых, слухай, у 8-бітках, калі ты гуляў, 8-біткі ў аркады, то гэта твоё жыццё, тыпу, дадатковае. А расейско? Не, чалавек, ну, ты ў мяне прабач, але канал жа ж не пра гэта, паглядзі ў апісанні, калі ласка. Так, мы тут не былі, мабыць. Ёсць адчуванне, што нам прыйдзецца вяртацца. Спадзяюся, што не прыйдзецца, але ж хутчэй за ўсё прыйдзецца, бо вось гэтае тое, што свісціць, яно надта паказальнае. Яно, вядома, можа мяне, але ж звычайна не. I could eat anything right now. Ўжо галодная баба, так? Ну так, бачу. Значыцца, 3 разы... Так, можаш, так. 3 разы аднаўляць сваю гульню пасля смерці. І ўжо калі 4-й раз скапыцішся, то ў такім выпадку на гэтым усё. Гульня скончана. Шкада, што мы зараз супраць ветру ідзем. І ўсё гэта даволі цяжка атрымліваецца. Так, мы ўжо да моста дайшлі, а на мосце можа быць медведь. Што падалося? Нібы хтосьці ходзіць там над галавою. Добра, так, ідзем далей.
Калі што, нам даволі далёка бегчы назад у вагончык. Так, вяртаемся. Калі што, рагозам падсілкуемся. Все роўна нешта чую там злева. Так, хаця вецер не ў твар, але ісці цяжка. Можа, стомленасць у нас занадта вялікая. Амаль чвэрць праз гэтых паразітаў у нас згубіліся стомленасці. А дакладней казаць, сілы на дзень. Глядзі, мы ўжо на нулі. Sure getting cold. Trees. Guess I'm gonna. Так, вагончык ужо наперадзе ёсць, а мы ўсё чырвоныя, тэмпература чырвоная, страўнік чырвоны. Цяжка нам. Так, мы павінны дайсці ўсё ж такі, небагата згубіць ХП. Oh, so cold. Зовсім трошки. От засталося літаральна 50 метрів, ну 100. Як тільки забіжимо, то з'їмо штості. І треба буде кластися спать. Воды нема, блять. Я ж пакінуў няшмат зусім. Па часе, чаму яно выкіпела? If I can drop any of this gear. Валера ясная. Ложек ёсць. Давай. 1,86. Ось, каб было зараз 3,86, было б значна лепш. Так. Ладите спать. Ще крахом.
любым выпадку, нават калі будзе кепскае надвор'е, то I мы need to find food. зможам проста пайсці да хаты. Там, дзе ў нас прыпасы ёсць. А ўжо потым сюды павярнуцца за... Так, 6 гадзін будзе занадта, падаецца. Спрабуем. Так, вось і раніца, добра. Так, I could eat a дзе мае horse. пігулкі? Пігулкі спачатку, а потым ужо конь твой. 13 засталося, добра. Так, папі вадзіцы. Колькі у нас будзе рабіцца? Чакай, не тое, вось гэта. Вырабляць лук. Толькі не ножом, калі лаз... Ой, не секіраю. Давай ножом. 5 гадзін. На 5 гадзін? На 5 гадзін. Што у нас там па надвор'і? And this pack is getting kind of heavy. На дзіва, але нейкае добрае надвор'е. А мне падавалася, там свісцеў вецер. Perfect. Так, размяшчаем гэтае. І вады ставім 2. Так. Вяртаемся. Давай спачатку дровы падрыхтуем. Гэтае збяром усё. Так, чвэрць энергіі на дзень у нас недаступная ўжо. I'm not sure I can carry much more. Але, бляха, да, шмат хп у нас знікла праз гэтых паразітаў. Так, колькі? 6. Выдатна. 8 стрэл. 8 стрэл нам патрабуецца. Аж мрэць. Так, я тут пачуваюся. Так, паўгадзінкі можам папрацаваць. Паўгадзінкі. Тут 9, а гэтых 5. Добра. Гадзінку можа? Не, не можа. «15 хвілін». Ветер падымаецца, шкада. Давай мы вось гэтае паставім, але зробім сабе рэйшу. Wonder if I can drop any of this gear. Так, штосьці паесці.
зараз можна і гадзінку. Чому секера? Што ты так намагаешься гэтай секеру памахаць? Прышпільна. Так, падаецца, трэба ставіць 1,5 літкі вады. Тады ўсё будзе добра. Потым возьмем гэтыя кніжкі, спалім. О, дарэчы, тут бляшанка ёсць, выдатна. Гэтае спалім. Так, там было 18, правда? 18 хвілінак. Што ж тут можна парабіць на 18 хвілінак? Мы ж знайшлі рэйшу сабе. Вода. Давай 1,5. І гэта павінна праз гадзіну быць гатовае. ПРВ, дзед, я лічу, што нейрасеткі дасягнулі піка свайго развіцця. Патлумач, давай у дэталях. Таму што мне падаецца, гэта не так. Та ёпта. Так. Сюди. Ще. Так. Схавай гэта. Вырабляем. Вырабляем ще гадзінку. Так, як мы там себе пачуваем? Так, яны здолелі замяніць Джона Хама на Януковіча і песню Turn the Light Off таксама праспявалі голасам Януковіча? Яныка. Чого смішнімо вже не побачив. В гэтым сэнсе. Вось ты пра што. Так, чакай, у нас дроў больш нема. Так. 1,5 гадзіны ты мне толькі дасі. Вось яно што. Не, я так не хачу. Прастаяць 1,5 гадзіны, прачакаць, а там у мяне ўсё пойдзе па адным месцы. Раз, 13 раз ще треба выжыць. Ой, 13 дзён. Выбачаюся. Як же гэта доўга. Але ж, вось, мусілі мы вот тады у пячоры гэтай з'есці непрыгатаваную медвяжаціну? На што я яе ўзяў? Чаму я паспешаў? Курва, вось што азначае стомленасць тады, бо не спаўшы ні халера. Не спаўшы ні халера, проста ўзяцца за справу гэта. Падаецца, бляха, гульня. Але ж галовай трэба думаць, не? Рамон, 2 тканіны, 5 гэтых. Давай, 45 хвілін.
Мне там выкіпіць рэйша, якую я паставіў. Божухны, які я прыдурак. Просто уяві сабе гэта голасам Януковіча. Гэта немагчыма, згарэлая ежа. Мы толькі што сапсавалі сабе рэйшу. Пататыш, вітанышкі, думаю, асцярожна не толькі ж кожны можа падумаць і выжыць. Ну вось так, неяк, ну 10 хвілінак яшчэ кубачак. А, ўжо няма ніякага кубачка. Все, падносім. Все, падымаем. And this pack is getting kind of heavy. І нават не закінем гэтага. Палка ёсць нейкая. Паўтары гадзіны. А колькі паўтары гадзіны гэтых палак у мяне, слухайце. Вось так павінна быць, слухайце. І вось так. Вода, 2 літракі. Адзем. Зараз мы доробім лук. Ось, і адзін такі карацей. I need to find food. Одно такое дзеянне не падумаўшы, і вось табе праблем, бляха. Амаль на месяц гульнавы. Все, мы зрабілі лук. Як там выглядае ўсё. І з гаслом. Так, у нас тут ежы нема. Чакай, давай подумаем, што мы тут зробім. Па-першае, штурмовы ліхтар давай мы сюды адсунем. Па-другое, во. Гэтае мы скінем, у нас яшчэ ўсё ж такі стрэлы. Лук, які мы толькі што зрабілі, я хачу яго тут пакінуць. I'm not sure I can carry much more. Каб мы яго з сабою взялі, калі будзем ісці на ціхую рэчку. Давай. Вось так. Бо там у нас наперадзе, калі я хачу павярнуцца зараз да сядзібы, у нас не будзе нічога. Ну, ў сэнсе, мы пазнішчалі ўсіх ваўкоў. Так, то бок 20% гэта добра. Потым сюды павернемся, каб рабіць стрэлышча. Давай цябе скіну, бо па пячорах я таксама не палезу. 3,75, добра. Там у нас вады хапае. Давай яшчэ один раз. Давай один раз. Папілі і вяртаемся ў сядзібу. Правильно? Так. Такое, што правильно, ніхто не супраць, бо ўсе маўчаць. Бо вырашаю хто? Правильно, я сам вырашаю, што мне рабіць. Так, зламаных рэчаў няма. Вугаль з сабой. Рэйша раз 7 штук з сабой. А на 7 дзён нам хопіць. І нам трэба... Так, глядите, что я хотел зрабіць. Я хотел бы павярнуцца ў сядзібу, узяць ежу, перанесці сюды. Потому что тут больш-менш бяспечна. Зараз стала, бо мы колькі ваўкоў 3 забілі, правда? І ежа нам патрэбна, ну, прыблізна кілаграмаў 5, гэта толькі на першы момант, калі мы далутаем там мясціну, дзе сядзіць у нас медведь.
Па сутнасці у нас Мілтон будзе абсалютна цалкам зачышчаны. То бок мы тут рэйшу не знойдзем, нават калі вельмі захочам. Да. Я адзінае спадзяюся, што вось тое, што мы будзем цягнуць з сабою мяса, не прывабіць гэтую пачвару бліжэй да нас. Так, лук забыў? Не-не-не, я той, які мы зрабілі лук на 100%, я яго пакінуў наўмысна. Таму што тут мы забілі ўсіх драпежнікаў, на бягучым тыдні у нас толькі адзін воўк знік на 3-й дзень, то бок калі і будзе аднаўленне нейкае драпежніка, то толькі аднаго ваўка. Але мы яго заб'ем з гэтага луку, які ў нас ёсць, на 20%, які зараз. Ось тут я не памятаю, ці я хадзіў, ці не хадзіў, мабыць, хадзіў. Тому што тую частку мы залаталі поўнасцю. Да самалёта мы падняліся, там нічога не было. Так. Так, давай. Дзеўчына, ясі. Ось так, сытая, добра. Так. Воды можно взять. Давай покладем сюда назад эту бляшенку. Так. Все ж таки, что робить з рэйшаю? Треба пакласці солі сабе краху, бо у нас была магчымасць прыгатаваць сабе бульён. І гэтага не зрабілі, бо не было солі. $35. Так. Треба пачакаць краху, пакуль мы адновімся. 58. Так. Тканіна. Тканіны у нас нема, падаецца. 4, 5. І бярозка яшчэ. О. До рэчы, металабрухт я таксама зацягну, каб адрамантаваць, калі што, нашу ножоўку. Man eating bananas. О, вітанкі. Вітанашкі, давно не бачыліся. Дзед, паглянь у Discord, яно того і варта. Добра, я абавязкова пагляну у Discord. Што у нас там? Давай вось так мы зробім. Так, і возьмем, як я казаў, 5 кавалачкаў. Падзем. Нам трэба там пазбіраць будзе рэйшу, нам трэба будзе у любым выпадку зрабіць сабе стрэлы. Калі будзе заўтра добра на дворе, я б яшчэ 5 кавалкаў перанёс.
менавіта ў вагончыках нам трэба будзе захоўвацца на бліжэйшы час. Вось, і калі добрае надвор'е, то варта было б з раніцы. То варта было б і схадзіць на ціхую рэчку, забіць мядзведзя. Напэўна, там ужо адрадзілася гэтая пума. А чаму на ціхую рэчку? Бо праз тое, што Мілтані больш няма рэйшы. А нам трэба яшчэ каля 16 грыбоў знайсці, каб зрабіць сабе 8 кубкаў. Так, а тут пад'ём нейкі вялікі такі. Цікава, я залезу на яго ці не? Так, залезли, добра. О, бярозка ще одна. Что ж ты такая незадоволенная? Подаецца котка, жыве ў добрых мясцінах, дзе дзічыны паўно. А яна незадоволеная, раве ўсё. Гістерычка. Да, зараз. Уже доклыбаем неяк. Саграемся. Там варштат ёсць, наробім сабе стрэлак. Не памятаю, хоць ты забі, не памятаю, ці ёсць там, дзе мядзведь, гэтая рэйша. Памятаю, што там мясціна нібы дазваляе штосьці палутаць. Не памятаю толькі, што за лут там ёсць. Штосьці павінна ж быць, правда? Не толькі мядзведь. Давай, саграемся. Яшчэ адное дрэўца. Паклалі. Сюды металабрух паклалі. Так, вырабляем дрэўка стралы з дапамогаю ножа. Гадзінку. Ну, давай гадзінку. О, выдатна просто, увогуле. Выглядае шыкоўна. Так, ну давай яшчэ. І ноч. Усё. Так, зараз мы пап'ем. Кладемся спаць. Так, амаль што раніца, клаўстрафобія. Ну, так, неспрыяльна гэта, бляха. Каб яго ліха. А яшчэ не раніца, правда? Не раніца. І мы дастаткова выспаныя, то давай пачакаем 2 гадзінкі спачатку.
Так, ну, мяркую, што можна ўжо. Толькі давай не лекі, а ўсё ж такі... Так, рышу. Ёсць 12, шыкоўна. Так, варштат. Что мы можем вырабляць? По 1,5 гадзіны можем вырабляць сабе стрэлы. Угу. Так, а 20% лук. Там не 20% лук у нас, правда? У нас можа меней. А не, 20%, добра. Все ж таки. Так, по 1,5 гадзіны. Шкада, што няма інструментаў, але як ёсць. Як ёсць. Табе не бачна? Та ты шо? Так, можа штосьці можаш зрабіць? Нічога не можаш зрабіць. Адрамантаваць? Наўрад ці, праўда? Адрамантаваць. О, давай гэтае. Нам тут засталося літаральна пару хвілінак. А, дарэчы, я вось гэтае не скінуў. Трэба было пакінуць у сядзібе. Ну, няхай тут ляжыць. Так. Можа, штось яшчэ? А правадоў не было? Там не падавалася, што мне, правда, 4 выдатна, 6 выдатна. Ну што, зробіш? Я зробіш. Вось сабака. Лянівая паскуда. Давай паспім, можа, гадзінку. Ну, а зараз дастаткова табе святла, ці не? Пачаць вырабляць. Ёсць. Так, не заўважу, як мы там выглядаем, але мяркую, што мы можам яшчэ зрабіць стрэлку адную. Так, паглядзім на надвор'е спачатку. Можа, магчыма сабе... О! Толькі мне падаецца, гэта не дазволіць нам, правда, распаліцца? Ага. Шкада, але так. Давай яшчэ стрэлку зробім. Можа, і Соніка выйдзе. Одну стрэлу, 1,5 гадзіны. Поехали. Потому что, калі толькі выйдзе Соніка, мы зможам распаліць сабе вогнішча, то пойдзем адразу туды да мядзведзя. Гэта ветер. Нібы ёсць штосьці, але не. Па факце не. Як там у нас, дарэчы, сярэдзіна дня амаль што. Давай яшчэ адную. Я ўсё зразумеў. Так, давай далей. Толькі наколькі я памятаю, у нас тут вады небагата, правда ж? А не, ўсё па сутнасці нам хопіць. Ось 2 літрыкі паклалі сабе, там дзьмуе, хутка будзе зноўку спаць класціся. Так, як там наша клаўстрафобія? Нічога, тут недалёка, калі што, пячора, то можна будзе у пячору схадзіць, а у нас яшчэ 4 стрэлкі. 3 стрэлкі наперады.
Ну там чутно, што дзьмуе, але ж справдзіць то трэба. Так, давай. Працуем. Зараз выйдзем, каб з'есці кавалачак. Вось так, смачненько нам. Попили водицы. І дарабілі апошнюю. Так? Так, бо зараз ужо ноч прыйшла, бачыце, там акурат такі. Давай глядзець. 46. Няблага, слухайце, у нас ёсць добра 18 стрэл. Яшчэ 3 для палявання на курпікаў і на трусаў. Так, толькі вось сюды. Гэта мы пакідаем усё тут. Гэта мы цягнем з сабой, мабыць. Яно тут 10 грам важыць. Не надта нам перашкоды нейкія будуем. Так, мядзведзі мы ўпалюем з гэткім лукам. Наколькі я памятаю, там паніжэй 10 можа быць праблема нейка, там зламаны ці штосьці падобнае. Добра, што па інструментах? Наборы для шыква. Яшчэ ёсць па сутнасці 5, то бок гэтыя калі стэкнуць, яны дадуць 1. Так, далей 89, добра. Нават памаляваць можна. Забяры пакуль. Мы не малюем. У нас наперадзе яшчэ шмат іншых спраў. Вось гэта, дарэчы, трэба адрамантаваць. Бо 65. Так, соль вядома, гэта добра. Так, 6 кубкаў. Яшчэ одна доза, 7 доз. 7 доз, нам патрэбна 12. Так, давай так, толькі не сон, а пачакаем 2 гадзіны, потым пап'ем. Добра, і кладземся спаць, падаецца. Так, лепш зрабіць. Так, гатова. Яшчэ не ранак, праўда ж? Яшчэ не ранак, але мы выспаліся. Як там наша клаўстрафобія? Мяне больш хвалюе гэтая вось стомленасць. Ой, тое, што мы будзем спаць зараз прыблізна 2 разы на дзень. У нас яшчэ наперадзе 12 дзён. Ну, 11, калі быць дакладным. 11 дзён падчас... Так, зноў памятаем. Сюды. Выкарыстоўваем. Так. Лічыльнік паменшыўся, добра. Але колькі здароўя сыходзіць. Гэта будзе ў нас яшчэ крышачку на 10 і потым яшчэ столькі ж. Вось так прыблізна у нас ХП не будзе. 20% гэта 100% будзе адсутнічаць. Да. З гэтымі бляха паразітамі нармалёва так лебанулі. Ну шо там па надвор'і? Ух, нішто сабе, як качае дрэвы. Як тут мінус 18? Ну гэта раніца ўсё ж такі. Памятаю, што там быў воўк. Ці гэта той самы воўк, які
які тады напаў на возеры. Вось гэта я не памятаю. Лепш я пачакаю гадзінку. Сонейка ўзыдзе. Можа з гэтага штосьці будзе. Так чакай. Я то думаю, штосьці я забыўся зрабіць. Я вось гэта я забыўся скінуць. Дрэўцы. Так. Можна я вось гэтыя. Штосьці я таскаю з сабой гэтыя 200 грам. Ось і гэтыя трэба будзем потым забіраць. Так. Так, і адпаведна паспрабаваць адрамантаваць можам. Інвентар, сюды дзейны ремонт. Што ты хочаш? Проста інструменты мець трэба. Зразумела. Хаця б проста інструменты трэба мець з сабою. Пойдем. Зараз падыдзем бліжэй да пячоры, паглядзім, ці там ёсць воўк. Трэба яго ўпаляваць, калі што. Але ж ён адновіцца яшчэ 2 разы. Нават калі мы яго ўпалюем. Пазбіраем сабе дроў. Сагрэемся і пойдзем тады да мядзведзя. Вельмі халадно. Трэба адзначыць. Вельмі халадно. Так, вы. Вы, значыцца, гэта быў не ён, якога мы завалілі. Як там наша тэмпература? Я не бачу, каб ён тут бегаў. Вось ён. Вось ён ходзіць там. Так, штосьці бачу, па сутнасці. Нічога. Давай так. Сон гадзінку. Так, куды падзеўся ваўчына? Так, я бачу 2 дрэўцы. Вецер у твар. Так, гэта 2 клёны, гэта добра. Таму што на гэтай мапе клёнаў больш няма. Ну, то бок мы зараз выкарысталі на 2 лукі, ці на 3 мы нават на гэтай мапе 3 лука скрафцілі. Валеры, як холадно праз гэты вецер. Я палутаць нічога не магу так.
тебе лихо, бляха. Так, може лепш вярнуцца не да пячоры, а да... Cold is making my head feel thick. Да пячоры ўсё ж такі. Ён едзе тут за пагоркам. Вось ён ідзе. Цікава, я ў яго трапіў ці не? Freezing. Не, не трапіў. Хадзім грэцца. Дыскорд не гляну. Ну куды ж я? Пачакай. Я ж не магу кінуць стрым. Трэба было вышэй крыху. Задзерці носам. Трэба клён, дарэчы, аднесці, як я ўжо казаў, туды у... Так, у нашу гэтую вагончык. Так, ну давай мы просто посядзім. Ось так. О, цікава, дарэчы, у нас... Мы зараз толькі выйшлі з гэтай пячоры, і у нас адразу хпшка такая ўніз. Скок. Там волк быў. Обана. Сховалися. Так. I'm so cold. I'm warming up a bit. А сюди ми скинем те, що ми знайшли зараз. Ось гэта. Ага. Так. Ну і што атрымліваецца у нас? Атрымліваецца. Трэба неяк чакаць, трэба неяк скіпаць гэты час. Трэба штосьці рабіць. Ліхтар браць ці не браць. Халера. Доброе надвор'е было. Я подумал, что, дарэчы, будзе сонейка, мы распалім сабе вогнішча, возьмем паходнік, ды пойдзем туды да медведзя ў госцікі. А тут апынулася ось так. Завалім гэтага, дарэчы, ваўка таксама. І не пайшло, не пайшло. Так, 16 грибов ще знайсці. Што будзем рабіць? Нам усё роўна трэба схадзіць у той закуток. Так, у той закуточак медвежы. Потым я ўпэўнены, што там 16 грибов не будзе. Все ж таки нам трэба будзе схадзіць на ціхую рэчку. Калі мы знойдзем усё абсалютна, маю на ўвазе, што вось тут на гэтай мапе, нам трэба будзе ўзяць новы лук і ісці ў ціхую рэчку, ўзяць паходнік, адпаведна, каб было надвор'е добрае. Ось. І ісці. Та невелічкая розніца тут, слухайце. Перашкаджае нам мне тут.
І... Прості. Надто ўжо вялікая адлегласць аднаго кавалка ад другога. Мусіць быць. Так. Вады не шмат. Вода ўжо канчаецца. Засталося 4 літры. Так, што рабіць? Можна, ў прынцыпе, дайсці зноўку ў пячору. Пачакаць. А можна... А што можна? 2 кавалкі засталося. Засталося 2 кавалкі. Мы 5 кілаграмаў лося з'елі, пакуль тут крафцілі лука-стрэлы. Такія справы цікавыя. Не, баюся, што я заблукаю. Сярэдзіна дня. Трэба неяк скіпаць гэты час. Каб завіруха знікла, як скіпаць? Нават не збіраецца пакуль што. Так, можа бы зараз. Ну, пайшлі зараз. Хаця б да пячоры мы пераскочым, магчыма, нават запалюем таго ваўка. Каб ён нам не перашкаджаў у бліжэйшы тыдзень. Ну што, пухнаты, ты дзе? Ты у нас тут быў, калі я цябе бачыў апошні раз. Так, не. Ну, хоча, што пабеглі. Пераследуюся яшчэ. Все яшчэ пераследую, на жаль. Я раней думаў, што, дарэчы, ўсё ж такі ад яго адарвацца можна, калі схавацца за якую-небудзь перашкоду. Так, спадзяюся, ён далёка. Даволі дзіўная механіка, правда, што калі ты праз нейкую зону загрузкі праходзіш, вось гэты вагончык лічыцца зонай загрузкі, тому што індыкатор маецца. То, па сутнасці, нават жывёлы гэтыя, яны па новай перазапампоўваюцца. Сляды нашыя ёсць, а ваўчыны дзе? А ваўчыных ужо няма.
Пакуль што трымаемся, шкада, што паходнік не запаліць. Каб было з паходнікам, я ўпэўнены, што было б цяплей значна. Так, недзе. А, вось ты дзе. Як гэта ён на мяне не зрэагаваў, калі я тут быў побач з ім. Ваўчына, ну куды ж ты? О, малайчына. Я спадзяюся, ён там бадзяецца па гэтых мясцінах. Нарэшце. Вось, я да яго дабяруся. Так. Добра, дабраліся. Так, зараз агравацца ў пячору. Як у нас там па часе? У нас небагата часу засталося. Нам трэба паспрабаваць туды збегаць да мядзведзя. Зноўку ж на дворе такое непрыемнае, што... Так, ось тут. Мы стаім тут. Пачакаем. Там один кавалак мяса. Так, мы не можем зараз сабе запаліць ні вогнішча, ні паходніка. Снег ідзе, што робіць -9 нам. Мы нават і з гарбатаю гарачаю і паходнікам мы б не выйшлі нікуды. Так, ну хаця б тут можна ўжо бадзяцца больш-менш спакойна праз тое, што ваўка не будзе, правда ж? Адпаведна, штосьці рабіць больш смела. Так, там наверсе мы сабралі. Можна я тут пагляджу? Не, тут усё ж такі заплечнік. Крыху мокра, але тым не менш. Так, наш стары. Там гэты мядзведзь, мы яго, вядома, упаляваць можам і без вогнішча. Бо там шмат машын. Мы можам у іх схавацца, калі ён будзе на нас бегчы. Потым адыдзе, мы выйдзем з машыны. Зноўку стрэлім. Раптам што? Ну, пакуль што трымаемся, слухайце. Рэйша. А як я яе мінуў? Неяк я абходзіў гэты камель па-іншаму, што не заўважыў. Добра. Нам бы гэтую ноч пераначаваць у пячоры насамрэч. Бо мы пад'еўшыя. Памятаеце, казаў, што штосьці нібы па галаве ходзіць. Вось тут гэта было.
хутчэй за ўсё падалося. Тыпу рэха ад нашых жа крокаў. Так, там машина залутаная. Starting to feel numb. Вось там у далейшыні бачыце, ідзе мядзведь, вось ён. Так, там дзе ён ідзе, там рэйшы няма, гэта факт. Вось тут можа толькі быць яна. І наколькі я памятаю, па механіцы гульні мядзведзі не бегаюць па дрэвах. Так, хутка ўжо будзе нам халадно. Курпікі тохкаюць, а вось яны. Так, ну вось яшчэ адна рэйша. It's goddamn freezing. Ці ёсць тут яшчэ якія камельчыкі? Вось гэты бачу вялікі. Добра, на ім расце. І ўсё. І ўсё. Так, ну, вяртаемся ў пячору. Вяртаемся ў пячору, даграваемся. Wonder if I can drop any of this gear. Зараз думаю сабе, ці варта ісці ўніз. Але там ніякіх камелёў няма. Там толькі машына. Адпаведна, у машыне той звычайна нічога не будзе. На гэтай складанасці дакладна можна не спрабаваць. ХПшка як губляецца. Так, наверсе. Ось там, дзе мы бачылі мядзведзя. Там, дзе ён быў. Ці там бывае штосьці звязанае з рэйшаю. Так. Зараз ведаеце, што будзе крыўдна, калі апынецца, што з гэтую хваробаю, з паразітамі, калі кладзешся спаць, а ў цябе хп не бракуе, то яно акурат такі на той кавалачак, які бракуе, больш не адновіцца, яно пачырванее. Ух, будзе. Вось гэта будзе крыўда. I'm getting tired. Ну, блин, надвор'е, вядома, нейкае, ну, зусім неспрыяльнае. Яно, ведаеце, што мне нагадвае? Натуральна нагадвае тое надвор'е, якое мы бачылі падчас, як яго,
у гэтай бляха ціхарэшцы. Калі мы спрабавалі на мінулым стрымы, на пазамінулым стрымышча, а гэты бункер сабе знайсці і ніяк не атрымлівалася. Зноўку малы прыбег за салодзенькім. Ух! А гэты адкуль тут узяўся? Усё, мы ў небяспечнай блізкасці да яго. Ваўчына, мы ж цябе забілі. Літаральна вось, у гэты ж дзень. Божах, на гэтыя скрыпты. Так, ён да нас спіною. Ён не павінен нас пачуць, калі мы будзем вось так вось за ім ісці. Бо мы... Там жа ж труп ляжыць. Курвіска павярнуўся да нас. Ну, давай. Добра. Добра. Так, ну, можна, дарэчы, павярнуцца яшчэ зрабіць адну стралу, раз у нас адная зламалася. Зараз мы толькі сагрэемся крыху. А, ужо вечар. This pack is getting kind of heavy. Где там гэтая дзірка? Сюды. Давай так, мы пачакаем. Ноч. Зразумела. Ну то давай в такім выпадку класціся спаць. Так, сюды, сон, 7 гадзін. Лепш мы тут пераначуем, проста, што ў нас там рызыка клаустрафобіі расла і гэтак далей, карацей. Гэта будзе ўсё лепш. Так, як мы сябе пачуваемся? Ну, простое, што ў нас... Як яго? Стомленасць, бачыце? Сілы на дзень зусім малыя. Давай так, прыйдзецца чакаць. Ну, як я казаў, будзем спаць па некалькі разоў на дзень. Давай, гадзінка. То бок гэты наш матрас, які мы з сабой цягаем, пальнік. Без яго ніяк. Давай пачакаем яшчэ гадзіначку. Так, вось зараз. Зараз, дзяўчына, во. Давай, павінна быць 10. Так? 10. Рызыка зусім не змянілася, дарэчы, нягледзячы на тое, што мы тут цэлы дзень. Да. Давай сюды, рэйша. Адзін толькі. I'm not sure I can carry much more. Чаму не? Адзін там хаця б апошні кавалачак у нас застаўся. О, яшчэ добрае надвор'е у нас, слухайце.
Зараз пагляджу ў інвентар. Там у нас, напэўна, галінак да халеры. Праз гэтыя мы так перагружаныя. А я-то думаў, мы ўжо зусім у бяспецы вось тут у гэтых мясцінах. Праз тое, што ўсіх пастралялі, тут на табе выйшаў яшчэ адзін ваўчына. І такі, не халеры, памыляюся. Так, нам трэба ісці на ціхую рэчку, нам трэба ісці і паляваць усё, што мы бачым. Ваўкоў, медведзя, які адновіцца. Пума, хутчэй за ўсё, таксама аднавілася. То бок нам трэба гэта ўсё. Так. І жыць. Так, пад'елі крыху. Добра, гэтага запасу нам хопіць. Каб вытрымаць пераход. Гэта возьмем з сабою. Давай-ка мы з табой тут зараз пасядзім. Ось так. Як там наша справа з... Чакайце, 50 ажно. Вось што гэта было. Так. Гэта з сабой. Тут у нас што? У нас зламалася одна страла, памятаеце? Збіраем. Гэта таксама вельмі спадзяюся на тое, што на вуліцы зараз будзе сонейка. Мы сабе распалім, зробім гарачай гарбаты. Так. Ёсць 17 стрэлак. Так. Паказвай, што у нас тут. Заебись. Так. Мне трэба крыху падумаць. Пачакайце хвілінка. I'm not sure I can carry much more. Так, павяртаемся. Я гляжу ўжо палова другой гадзіны. Палова другой. Так, паколькі у нас на дворе кепская, давайте зробім ўсё ж таки гэтую стралу адную. Калі пойдзе на тое, што... Простая страла, 1,5 гадзіны. Погнали. Ух,
Ох, усе на месцы. Вітаначкі. Дзякуй табе за вітаю. За выкарыстанне балаў. Як твае справы? Што цікавага адбываецца? Я сёння стрыміць буду доўга. Так, туман. Мне не падыходзіць туман. Гэта кепска і для пераходу кепска. Не хачу страчваць запалку. Галоўнае. Так. Ведаеце, што трэба зрабіць? Вось таго ваўка, якога мы забілі зараз, трэба яго залутаць, мяса з яго зняць. Wonder if I can drop any of this gear. Так, спадзяюся, што тут мы не сустрэнем зноўку адноўленага ваўка ніякага. Змагаемся з сабакам, усё працягваеш, можа паспею падрыхтавацца стрым па МК-1. О, было б добра паглядзець. Адзінае што... Так, калчы лятаюць. О, дарэчы, ж тут ёсць адзін. Мы зараз гэтага мяса здымем. Занесем бліжэй да пячоры і потым... Потым другога яшчэ возьмем. Якога забілі другім. Па чарзе. Вось, так, па маім плане зараз што будзе? Зараз трошкі пагуляем паўгадзінкі, потым я на абед саскочу. У гэты час я падраблю, мабыць, Far Cry нейкі. Вось апошнюю частку, якую мы праходзілі. Ёсць. Так, глядзі, 5 кілаграмаў з яго можна зняць. А калі цалкам залутаць, то 52 хвіліны. Не, мы замерзнем. 17 хвілін дастаткова. Оба. Barely walk with this much gear. І мінімальныя страты па ХП. Зараз мы дабяжым да пячоры, там сагравацца будзем. Потым яшчэ другі воўк у нас ёсць. Ён вось тут недзе. Каля уваходу. I've never felt so cold in my life. Чуеце, рагуць? Птушаняткі гэтыя. Так, ну падчас абеду гэта прыблізна будзе... Ой, не то. То бок будзе ісці іншы стрым. Запіс. Вось, ну а потым павяртаемся. Павяртаемся сюды. Так. Так, ну і гэтага бляха ваўка трэба будзе ўсё ж такі... Так, можа паспаць легче. Ну так, бо у нас палова стомленасці нават нема. Падымаемся. Вось, і мы галодныя, то бок зараз калі мы... О! Няблага. Так, гэты другі, ён недзе тут. І будзе у нас карацей мяса, а начаваць мы будзем у пячоры. Галоўнае толькі, каб надвор'е дазволіла нам запаліць сабе паходніка. Усяго 3 кілаграмы. Ачмарэць. Што гэта за воўк такі? Эй! Ногі слабыя, ці што? Так, усё. Там я памятаю, що насупраць на возеры маленечкім тым алень быў.
Можна таксама пайсці ўпаляваць яго, яшчэ аленю скуру сабе забраць, так. Давай паглядзім, што ў нас у інвентары ляжыць. Лук узяў, усё узяў, нават ліхтар цягаю ўжо. 52. Так, дзе гэта ўваход у пячоры? Вось ён. А як бы нам знайсці месца? I'm not sure I can carry much more. Вось тут усё ў нас прыгатаванае, ты глядзі. Хаця, з іншага боку, на што яна мне? Так, гатова. Давай згасім. Нам толькі галоўнае трэба дацягнуць сюды вагонь неяк, каб прыгатаваць гэтага ваўка, а дакладней казаць, 2 ваўкоў. Так, цёпла. Адносна цёпла. -8. Зараз, калі палюем аленя, то і скура будзе ў нас ще на боты. Алень вельмі карысна тут пачвар. Нават маленечкі. God, I'd eat anything right about now. Так, щось я не бачу. Яго тут. Так, кромкачы лётаюць, а над кім цікава яны лётаюць? Ну туды далезем, не далезем. Так, мабыць, я ведаю, як да яго дабрацца. Шкада, жывёлаў няма, гэта праз туман, мабыць, што. Так, о! А гэта ж, слухайце, яно ж таксама мае той самы эфект, як рэйша, наколькі я памятаю. Дайце толькі мне паглядзець. Трэба будзе яшчэ яго прыгатаваць, тым не менш. Так, чакай. Не пушчае. А чаму? А як? А куди? Не, ну тут-то докладно не залезьте, правда ж? Бо надто... Хотя... не чапляецца. І тут так само. Вяртаемся ў пячору, бо трэба сагравацца. Так, карэнчыкі. Карэнчыкі зараз, калі што, прыгатуем сабе. Малая ўжо есці хоча моцна.
нам бы, слухайте, нейкую все ж таки. Ай, не хочется запалку вытрашать, як не хочется. Хоть ты бяры зараз, сагравайся и бежи за теми кавалками, якія там засталіся. Ад лося. Тут галинок нема? My fingers Нема. feel numb. Дзякую Богу, даволі цёпла. Толькі што не хапае, вось каб быў паходнік у руках, было б вельмі спакойна нам зараз. І ежу прыгатавалі сабе тут на месцы і... Штосьці нават пагода з'яўляецца, ці падаецца. Як? Давай, 19 засталося у нас. Гэта небагата. Так, корень. Толькі, ага. I could eat anything right now. Вось так, пакуль што зробім. Наколькі я памятаю, гэта адвар. Ён таксама антысептыкам з'яўляецца. Дзе ён? Вось. Так, cleaned and cut burdock edible on its own or suitable for brewing into a natural antibiotic tea. О, вось я пра гэтае, то бок можна яшчэ гэтае збіраць. Каб нам пратрымацца ад хваробы. Так, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ёсць. А трэба 10 ёсць. Цинга пачынаецца. Так, foods high in vitamin C. Так, ну так, мы апошнім часам у асноўным толькі... Гэта багатая крыніца, правда, не? Сярэдняя вітамін С. І гарбата чамусьці сярэдняя. Пры гэтым пра ўсім мы п'ем. І ў нас не атрымліваецца аднавіць сабе патрэбу ў вітаміне С. Ну, мабыць, яно будзе скідацца, калі мы будзем кожны ранак піць гарбату. Так, а так, што нам трэба па сутнасці? Нам трэба рагоз. Можа, штосьці можна скінуць тут. Ну так, давай вось гэтае скінем. Угу. Каб не цягаць з сабой. 44. Як там Сонька вызірнула, можа, не? Якой там Сонька? Ты што, дзядзька, шалёны? Няма ніякага Сонька не існуе. Ну, што я могу сказаць? Трэба ісці да гэтага, да сядзібы. Конец дня, мабыць, мы паспеем туды і обратно. Збегаць, каб сабе ўзяць кавалкі прыгатаванага мяса і прыцягнуць сюды. Так, прыйдзецца ў пячоры сядзець, тут вылучаюся. А то малы тут крыху шалее. Так, ведаеце, інструменты я пакінуў у вагончыку. Каб потым іх забраць. Так, там олень. Мыкаем.
Добра. Інструменты гэтыя з сабой, гэтыя скідаем. Кидаем. Походник трэба взять будет с собой. Ежа, вядома, с собой. Давай гэтае скинем. Одежа, вядома. Это трэба будет приготовать. На сутнасці пакуль што хопіць. Так, тут 2 літра засталося воды ўсяго. Няўжо не пакладзеш. Так. З'ясім. Так. Пойдем, возьмем мясо. Так, яшчэ немагчыма запаліць сабе паходнік. Яшчэ адзін дрэнны сцэнарый, гэта калі мы запальваем сабе паходнік і адразу пачынаецца завіруха, і мы яго проста не данесем да пячоры. Такое вось невялічкае западло. Падаецца, сюды будзе крацей ісці не праз царкву, а вось так. Праз лесасеку. Мяу-мяу-мяу. Так, патлумачу, што мы зараз па плане бліжэйшаму робім. Гэта тое, што нам трэба, па-першае, дачакацца добрага надвор'я. Пажадана зранку. Гэта абавязкова, насамрэч. Не тое, каб пажадана, вельмі пажадана. Каб гэта была раніца, праз тое, што нам трэба будзе перайсці праз гэтую пячору, яна вельмі кароткая, там даволі хутка гэта ўсё адбудзецца. Мы з паходнікам гэтае зробім, пераходзім, далей мы ідзем да пячоры, якая знаходзіцца ў нас на ціхай рэчцы. Вось, і там на гэтай ціхай рэчцы падчас праходу мы б'ем як найменей аднаго ваўка. Ён там будзе да нашай пячоры. Вельмі будзе добра, калі мы ўсё ж такі сустрэнем мядзведзя і ўпалюем яго адразу. У пячоры, калі ўсё гэта атрымліваецца, там нас будзе чакаць пума. Вось тая, якая раве тут. І яе таксама трэба будзе ўпаляваць, бо яна будзе перашкаджаць нам там жыць. У нас там ёсць мядзведь засмажаны. Яго нам павінна хапіць яшчэ на некаторы час, можа на тыдзень які. Ну, але, як я казаў, калі ўсё атрымаецца, мы запалюем на тых, каго я ўжо вам казаў. Адпаведна, што у мясе ў нас не будзе недахопу. Так, добра. Один кавалачак, другі кавалачак. Выдатна. Так. Адсюль штосьці мы яшчэ бяром? Мабыць, нічога не бяром. Як наша скура. Высушаная, добра. Вось так. Гэта мы бяром, каб у пячоры было чым заняцца. Это мы боты свае адрамантуем. Так, раз, два, тры.
4, Wonder if I 5, can drop 6, anything 7, here. 8 килограмм потягнем. Вяртаемся ў пячору. Бо шкада, але воблачнасць гэтая не дае магчымасці распаліць вогнішча. А ў нас у прычэпе 2 літра вады. Гэта максімум дзень. Щоб прытрымацца магчыма. Але гэта максімум. І калі не будзе ў нас добрага надвор'я, то альбо... Та што такое, божух, ну праз намёт не можа перакрочыць. Ой, дзеўчына. Калені паламала ці што? Вось, то бок... Дайце падумаць яшчэ. Мабыць, варта будзе збегаць зноўку ў сядзібу. Калі не будзе ні надвор'я, мы не зможам перайсці на рэчку. Калі не будзе магчымасці распаліць сабе вогнішча на парыць вады, трэба будзе проста павярнуцца ў сядзібу за вадой яшчэ. Зараз 8 кіляў цягнем мяса. Ну, зацягнем яшчэ і 6-8 літраў вады. Нічога складанага, як на мой погляд. Яна на тараве, слухайце, каб яна толькі не прыйшла до нас бліжэй. Бо яна ж можа. Ніколі я тут не бачыў, але ж все было першы раз, правда ж? Так. Ох, ветер у твары. Гэта кепска. Так, кромкашы паляцелі. Цень побачыў. Невядома, що і каркалі, але я спачатку падумаў, што гэта на надвор'е яны каркалі. Так, ну мы нават... Паколькі мы цягнем гэта зараз на пячору, я падразу на пячору пайшоў. У гэты не заходзіў бы. Вагончик. А там, дзе кромкашы лёталі, вось там, гэта сюды уваход. Ён не з таго боку, ён з гэтага боку. Зараз такі, дарэчы, добры час, каб схадзіць спраўдзіць. Бляха. Тут яшчэ завал. Штосьці я забыўся, што тут няма праходу. Так. Зараз. Трэба было ісці праз гэта. Да куды ж ты? Ой, дуранья. Сюды. Ідзем. Я забыўся, тут же ж завалена дрэвамі ўсё.
Слухайте, штосьці тут. А што калі? Не. Не дае. Тун-тун-тун-тун. Добрая мелодыя, падабаецца. Вельмі атмасферна. Так. Ежа ёсць. Засталася толькі вада. І пакуль што я не бачу. Не. Але шкада. Што ў нас там, дарэчы? Ну зусім ужо вечар. Так. Кидаем усё. Раз, два. Узялі. Пару хвілін пачакалі. Вельмі трэба, каб дазволіла ўсё ж такі распаліць вогнішча. Ну, калі ласачка, ну што тебе... Ай, собака. Так, то ходім, вагончик, мы возьмем воду. Литрик. Все равно будем зараз тут бадзяцца каля пячоры. Трэба дачакацца магчымасці падпаліць вогнішча нам. З паходнікам перайсці пячору, там сабе запаляваць, інакш цяжкавата, там няма сэнсу ісці без паходніка. Бо мядзведзяў увогуле насраць, трэба будзе вогнішча распальваць пад нагамі адразу, як яго ўбачым і ў палявым. А вось ваўка, ён можа нас пагрызці добра так. Без паходніка, а так хаця б можам адпудзіць. Давай, раз, два. Все узялі. Лук. Ну, зараз пошли. I'm gonna need to rest soon. Хутка будем адпачываць, так. ВРВ. Так, слухаю тебе.
Я, до речі, поглядзеў развітальную прамову былога ўжо пракурора шведа. Дык ён жа ж, мне падаецца, змяніў проста пасаду сваю ён там. Развітальная прамова гэта так гучыць. Так, ну што мы робім, адпаведна? Начуем. Нам трэба праседзець 2 гадзінкі. Так, ноч прыйшла. Валера, бляха, як нам цяжка, у нас не будзе паловы стомленасці. Сілы будуць скасаваныя на палову, я ўпэўнены ў гэтым. Гэта вельмі кепска. Давай спаць. Як ён развітваўся з пракуратурай? Ну, толькі што так. А што там было цікавага? Што ты ажно паглядзеў гэтае? Пасля такога я па-іншаму паглядзеў на жарт, як мы завем самага тупога юрыста на потоке. Ваша честь, ці пан прокурор? Так, я паглядзеў выпадкова ў тыктоке. Я складаны жарт нейкі юрыдычны, на мой погляд. Так, што у нас там? Давай яшчэ паспаць гадзінку. І лекі прыняць трэба. Так, глядзім на наш стан. Вітаміны С зусім мала. 10, так. Ем. Давай, як мы тут? 9. О, слухайце, ну зусім мала. Нам шапшына трэба. Каб цынгі пазбегчы. Чаму яно не падае? Мы ж у пячоры сядзімо. Гэта клаустрофобія. Так, давай яшчэ пачакаем 2 гадзінкі, каб сонейка ўстала. Так, падымаем. Падзем. Так, не павінна быць на паходнік грова. Так, але высветлілася проста карычневая... Валера. Карычневая пярліна. Паблік спічу, таму што калі ты вусны і разумны юрыст, ты ідзеш у адваката, а не ў суддзі. Хаця нас прымушаюць, літаральна прымушаюць скарыстацца запалкамі. Хоць ты бяры зараз. Ідзі на паляванне на мядзведзя. Так, давайте возьмем паузу. Зараз мы вось тут застанемся. Так, я запушчу іншы стрым. Іншы стрым, які быў у нас пазаўчора хіба што, калі мы рабілі апошні скачок па гэтым, як яго, Far Cry. Во. Я пайду паем, а вы, крышыш, паглядзіце. А, ты пра гэта. Ну, дык гэта ж вядома, што ў іх троху па-іншаму ўспрымаецца гэты свет. Бо дзяржава не для народа. Гэта дзяржава стварае народ, на іх погляд. Так, дзе ж ты мой? Дзе ж ты мой, во? Знайшоў свой канал.
Ой, вибачаюся. Так. Усё ёсць, усё ёсць. Я адзінае толькі падключу гук. Усё, YouTube таксама з'явіўся, усе чулі. Усіх рады бачыць, у нас вігілія. Вітанкі, олдскул вітанкі. Ты ўжо чакаеш. Малайчы. Так, і дадам надпіс, каб ніхто не думаў, што тут штосьці не тое. Усё, я на абед. Вам таксама смачна паесці. Так, наконт стрыму. Не, сёння ВРВ чакаю. Сёння будзе ў нас толькі лонгдарк да самага вечара. Выбачаюся, але так. Лепо світаначкі. Так, хутка, 10 часцінаў? Гэта ж 10-я частка ўжо перапраходжання. Пры гэтым пры ўсім мы зрабілі абсалютна ўсё дадатковае. Я зараз буду хваліцца, як скончыцца гэтае інтра. У нас наперадзе 4 дні, а у нас 5. Алсевіч, у нас 5 дзён выходных. А агулам колькі... Што ты маеш на ўвазе? Агулам колькі гадзін пайшло на гэтае? Так. Ну, слухай, давай мы паглядзім гэта ўжо напрыканцы, як мы толькі скончым гульню. Па сутнасці дойдзем да фінальнага фіналу. Far Cry 7 працягвае сюжэт вас, а можа быць. Я не чуў такое, я не сачу за гэтымі навінамі, гэта хутчэй дарудзі. Ён у нас на гэтым спецыялізуецца, ён у гэтым экспертах і так далей. Глядзіце, мои шаноўныя, усё у нас тут вышэй не падняцца. На жаль, вось ён наш апошні рэгіён, на якім засталіся толькі гэтыя рэсурсныя задачы. Мы іх, вядома, можам павыканаць сёння. Гэта толькі ў тым выпадку зоймемся імі, калі у нас сюжэтка скончыцца літаральна праз адну місію. Што, вядома, магчыма, бо ў нас засталася вось гэтая адна і больш нічога. Вось. Ісла де Леон, я туды не ездзіў, я гэтую вось СПА не вынішчаў, таму што мы ў любым выпадку будзем плыць сюды на караблі нейкім. Вось, як бачыце, нічога не засталося чырвонага. Абсалютна. Ні дадатковых місій, ні скарбаў, нічога. На мінулым стрыме у нас было 2 скарбы, якія мы не раскрылі. Адзін з іх знаходзіўся ў крэпасці, калі памятаеце, Лекса, вітанкі. Я сычу. Алсевіч. Я помню, я на прэзідэнтку пиздзеў, з кімсьці спрачаўся. Ты спрачаўся наконт Святланы Ціхановскай з Ціртхі. Вось. І абражаў і Ціртхі, вядома, і Ціхановскую. Так, бяром гэтае. Давай далей. Вось тут у нас. Давай адсюль будзем ляцець. Полетели. Так. Беларускі добраахвотніцкі корпус. У добрую тему потрапіў.
Беларускі добраахвотніцкі корпус. Не памятаю. Можа, штосьці было. Я не скажу, я не памятаю ўжо. Але дакладна было даўно. Ён гнаў на нашу хутнессу. Не разумею, пра што вы тут. Нейкія хутнесы. І ўсё такое. Давай, дацягніся. Як я, бляха, прафесійна. На самы акрайчык. Не увайсці. Так. Оу, што пачалося? Генерал? О, гэта той псіх, які быў у першых часцінах, памятаеце? Ці на першым, ці на другім стрымы. Ой, штосьці мне гэта не падабаецца. Мне падаецца, Хуан нас здрадзіў. Усё ж такі. Вораг. А! Курва, аж на мне заболело. But I got you. You thought I would have noticed Libertad selling my Viviro to the Yankees? You're a dead man! When the guerrillas arrested my family in 67, me, Papa, was dragged to this very cell. I was put in the cell next door. 13. Like you, mijo. We used to talk every single night through this vent. I loved it. His voice taught me to be strong, to be a man. And then the guerrillas came. Every day I'm in charge. Crime by crime, piece by piece he paid to the guerrillas. But we would still talk every single night. Until they took his tongue for his lies to Yara. Stop! Papa, stop this! Who is this guerrilla to you? I think we should skip a few steps, Raul. Viva Libertad. The attack. The Hotel Paraíso. Danny was there. You told me that you hid in the tunnel. Danny could have killed me. Could have given me to Libertad. We have no time for lies. I've stopped running. I've listened. I've learned. I've done everything you have asked. I will be El Presidente. Let Danny go. I am not a monster, Diego. А хто ти? We will give them a chance. Бляха, Дані шарить яка. У Дані, слухайте, ніби падрыхтоўка такая. Бляха, у нас ще і зброя уся, і капцы. Воу, чекай. Праз вагонь треба ісці, ці што? Все, зразумеў. Не! Каменьчиком придушила. Got to get the fuck out of here!
Так, побегли. Высветляем куды. Бяжем сюды. Блядь, да не сядь, придурочные. О боже, ну это что отбывается такое? Фух, твою мать. Нам только зараз ще акули не хапало. Ага, operation completed. Кабы ўсё жыццё так канчалі, як мы гэтую місію. Danny, we need to talk. Мені питання до Хуана. It's also about Libertad. It's about everything. Okay, Clara, shoot. No, not like this. Come find me at the Esperanza School for the Lost. I think you know the place. Yeah, you could say that. On my way. Danny, make sure you're alone. No Juan. Во-во-во, починається, нарешті. Juan, we're burned. Castillo was waiting. He and his fucking headed out tried to kill me. Він тебе продав, придурочно. I have to ask. Did you talk, Danny? Not a fucking word. Once a guerrilla, always a guerrilla. The kid, Diego, he saved my life. What? Shot Danton's headed out dead. Old dog? Binga. This is good. This is very good. We are playing 4D chess in space now, Danny. Fuck your 4D chess, Juan. I just got my molars ripped out. Same thing happened to me back in the Congo. Except I did it to myself. Just chew in the front, like a rabbit. And Juan, let's leave Clara out of it. We got burned. That's all she needs to know. Clara's got enough to fucking deal with, let alone you almost getting torn to pieces. Gracias. Чому він потелефонував гэтому придурку? О, до речі, гелікоптер стоїть. Мабуть, на нас чекає. Так, давай. Я до Клари лепей, чим до гэтага придурку полечу. А там штось блакитне було, ці мені подалося. Можна було туди переміститися. Капецка неведомо. Да. Так, суперсповетраные, что на меня зараз будут? Не реагировать? Не будут? За... Воу-воу-воу-воу! Нечакано. Нечакано. Я подумал, я занадто малый, никто не будет стрелять. Так. Во, сюди можна перенестися. Дякую Богу. А оказывается, Звинксию это сбивать могут. Esperanza School for the Lost. Full circle, eh, Clara? More bad memories than good. Вольные выборы. Вольные выказывания. Некие ауткасты. Вольные от Кастилья. Воля. What are you doing? It's my papa's. I borrowed it. Ya tú sabes. I'm done, Talia. No more secret meetings. No more protests. No more friends that just disappear. He's too strong. So you're gonna just march into the Capitolio and put Daddy's gun to Castillo's head? No. I'm going to build an army.
and then I'm going to put Castillo in the ground. Come with me. You don't think I can do it? I've seen this, Talia. I've dreamed it. My mama used to tell me, save the dreams for the rich, fair-skinned Yarans. Us, we don't get to dream. We survive. You're not going to free Yara by killing Castillo, rich girl. You have to convince Yara it wants to be free. For all of us. Clara. Clara. Wanna tell me why you dragged me back to my old orphanage? He's losing, Danny. Soon we march on the Capitolio. And now, Castillo wants to meet. You're kidding, right? I want to know what you think. You've been face to face. I think Castillo's always 2 steps ahead. And he's not going to stop unless we put a bullet in his skull. And then what? We kill his kid too? You had your chance. Why didn't you do it? Juan had solid intel there was a Castillo up in that hotel. He just had the wrong one. You let his kid live, and then Castillo let you walk away from a death sentence. But the thing is, Danny, you were right. If Yara is going to have a future, his people, our people, we need to coexist. And the point was never to kill Castillo. It was to free Yara. For all of us. Саме цяжкае пытанне пасля гэтага, як разам жыць. You had already made up your mind, hadn't you? Yara needs a leader, Clara. Not a martyr. Viva Libertad, Danny. Але ж мяне здзівіла, чаму яна нейкую прэтэнзію да нас мела, калі сказала, што малы выжыў, таму што ты яму даў збегчы. А потым що ти вижив після той. Той мається на увазі ось бягучий гэтага з на маяке епізода. Я б на тебе поглядзеў, як ты взбегла. С обсмаленой сракой. Нотатка нейкая. А, гэта просто приготовать ежу. Что у нас тут? Вот кое-что там у нас. Та скрыня, якая на мапе показывается, правда ж? Так, и она. Техмастер. Некий техмастер. Ну что, давай наступную задачу, где она? Йоу! Увогуле нічога нема, да не можа быць. Засталіся толькі гісторыя Яры. Не разумею, што ад мяне хоча гульня. Бо... What the hell is going on, Juan? It's Clara. Can't you just get there? This is D-Day, Danny. Fucking D-Day. Fuck. Прышпільнае брыканне. Так, ці далёка ён? Далёка. Далёка. Давай мы вось так тады. Мусіце разумець, чаму такія балы ў гульні. Якія балы? А, ты рейтинг маешь на увазе. Типу метакритика і все такое. А, певно, тому що шмат чого незрозуміло і треба неяк дотумкати саме горше з Far Cry. Слухай, я гуляв, я пам'ятаю, у тропічний нейкі, там, де от вас гэты быў. І я не можу сказати, що він занадто лепший. Мне 6 вельмі сподобався. Зараз ми ще погуляємо у 5.
Вось, але паглядзім. Ну, мне падабаецца. Так. Ты што, дзед, з дуба рухнуў? Што здарылася? Ты пра што, олдскул, зноўку? Што адбываецца? Hell of a few. Too bad the Capitolio building ruins Esperanza. Што гэта за архангел? Гаврыил. Нейкі. Сан-Мигель. Святы Михась? Warning, accepting the separation with Juan has consequences. You won't be able to leave until the job is done. It's one-way trip. Там мне падаецца, мы заради гэтага тут і апануліся. У нас уже нічога не стрымлівае. Трэці Far Cry — гэта класіка. З Васам? Так я ж памятаю, як я праходзіў яе. Ну, але гэта, вядома, было даўно, і тым не менш задавальненне ад праходжання той гульні і ад гэтай у мяне не вельмі адрозніваюцца. Я не лічу, што тая была лепшая. Вось менавіта у гэтым сённяшнім нашым плане, калі мы ідзем ад апошняй часткі да першай ці другой, там даступная, гэта дзеля таго, каб зрабіць потым выснову, а якая ж усё ж такі была лепшая з іх. Вось калі пройдзем, вось тады будзем вырашаць. You and me are going to invade El Presidente's private island. Што за слонікі ў багажніку? Cut off the breathing tube, they rat out their own mother. And they tell you some other fucked up shit. Праймал будзе? А што значыцца праймал? У мяне ёсць доступ да 6, 5, 4, 3 і другой, падаецца. Трэця дакладна, а вось другая соусоў я не памятаю. Far Cry Primal. А гэта якая часціна? Асобная нейкая? А, першая. Не, першая не будзе. Пятая па ліку? Ну, наступная будзе, так. Мы яе пачнем, мабыць, нават на гэтым тыдні на бягучым. Паглядзім яшчэ. Ой, курва, вось чаму так? Соніка вылезла. У нас зброі нема. У мяне толькі вось гэтая лухта. 60 набояў у пісталеце. Не, і Far Cry 5 і Far Cry Primal. Я пагляджу. Калі будзе доступ, пройдзем. Я кажу тое, што я знайшоў зараз ужо ў доступе праз Xbox Game Pass. Там дакладна было 6-3, другую не памятаю дакладна. Так, падымайся. Толстосракавы ты наш. Ну, давай. Дзіўна, таму што не называўся 5, таму што зараз Far Cry 5 ёсць у Xbox Game Pass. Мы ж не будзем, правда, з пісталетам праходзіць апошні эпізод. Так. Actual advice. Gates through the wall will be locked. Find a key, Danny. Like some kind of key-finding panther. Suerte. А гэта мы на выспе той, якая далёка ад агульнага вострава гэтага вялікага, правда? Мяркую, што няма сэнсу тут. Чакайце, а недзе тут жа ж была. Ці ўжо няма. Нічога з гэтым фейсам не зрабіць, шкада.
Небагато тут што даследаваць можна. Так, я выбачаюся, мне трэба зачыніць в акошка. Што, павяртаемся? Вольна. Так. Гэтым кідаем, закрываем. Гатова. Тут мы ёсць. Закрыю. Всё. Бачу, я на месцы. І ўсе на месцы. Показав. Товар смачный. Так. Попили водицы. Ай-яй-яй-яй-яй. Что ж ты будешь робить? Погляди на это. Б. Хай оно лежит. Так, лежит. Ці варта нам ісці ў такім надвор'і? Не хочацца. Зноў паўтараюся, што гэта будзе цяжка. Цяжка простое, што ў нас... Так, у нас, дарэчы, да. О. Здоровый идёт. Идёт. Помощь. Али. Ніяк. Ну што, браць ліха, расці туды. А запалку вытрачаць. Вот. Запалку вытрачаць не хочацца, каб паходнік сабе запаліць, спакойна весці да пячоры. Ды паляваць. Іншаму у нас собрата няма, што нам сядзець букі мяць сабе. Бо нам трэба і рэйшы знайсці. І бункер знайсці. А нам не спрошвае гэтае жыццё. А не... Там не той, што ты направо было карацей. І ні халеры інфаркт доходзіць. Так. Стартысці ўжо. Вугалля нема. Тут ще ёсць галінак. Зараз берем ПТЦ. Так, точно. Так, в таким выпадку что? Рельеф? Рельеф там говно. Бач, мать. Та ти шо? Та ти серйозно? Ти погляди на гэта. Треба було ранее так зробити. Треба було так зробити. Come on, little fire. Не. Ладно, хай там 6 у нас є походу. Тут головне зараз капає ветру не було. То есть что такое? Так, нам ще треба буде... Дайте що? Я так зараз зроблю, возьму ось гэтай галінки, ми зараз палим вогнище гарбатку. Так, нечто звуком нібито включається от голосу. Та холера, ти що, серйозно знову? Та холера, ти що, серйозно знову? Та холера, ти що, серйозно знову? Так, так, приїхали знову він, да? Зараз.
Так, я сподіваюся, мені добре зараз чувати. І на трансляції поглядіть. На трансляції. Усё. Все поправилися. Ну, гэта він, да. Вибачаюся, гэта вже другий раз за сьогодні. Так, зараз бахнем гарбатки, яно нам шипшиновий. Яно нам троху возьме. Come on, little fire. Палево, только не в уголю. Разместить гэтае. Зготуем вось гэтае. Разместить вось гэтае. Так. І пакуль оно готуецца, мы зараз сабе збяром. Лекса, дзякуй велічэзны. Ці добра так паеў. Зайздрасць. Так, усё, больш не будзе. Адзін. Так, бункер у нас на гэтым баку мапы знаходзіцца, значыцца, паўтаруся, нам трэба ўсіх драпежнікаў, якія нам трапяцца на нашым шляху, забіць. Зараз, менавіта зараз, пакуль мы не дайшлі да пячоры. Так, тут рыша, глядзіце. У нас з сабой, дарэчы, яшчэ скура ляжыць аленья, то бок мы можам боты адрамантаваць. І, адпаведна, у пячоры нас чакае скура пумы. Каб каптур наш аднавіць. Ветер. Ой, толькі не ветер. Мне вельмі патрэбны мой паходнік. Ну, а ветер, вядома, задзьмуў так, што... Прывітанне. Так, достаем наш лук. И позираем во все боки. Позираем во все боки, бо нам треба берегчися. Тут у нас буде і пума, і медведь, а походника у нас нема. Дякуючи тільки доброму надвор'ю, ми можемо розпалити вогнище за неким гэтым, слухайте. Ну, за слупом, за древом, за каменчиком. Але треба тиснуться до скали ближей. Ой-ой-ой. Ну,
Тое, што было Соніка, гэта выдатна, тое, што яно не прытрымалася ані каліва. Нічога добрага. Дзяўчына ўжо падмерзла. Так, ну что, территория медведя. Мы уже наблизились. Так, волка бачу. Dry if I don't warm up soon. І ён нас таксама пашоў. This pack is getting kind of heavy. Трэба асцярожным быць. Ну давай. Вось ідзем. Не патрапіў. Тут рэйша. Рэйша мне патрэбная. А чаму я прысеў? Праз тое, што падалося, магчыма. Але нібы пачуў пыхценне мядзведзя. I'm not sure I can carry much more. Так, вибачаюся, хвилин. Так, пайшлі далей. Ще один. Ваўкі дакладна аднавіліся ўсе. Ідзе з правага боку ён. Ты паглядзі, урвіска якая, ну. Ну рельеф просто лайно. Блять, не могу, толькі пацэліў, ён уніз пайшоў. Капец нейкі. Так, блядь, два ваўкі. І гэтая ўжо раве на мяне. Пума. Ой, холера ясная, так. Гэта не медведь, гэта сын. Не-не-не. Тут усё по-іншаму.
Давай, дзяўчына клубатая, ну... Курвіска, як заўсёды гэты вецер у твар проста. Не магу. Алень, добра. Як далёка адна скотка. Яна тут, калі што. Шкада, што праз гэтае надвор'е нам прыйдзецца чакаць, калі ветру не будзе. Так, ну мядзведзя не сустрэлі. Як нашае мяса з душком. Затое сустрэлі 2 ваўкоў. Бок, адпаведна, ведаем, што ўсе ваўкі ёсць, пума ёсць, мядзведзь 100% павінен быць. Добра, занеслі. Так, інструмент ёсць. Come on, little fire. Come on. Гэта мы схаваем. Так. У нас яшчэ была адна рэйша. Гатуем. Так, вугаль. Всё добра. Як у нас тут? 17%. Галоўнае толькі, каб гэты новы лук ён не знік адсюль. А, блин. Давай воды 2 літра. Размещаем, выпиваем, обновляем себе. Так, все, обновили лучше. Витамин С уровень. Так, каптор сюда. Давай мы тебе адрамантуем, колькі ты хочаш на ремонт. Гадзіна 2:40. Ого. Ого, а чаму так шмат? Чаму так шмат? Так, хадзі сюды, гэта ў нас все добра, паходнікі я ўзяў, не? Мабыць, не. Так, 24. Так, это все доброе, походники. Так, 5 с собой достатково.
Ведаеце, каб гэтую пачвару выцягнуць сюды, каб вось тут паставіць было можна вогнішча і сюды прывабіць. Але тут уже ветер моцны. Мяу. Тридцать 9 хвилин. Так. Давай сходим, поем, съедим там кавалок мяса. О, тут, до речі. О! Стішела. Так, нам потрібно зараз тільки галинки. Галинок есть 3. Так, до закипання. Так, і у нас, до речі, є у кишені ще вуголь. Ну что, ты не дозволишь полевать? И она не идет тут, но просто вось не был в очи глядеть. Можна тоді ще палку. І зараз я візьму кавалок м'яса в руку, каб її привабить. Справа олень. Олень. Там роги з'явилися. Ну давай, малая, отойди. Курва. Ветер задьмул. Ветер задьмул нам вогнищем. Так. Скидай. Ну что, згасло все, правда ж? Ж немагчыма, каб яно не згасла. Бляха. Та заенчылі гэтыя галіны валяцца тут. Курва. А што калі
Ось бліжэй да пячоры. Усё ж таки яна сюды падбягае. Можа яна бліжэй падбяжыць. Там, дзе вецер не сягае да вогнішча, якое распаліць. Ось нібы вецер добры. Нібы ўсё складаецца, але ж не. Ну гэта шэльма яна, ну акурат перад носам жа ж. І вецер тут, бачыце, то спрацоўвае, то не спрацоўвае вогнішча распаліць. Вось як да гэтага ставіцца. Давай поставім ще гарбатки. Раз такая справа. Ти як, чуєш мене, ні? Яна ж так добра зараз буркнула на мяне. Яна не вось тут унізе над пагоркам гэтым стаіць. Правда ж? Было такое адчуванне. Ну давай, хутчэй на мяне выбегай. Рельеф, рельеф. Гэта я просто правераю, што яшчэ ёсць у мяне час, што гэты вецер не задзьмула. Так, а ў гэты бок, бляха, цяжэй ісці, бо вецер дзьмуе. Ты набліжаешся да мяне ці як? Аллера ясная, но... Ну где ты? Нават не вы. Нават не вы. Здзекуюцца, па факце. Ага, з'явілася. Паглядзі на яе. Ачуняла недзе. Вау! Гаўняшка. Так, што па вадзе у нас тут? 25 хвілін. Ну, вяу-вяу. Ты ж не падыдзеш бліжэй, правда ж?
Хадзім, наробім сабе з паходнікаў галінак. Собака шалёная. Шесть хвилинок. Что мы можем ще скинуть? Давай гэтае. Гэтае. Ножовка хай будзе. Паходнікі хай будуць. Распілуем, калі што, ножом якім-небудзь. Так. 31 пакуль што. Соль. Так. Да і ўсё. Так, добра. Ось дзе нашипіць, халера я ведаю. Come on, little fire. Нейкі снег ці што гэта? Come on, little fire. Ой, толькі не кажы, завіруха зараз пачнецца. Ну. Ближей, ближей. О, дякую Богу. Так. Добре, штось пролетіло мимо. Раптом, коли пролетіло, то я не бачу. Так. Так. 17 стрел, добре, ми всі подобрали. Треба ісці кластися спать, відпочивати.
Няма часу на паляванне медведя. Та і надвор'е псуецца. Так, справа у нас 2 ваўкі было, злева таксама 2 ваўкі. Все, ходим. Так, ну што мы тут будзем па сутнасці рабіць зараз тады? 23. ХП у нас памяншаецца, праз тое, што мы не выспаныя. У нас на чырвоным, але пакуль што не крытычна, правда ж? Так. І завіруха пачалася. Што можа быць лепш? Ой, выбачаюся, яны збегаюць, калі не патрапіў, у ваўкоў так. Бо яны пужлівыя дастаткова. Так, гадзіна 46. Это значит, яшчэ 2 літра мы поставим. Давай так, поспим. А то у нас усё на чырвоным. Так уже лепш. Як у нас, до речі, з гэтым? 13. Выдатна. Мы ще заб'ем з гэтага лука і павінны забіць і ваўка. І будь каго. Так. Есть магчымасць выйсці на паляванне? Не. Это малаверагодна. Вот таким выпадку давай мы зробім наступнае. Зараз ще вось гэтае зберам, паглядзім, што там можна скінуць. І трэба каптурык свой аднавіць. 8, цудоўна. Давай сюды, каптурык, дзеянне. Стоп. Так, трусіная скура. Трэба гэта, дарэчы, вынесці адсюль бярозку. 1 хвіліна. Усё. Давай ремонтаваць. Добра. 100%. Як мы пачуваемся?
Так, так. Ці мы паспім 7 гадзінак? Рано прыйдзецца скіпаць ноч. Бо у паўночнай зяні на мядзведзя я не пайду. Мы яго не ўпалюем. Так. Можна пайсці мяса з'есці. Тым больш, што ў нас. Так. Так, шыкоўна я зрабіў. Зараз трэба знайсці яшчэ гэты. Хаця б вогнішча ці штосьці падобнае. Да холера тебе верну. Так. Не, уже на вобмацак нічого не знайсці. Гэта ты сам зацішыўся, ці налады мікро так змяніліся. Так, зноўку, што з мікро не тое? Чакай. Зноўку, што з мікро не тое? Не, ўсё тое. Усё тое, усё працуе. Это мы заблизко уже до выйсти. Так, это затишок. Не могу знайсці свой спальник. Ох, дякую, Ралев, за рейд. Усім рейдерам вітаначки щире. Это можа камусьці падасться смешным, але мы не можам сваёю сракою намацаць, дзе спальнік ляжыць. Во, ліхтар ёсць. А вось, нарэшце, пасвятлела, і ў нас ёсць магчымасць адпачыць. Так. Вітанкі усім шаноўным вітаначкі. Цірт, Ралев, Курбай, усіх рады бачыць. Так. Мы калі што сёння строім доўга, зранку і да самага вечара. Так што, давай пачакаем. І потым лягаем спаць. Цемра, сябра моладзі? Ага, толькі калі ты не самотны. Один чалавек на ўвесь востраў. Колькі мы яшчэ будзем? 9 разоў трэба. Вітанкі, а канец у гульні ёсць? Ёсць. Твоя смерць. Не твоя Лепус, а персонажа смерць. Толькі так. Так.
Выпиваем. І у нас застаецца 8 ще ператрываць. Правда? Так. Боже, на колькі хп мы згубілі падчас гэтай вось паразітаў і палова стомленасці. Гэта жудасна. Гэта жудасна. Так, давай рамантаваць сабе боты. Ноч прайшла, а у нас 99% стало. Непрыемна. 73, 1,8, а яны 2,5, падаецца, даюць. Давай ремонтуемся. Мы толькі што ўпалявалі пуму у мінулы дзень. У нас задача зараз медведя упаляваць. І 2 ваўкоў. Як у нас там? То бок мазахістаў гульня... Для мазахістаў гульня бясконцая. Ну, так. І ты, дарэчы, правільна адзначыў, што ёсць гульцы, якія нагулялі ў гэтую гульню там па 1500-2. О, які добры гук і яго адсутнасць па сутнасці. Так, ці мы можам ісці ў паляванне? Ці надвор'е там добрае, цёплае, ці не? Ёсць асобны яшчэ у нас рэжым пакуты, называецца. І вось там сапраўды для задротаў, як ты кажаш, для мазахістаў. Там усё вельмі цяжка. Так, а так нельга скончыць, выжываеш чыста па календару, так. Ну, ёсць, выбачаюся. Гэта малы проста за спінаю сядзіць. Крацей, тут ёсць задачы. Мы іх, дарэчы, ж выконваем. Вось яны тут усе. Так, гэта ўжо другі пакет, назовем яго так. Вось, і потым будзе яшчэ пахаванае эха і апошні гарызонт. Вось, па іх ідзеш. Але ж, калі яны скончваюцца, там у цябе ёсць магчымасць па сутнасці толькі на паляпшэнне стасункаў з гандляром, а далей выконваць задачу ў стым, вось, і атрымліваць дасягнення, ачыўкі рэдкія і пантавацца потым перад усімі гэтым. Зразумела? Як мы сябе пачуваем? Мінус 12. Хірова мы сябе пачуваем. Так, справа у нас засталося 2 ваўка. Так, давай збіраць усё. Трэба ўсё жывое тут наўкола пазнішчаць. Апроч аленяў. Так, утульную цябе лофт трэба адзначыць. У пячоры я стараўся. Вельмі стараўся. Слухай, алень, а давай я цябе туды пхну? Ты пабяжыш, мабыць, там нейкага ваўка на сябе заагрыш. І ўсе будуць задаволеныя. Так, тэмпература пайшла ўніз, ужо палова. Ну, куды пабег? Ты не туды пабег. Там ваўкоў няма, там пума была. Бяжы. Так, я думала, гэта гук у гульне. Шмал медведь падкраўся са спіны. Так, дарэчы, можна ўпаляваць, таму што мы... Так.
Это что такое? Олень. Стой. Gotta warm up somehow. Угу. Тому что, бачите, мы уже схолоднели. Зараз заберем себе стрелку гэтую. Ось, і скинем усі гэтыя дровы, якія знайшлі. Карацей, наша мета знайсці зараз, калі надвор'е нам дазволіць, ваўкаў 4 і 1 мядзведзя. Усіх забіць. Так, Варшава малая столица. Буду там болевать, веселиться, буду у футры своим красоваться на санках. Кататься. Добрый вершик, мне подобается. Так, вибачаюся, я все ж таки малого виправлю со своего покою. Все, у яго есть свой покой, хай там сядзіць. Калі не можа себе паводзіць ціха. Так, так нікога народному не крануў. Не, ну можа я і пачуў народна, што це знаёмае, таму што але ж не кожнае ж слово ты і песню вось так узгадаеш, як яна рифмуется. Так. Так, где дровы, где дровы? Дров нема. Давай тут покинем. Так. Давай, поспим годинку. Будзе нам тепленько. На себе гэтую стаміну адновім. Гэта песня «Мой паляўнічы» з народнага альбома для прапраўлечання якраз пад гульню. Тое, што пад гульню, гэта сапраўды якраз, акурат так. Так, гэтыя вантробы трэба скінуць. Так, усё, адзін. Так, я бачу Соніка. Ага, толькі гэта нейкая бледная Соніка, мабыць, яно не распаліць мне вогнішча. Зараз паспрабуем. Не-не-не-не-не. Ну, блакітнае ўсё, слухайце, то можна распаліцца. Так, добра, о, бачыце, ляжыць пачвара. Адная. Драпежная. Я адсюль пайду налево, таму што мы пойдзем шляхом, які больш-менш нам забяспечыць падыход да мядзведзя, калі мы яго раптам сустрэнем. Што мне не падабаецца, дык гэта мелодыя, якая зараз тут гучыць, ну занадта ўжо напружаная, помата падохла. Магло б быць і палепш. Так, а што там у нас? Кромкачы лётаюць. Я ж... Так. Выбачаюся.
Так, усё. Так, першыя радкі былі у «Палю ты мне златую ваверку, палю ты мне срэбную лисицу, я пашу шукоўную футра, а прану и поеду в столицу». Так, ходим. Это одни тут лётают, это мы забили оленя, а там кто? А там, мабуть, олень ще один. Так. А, гэта олень, якога забіла пума. Усё. То бок мы яго не залутаем, бо ён пусты абсалютна, ім нават скуры не будзе на тым алене. Вось тут быў воўк заўсёды. Нема. Так. Але ж ён і не вые. Ён не рэснуўся ў гэтай лакацыі. Там пячора ці трос, я ўжо не памятаю. Так, ходзім. Так, ведаеце што? Вось так зраблю. Бо мне паходнік патрэбны. Пакуль ёсць магчымасць, пакуль сонейка высока, то лепш вось так зрабіць. Оу, я. Так. Давай 2. Оставим гарбатку. Давай шипшиновую. Аллера. Вось гэта лайновыя паходнікі. Так, ну што, шукаем гэтага шэрага. Тут яго няма, мабыць, ён там. Так, арыгана танчыць. Але тут хутчэй на нас палюе мядзведзь. Ну, не кажы. Усё ж такі мы бадзёрая моцная павінны пабачыць. Адзінае, што тут складана, гэта рэльеф на гэтай лакацыі, чаму так цяжка на ёй змагацца супраць мядзведзя. Бо тут бачыш пагорак за пагоркам. Ён просто з-за пагорка ён не рыкае, і ты яго не чуеш. Ну, калі ён уже перад твоім носам, то ўсё, гамон. Трымайся як мага, мацней. Але па пысе ты атрымаеш дакладна. Ще один раздзерты. Тут галоўнае зараз нам, каб вецер нічога не сапсаваў. Бо калі такое на дворы захаваецца, мы зможам прабадзяцца даволі доўга. Так, гэты воўк ён вые, але даволі далёка. Мабыць, вось з гэтага лесу невялічкага.
Гэты лес у нас праз шчыліну. Так, Мішаня, ти де? О, гэта наш мінуле. Вогнище наше мінуле, якое трапило у шорці на ютубі. Нідзе ніхто не храбусціць, не рычыць, нічога. Wonder if I can drop any of this gear. Калі з'явіцца, то вось тут. Ён адсюль пойдзе з гэтай пячоры. Так, тым не меней. Так, ужо хутка павернемся, будзем лягаць спаць да ночы. Так, давай яшчэ тут праверым, бо тут мы сустракалі ваўка. Мы яго не забівалі, але ж куды ён падзеўся? Так, ветер распачынаецца. Як нам час просто не фартануў, правда? Мы вяртаемся. Бо акурат такі ветер задзьмуў нам паходнік, і гэты на нас кінуўся. This pack is getting kind of heavy. Так. Вот такое. Калі раптам сёння ўвечары мядзведь адновіцца, но гэта будзе... Это будзе весела. Сраку раздзярэ як проста. Не дай бог, як кажуць. Ну, вядома, што ўначы мы калі палезем на яго, то толькі ў выпадку, калі паўночнае ззянне будзе. Але вось так, інфармацыя для развагі ўжо маецца. Так, давай скінем дровы. Магчыма, сходзім аленя залутаем, якога мы забілі, скоро хаця б здымем з яго.
О, тут клёну ляжыць яшчэ. Трэба будзе забраць. Вантробаў хапае. Нават скура ёсць аленя. Так, як мы адчуваемся? Не вельмі добра. Моцна дзьмуем, моцна. Ён жа ж, я пра мядзведзя зараз разважаю, не мог нас задоджыць вось тут, на гэтай частцы мапы, каля пячоры. Я спадзяюся на гэта. Так, 21 хвілінка, давай. Так, добренько. Падабаецца. Што ў нас па часе? Амаль што ноч. Я мяркую, мы зараз зробім сабе вогнішча тут. З дапамогай лінзы. Але гарыць яно будзе ў нас у пячоры. Так, сюды. Так, выдатна. Выглядае на тое, што ўсё атрымаецца. Я спадзяюся, што ўсё ж такі мядзведзь не рэсніца. І калі ўвечары будзе у нас, уначы будзе паўночнае ззянне, то мы гэты бункер нарэшце знойдзем. Come on, little fire. Так. Сціхло ўсё. І пры гэтым надвор'е было добрае. Давай паглядзім. Ну, яно выглядае нібы як шанец на ззянне. Адзін пакіну сабе ўсё ж такі. Так. Будзе лепш. Ужо вечар. Яшчэ гадзінкі 4 прыйдзе ноч.
Так, соненько села, лечим. Спать мы больше не можем, але тем не менш. Зараз тут по господарам краху. Так, чекаем. Ще рано. Ну, тое, што вецер гэта нядобра. Так, 11:43. Давай ще. Ну, так доволі шмат води у нас. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Тільки зараз бере ті вовки, яких ми покинули у живих. І нам не сапсували нічого. Jedzie tam. Недзе бліжэй да ўваходу, я гляджу. Мне падавалася, ён тут павінен быць.
Так, я спадзяюся, ты не на гару мне прапануеш паўзці. Так, ну і дзе той намёт? Вось ён. Нарэшце. Нарэшце знайшлі яго. Тры стрымы, калі што. А ў мяне нічога няма, дарэчы. Ліхтара не ўзяў. Так, што тут? Ну, гэта не тое, што мне патрэбна зараз. Так, скрыні. Некі тут правады. Session 14, Project Medical Officer interviewing Patient 7. Return to the first instance. What did you see? It was at the beach. Just pictures in my head, feelings. One of those beaches where the sand goes way down to the water, no drop off. I remember a gray day and dark water, no wind, no waves. I was alone, looking around a lot. I didn't understand what was happening. What do you think when you're that little? Always wondered why it was that day, that trip, that stuck with me. Focus on the ending, the final frame. They lost me. Just a little kid. Гэта не зусім зразумелыя ўспаміны. Такі, ведаеце, троху блытаюць. Так, патрэбная хвілінка, выбачаюся.
Працягваем. Так. У шафе для зброі ніякай зброі. Хто б мог подумаць? Так. Так. Что на столе? Узгадок не маем. Узгадок не маем. Так, пойдем налево. Тут у кутах. Куты пустые. Так, некая метла стоит. Ведро. Рушник. Не-не-не-не-не-не. Мне только воду забирай отсюль. Больше ничего не треба. В этой скрині нічого. Кордони так само нічого. У вас справоздача лежить. Вже бачу. Тут пустий кут. Ну так, я б сказав, бідненько, коли щиро. Ми ще дома до кінця не дійшли, але вже виглядає, що зовсім нема нічого. Там часом буває дюжа. Так, подаруночок у вигляді кукурузи. І так само рушничок. Більш нічого нема. Ну все, давай справоздачу і до хати. The island hasn't been making our lives any easier. Hauling loads from the coast to the inland bases has been slow and costly. And people are starting to notice our operation around the airfield and mine. It's getting harder to stay under the radar. But the character of the locals, both here and far inland, seems in our favor. There aren't any helping hands. Outsiders get ignored and then forgotten. And we play the part. Ну і все. Калі вы падыгрываеце, то чаму не? Так і павінна быць, а як яно іначай будзе? Давай паглядзім, што ў нас далей па задачах. Use the repair transmitter network to search for second airfield for signs of additional bunkers. Так, нам трэба будзе ісці на аэродром, і бункер, мне падаецца, я ведаю, дзе там. Хаця не. Гэта зянне проста мара эпілептыка. Ну, тут слухайце, нават гэта ёсць, але не працуе. Свідравальны станок, варштат. Так, мы сагрэтыя, пабеглі. Зараз у пячоры нашую, дзе мы былі. На усялякі выпадак лук у рукі. І пабеглі. Жукоза, вітаначкі. Лайк за мову. А хз, ты не ведаеш, што гэта за гульня, ці што? Жукоза. Калі ты не ведаеш гэту гульню, як яна табе ў рэкамендацыі патрапіла? Ну што, можна паглядзець, як прыгожа. Толькі мне больш падабаецца, калі зелёна-сінія, а не чырвоная. Так, наш мядзведь-эпілептык. Сумняюся. Дарэчы, мядзведь так і не з'явіўся, вось гэта цікава. Ці я памылюся, калі лічыў, што пума аднаўляецца праз месяц? Ці то што? Але выглядае на тое, мядзведзя няма, мы яго не сустрэлі. Вядома, яшчэ нічога не згублена, ён нам можа сустрэцца, пакуль мы тут бадзяемся, але плюс-мінус
бяспечна ўсё абышлося. Я б нават сказаў, вось гэты паход у ціхую рэчку зараз, ён увогуле з 2 мінулых, ён самы паспяховы не толькі праз тое, што нам удалося знайсці бункер, а і праз тое, што увогуле паляванне лёгка далося. Вось, і ўсё астатняе вельмі проста пайшло. Цьфу-цьфу-цьфу. І я шмат Белсат глядзеў і разумею, плюс польскі разумееш. То ты, мабыць, пасля Белсату, тыпу, беларуская мова па тэгу цябе б накіравала на маё відэа, зразумела. Так, усё спакойна. У любым выпадку, калі ёсць жаданне па серфсе, па канале, паглядзі, якія гульні я стрымлю. Можа, будзеш калі-нікалі заходзіць. Наш медведь Динамо. Не, Рыгана, тут... Давай я тебе так паспрабую. Усё ж у гэтай гульні, вось гэтыя разлікі усялякія па сваіх вандроўках, па выжываннях і гэтак далей, яны ж базуюцца на ведах аб механіках. І тут важна разумець, якія апдейты рабілі распрацоўнікі пасля таго, як патчы рабілі. Вось мінулы патч, ён быў амаль што 2 тыдні таму. Ці то ў суботу, ці то ў пятніцу, я ўжо не ўзгадаю зараз. Але факт той, што калі мы ў панядзелак гулялі, акурат такі было гэтае абнаўленне. І праз гэтыя у нас з'явілася пума. Другі раз. Там розніца паміж 2 пумамі была у нас 2 гульнявых дня. Завірухамі ці завіруха. Віталькова, не пачынай, бо гэта шарманка, яна як заядае. У мяне, дарэчы, яна калісьці грала ў галаве 2 дні запар. Гэта было шыкоўна. Вось. Так, можна лягаць. 4 гадзінкі спакойна паспім. Так, а яны апошнюю сюжэтку выпусцілі? Не, Рыгана, я б зрабіў уже відэа, ты што? Я б пра гэта ўжо трубіў бы як трубаш натуральны. Ужо б усе ведалі, мае гледачы, што ёсць. Так, мы зноўку... У нас можа быць... Есці хочаш? Пачакай ужо. Рэйшу. О, добра. Добра, давай рэйшу прыгатуем. Так, і шыпшына. Усё гэтае нам трэба. Так, вакол не людзей, не машын. Так. Не машын, не людзей там усё ж такі. Давай пачакаем 2 гадзінкі, каб пасвятлела, каб мы знайшлі назад свой спальнік і не бадзяліся наўкола яго. Хо-хо-хо-хо. Завіруха пачалася. Хто там паклікаў завіруху мне, га? Ты бачыш, што ты нарабіла, Рыгана? Дык, карацей, да чаго я схіляўся, калі казаў пра механікі. Калектыўная завіруха, ага. Так, так. Забіраем. Гэта мы таксама забяром. Пасуду забралі. Гэта з сабой. Цвікадзёр. Цвікадзёр, дзе ты? Добра, сотка. Раз, 2. Так. Потым што мы яшчэ вынесем адсюль? Гэта хай стаіць тут. І мы яшчэ сюды пакладзем. Вось гэтае. У мяне яшчэ ёсць вось гэтае. Так. А яно тут застаецца. Так. Скорым. Мабыць, я ў Мілтон лепш зацягну.
Вось гэта ўсё. Хай гэтае тут застаецца. Можа, толькі мы зараз сабе адрамантуем шубу мядзвежую. Высушаная, высушаная, не высушаная. Як мы там адчуваемся? Плюс 6 килограммов. Ну, шмат. Так, давай сюди. 69. Ремонт. О, глядзіце. Глядзіце, як шыкоўна ўсё складаецца. Куды ты падымай? Дзеўчына. Усё, мы сыходзім. Нам трэба ісці на аэрадром. І ціхай сапаю мы і пойдзем. На выйсці зараз ще захамячым кавалачак мяса. Як яно смачна есці. Так, ну, гэта мы вып'ем потым кубачак. Адзем. Так, гэтыя скуры мы нясем у Мілтон. Мы нясем у Мілтон. Так, трэба зараз падумаць. Ну, дойдзем да пячэры, там пагляджу, як мы на аэрадром пойдзем. Аэрадром даволі бяспечная мапа, даволі неблагая. Вось там пасля яе павінна быць яшчэ зона забруджання. Вось там будзе цяжкавата. З аэрадромом усё павінна быць ок. Это и горы завируха, моя завируха. Ни в пятном, ни в машине людей. Завируха. Бля, пачалося. Пачалося. Ужо залезла ў галаву і не сыходзіць, ага. Смешна ёй. А мне з гэтым жыць. Сёння, дарэчы, троху снегу было. О, бля, што ў нас было? Каб вы толькі ведалі. Я сёння выйшаў, каб набыць сабе хлеба. Ну, тоставага, бо мой малы любіць менавіта тосты смажаныя ў такой, ну, адпаведнай прыладзе. Вось, не тостары, калі што. Бутербродніца ці неяк так яна завецца. Вось, і мы, карацей, я выйшаў, каб набыць гэты хлеб яму, каб зрабіць яму гэтыя бутерброды. І па дома магазин не працаваў, ну, думаю, пайду кудысьці далей, а галаледзіца была, боже ж мой, я, бляха, як карова быў, натуральна на возеры там замерзлым. Вось, і да наступнай крамы трэба было ісці прыблізна паўгадзіны. І я думаў, я быў упэўнены, што яна працуе, але паўгадзіну ў адзін бок, яна, курва, таксама не працуе. То бок толькі заўтра. Палякі 2 дні. Вафельніца, не, там нема ў мяне гэтых вось штуковін гэтыя, якія для вафель. Мне там толькі для бутербродаў, больш нічого. Ну, такая прашпільная штука. Вузканакіраванага карыстання. Вось, але галалёду было, бля, як цяжка. Я нават потым пайшоў не па сцежцы для шпацыру, а просто наўпрост па асфальце, па дарозе. Туды і абратна. Гадзінку, карацей, прашпацыраваў, а 8 ранку.
Так, вось пытанне ў мяне толькі, я вось думаю, галаву ламаю, дзе пакінуць гэтыя скуры ўсе. Мабыць, я зацягну іх на ферму. Дзе ім яшчэ быць? Я не думаю, што ў сядзібе варта іх пакідаць. Што такое? А, яна стамілася, яна ўжо спаць хоча. Бляха, я забыўся, нам же ж трэба лекі было выпіць. Так, 7. Добра. Халера. А каб не узгадаў, згубілі б адзін дзень. Нас і так хп тае. Ты тут мяне не праціснеш, правда? Так, мы тут спаўзалі. Придется сюды, на дрэва. Возьму лук у руки. Стоп, не гэты. Вось гэты. Бо тут быў волк. Ён ад нас збег. І трэба чакаць, што ён недзе тут і з'явіцца. Так. Святкі на ўвесь тыдзень. Ну, яны 3 дні, карацей, святкуюць. Яны як пачалі 24-го, таксама быў выходны ў іх. І ўсё, і па сутнасці толькі заўтра выйдуць на працу, нават крамы. І шчыра кажучы, вось калі ў іх нядзеля толькі не гандлёвая, я неяк прызвычаюся, мне нават гэта падабацца стала. Сапраўды, гэта, ну, незручна, праўда, гэта нязручна. Але, бляха-муха, гэта кайфова у тым сэнсе, што усе адпачываюць у нядзелю і не ведаю, як гэта правільна і карэктна паведаміць, але прыемна, што, напрыклад, алкашы не маюць магчымасці набыць сабе будь-калі алкашку. Мне падаецца, гэта класна. І такія ўсе цвярозыя, бодрыя у нядзелю. Так, зразумела, чаму дзед гуляе ў гэтую гульню. Спаць кладзіся, лекі пей, Але ж ты гаўняк вырве. Каб цябе ліха. Угледзеў сэнс. Гэта ж маё паўсёднае жыццё, так? То бок, пі лекі, хавайся ў цяпле і выжывай кожны дзень. Так, ну мы сюды павернемся, калі што, на гэтую лакацыю, каб замалёўкі рабіць усё роўна. Мы тут набадзяемся яшчэ, ажно рыгаць будзем ва ўсе бакі, ванітаваць. У госці можна, так і робяць. У гэтым і сэнс, то бок глядзі, у палякі што зрабілі. Людзі, якія рэлігійныя, яны, вядома, што з раніцы ідуць у касцёл, потым сустракаюцца, вельмі часта бачу, як такія сталага веку людзі разыходзяцца і разыходзяцца такімі групоўкамі па 3, па 4 нават сям'і, то бок парамі. Размаўляюць нешта, кудысьці ідуць, да кагосьці ў госці, які крацей, ну, прышпільна. І што вельмі цікава, ходзяць да не толькі старыя ў касцёл, ды і ў царкву, дарэчы. Тут тое самае ў іх неяк так з рэлігійнасцю гэта вельмі ўсё добра. Вось, яны і ў царкву ходзяць сем'ямі, то бок і малыя часам бываюць. Вось, і дарослыя, і майго веку. Ну, карацей. Яно, ведаеце, яно так
хаця б звонку, але падобна на нармалёвае добрае жыццё. Спакойнае, вясёлае такое. Вось, гэта моцна адрознівае ад Беларусі, напрыклад. Але, не, калі не ў дэталі ўжо ўваходзіць, то ўсё роўна гэта прыемна. Ёсць свае прыемнасці і на тым баку маецца на ўвазе ў Беларусі, і тут у Польшчы таксама. Усё, хаваемся. Всё, пакінулі. Так, нам трэба зараз ісці. Та паспееш ты ўжо кінуць усё з сябе. Няшчасная дзеўка. Так, у нас ёсць тут дровы, дарэчы, якія мы з сабой цягаем? Нема. Зато ёсць во, гэтыя. Нахер гэтыя. Так, вось гэта яшчэ можна скінуць. Але давай лепш гэта зацягнем у сядзібу. Ці на ферму, неважна. Так, кішкі, навошта я з сабой столькі кішак цягну? Лепш было там у пячэру пакінуць, дзе мы былі. Так, перад выйсцем яшчэ ляжам адпачнем, бо стомленасці ў нас багата. Слухайце, па трасах гэтых лазіць мы не зможам. Ніякіх трасоў. Так, это азначае, што... Ну, там, дзякуй Богу, у Мілтане там гэты двухузроўневы трос, то бок і там пячора, там адпачнем. Пакуль у нас гэтая хвароба пройдзе. Трэба яшчэ паглядзець, колькі разоў нам трэба папіць антыбіётык. Каб з гэтых чарвякоў з сябе павыводзіць. Так, зараз ужо будзем лягаць. Так, глядзім. 7 разоў. 7 разоў. Колькі у нас ёсць? 3 кубачкі і 4 тут. Выдатна. То бок 7 ёсць. Давай. Ну. О. П'ем. То у нас там пастомле... Ага, сярэдзіна дня. Давай вось так. 3 гадзінкі. Все, ходим. Тут колькі прайшло 2 дні. Та ты шо, ты паглядзі на гэтае надвор'е. Ну, няхай тут ляжыць гэтае мяса. Бо у нас там да халеры яшчэ было мяса гэтага. Ты паглядзі толькі на гэта. І як цёпла нам, слухайце. Нам нават паходнік не патрэбны зараз. Пач, моренно. Так, мне падаецца, мы адсюль усё забралі, правда ж? Ці не?
можна, дарэчы, скінуць будзе, падаецца, Carry much more. вось гэтыя рэчы, бо тут да халеры іх так. У нас пакуль што ўсё няблага з гэтым. О, 6 штук шмыраць. Так. Дарэчы, і гэтае можна. Каб рабіць гэтыя лукі. Так, ну а скоро я ўжо зацягну туды. На ферму, хутчэй за ўсё. Так. Чакай, а дзе ліхтар? Вось ён. Ліхтар, ліхтар, ліхтар. Бо у нас паліва ёсць, трэба цябе заправіць. Шыкоўна. Так, у вас засцерагальнікі, правады. Это ўсё скінуць таксама трэба. Так. Па сутнасці ўсё. 3. Хадзім. Стоп. Там у нас аптека была ж, правда? Можна ж скінуць, у нас ёсць вось гэтае і вось гэтае. Стоп. У нас тут 2. Гэтае паверні. Будзе 6. Ай, падабаецца, калі вось такое адбываецца. Галоўна, каб без ветру. Так, для паразумення. Мы зараз на Мілтоні. Мы зараз пройдзем у самотную багну і адсюль пойдзем на чыгунку. А там ужо будзе рукой падаць да аэрадрому. Праз цясніну. Там усё блізка. Пума не рычыць на мяне? Это чаму? Пойду на двор, пошукаю вашу завіруху. Нема там нічога, я не ведаю, як у вас. У нас-то ўвогуле учора было мінус 11 раніцаю, потым мінус 10 увесь дзень, а сёння 0. І ўсё. Вось і ўсё шчасце каляднае. І снегу ніякага не было. Як я ўжо казаў, толькі лёд. Зараз плюс 2. Да. Вось гэта зіма. Прыгожа аблокі летуць. Так, ветер падымаецца. Навошта ты падымаешся? Я цябе не клікаў. Мабыць, мы у сядзібу да і не пойдзем. Я гэтае... Усё роўна скуры ўсё астатняе пацягну туды. А тут я толькі кавалак мяса з'ем, ды пайду.
Хаця, з іншага боку, я вось не памятаю, ці ёсць там у нас мяса нейкае. Так, раз, два, три, 4, 5. На усялякі выпадак. Калі там не апынецца ежы. Вода там была, я памятаю, што ваду я пару. Шикоўная бляха надвор'е для спацыру. Хоць ты пераходзь праз усю лакацыю за адзін мах. Так, цяжкавата. Ветер. Так, не забыцца яшчэ, што нам трэба запарыць рэйшу 4 разы. Каб было 4 кубкі. Падалося, што воўкі ідуць на мяне. Але калі што злева, воўкі-то павінны быць ужо. Слухайце, знікла пума адсюль. Куды? Пытанне. Яна правела ўжо, калі што. Ну, ўсё зменіцца надвор'е. А вот тут есть. Добре. Ну, ще 5 принес. Добре, там мы оленя лутали, я памятаю, давно. Так. Вантробы, олень, добре. Так, давай у куфар. Бярозку. Хутчэй за ўсё я лепш заберу її з собою. Так. Ось так. Это с собой потягнем. Так. Все, лишнего ничего, правда? 2.15. Як у нас з вагою? Так, мы на троса не скочым, калі у нас будзе надвага. Трэба паглядзець, колькі у нас зараз агулам вагі. 39. Ага, то бок калі мы... Ага, у нас палова. Не. Нават калі мы адпачнем цалкам, магчыма, што мы не зможам па тросе лезці.
Бо у нас вельмі кепска ўсё з адпачынкам. Ну, трэба ноч тут ужо трымацца. Я іншай магчымасці пакуль не бачу. Так, раз, два. Не, гэта пакінем. Пойдем, значыцца, распалім вогнішча, запарым сабе рэйшу. Яшчэ гэты кавалак прыгатую мяса. Come on, little fire. Come on. Come on, come on. Так, перспектыва 7 дзён яшчэ тут знаходзіцца, мне не падабаецца, каб мы адпачылі на 100%. Бо за 7 дзён мы пройдзем столькі шляху. Гульнявых 7 дзён маецца на ўвазе. Так, гэта згасае. Сюды давай. У нас там была, чакай, во, на патэльню. Мясо сюда. Так, готовим рейшу. Рейша, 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 рейша. И рейша. Так, 4. Все? Давай. Ну, в любом выпадку можно закинуть воды на парус, покуль мы тут будем чакать раніцы. Одна. Давай. Усё. Значит, собери воду. Так, глядзім. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. На всялякі выпадак. І нам трэба 7 доз яшчэ атрымаць. Все? Толькі одна шыпшына? Чаму? Толькі што ж, ага, вот 3. Гэта для вітаміна С. Слухайце. Ну, шыпшыну прыйдзецца рэгулярна нам піць, каб аднаўляць вітамін С сабе в организме. Wonder if I can drop any of this gear. Чому я готоваць натисну? Так, уже амаль вечер. Хутка пойдем спать. Питная. Угу. На расплавление до закипания. Да, 32 выкипания. Ага. Давай ще. Сколько тут? 1,5.
Не забудь яшчэ кацялок з сабой взяць. Палова гадзіны. 22 хвіліны. Так, 3 хвілінки. I need to find a place to rest. Так. Ну і давай ще. Ага, полову літра. Поклали собі у кишеню. Апошнє. Эхолокація. Дзівчині зараз просто тяжко. 18 литров на себе тягнуло. Так, ну тут нема чого пакувати вітровники. I am not going to be able to carry this load for much longer. Куда ты поденешься? Давай 15-ку. Скинем просто. Так, готово, готово, готово. Давай спать. 7 гадзін не атрымаецца, але колькі нам дазволіць наша стомленасць. Так. Холера, бляха, больш за палову ўжо. Скалі з'ела. Так. Ну что, амаль што раніца. Як там у нас? Так, гэта выпіваем. Добра, 6 разоў засталося. Так. Значыцца, гэта з'елі. Гэта выпілі. Зараз дакладна выспімся як сабакі. І сыходзім адсюль. Я не спадзяюся на тое, што надвор'е дазволіць. Ёсць, ёсць. О, тым больш, што ў нас і стаміны. Ну, у сэнсе вагі. Дастаткова, каб спакойна прайсці. Давай, ходим. Так, сытые, напитые. Мусім ісці. Ну, нас ужо чакае ваўчына там. Ты глядзі, як он пачуў. Пры гэтым у нас нічога няма ў кішэні. Курва. Стрэйфіцца, як заўсёды. То ўлева, то ўправа бяжыць ён.
давай, малая. Нам трэба яшчэ да тваёй стомленасці на трос залезці. Было б выдатна яшчэ дайсці туды, да пячоры. Это было б, безумоўна, бяспечна вельмі. Не пазяхнулася ёй. Перашкодзілі. Так, тут цёпла, вось тут цёпла. Так, давай так, 4. Так. Штосьці яна мне пужае гэтымі сваімі енкамі пад тое, што мы леглі спаць. Так, усё. Мы больш-менш у бяспецы. Тыя ваўкі нас не павінныя пачуць. Тут мы яшчэ павінны знайсці крыху кары бярозавай. А кары нема? Тут нема, там нема. Тут олень павінен быў быць, правда? Так, олень. Мы тут што, нядаўна былі па гэтых памерках па гульні? Цікава. Так. Трусы, давайте вы уперед. Уперед, хлопцы, давайте. Оттягивайте увагу на себе. Калі раптам будуць драпежнікі наперадзе. Кыш. Так, вось ваўчына. Там 2 оленя бачу. Один другі воўк, ага. Ну, я павінен праскочыць, мне так падаецца. Есть адчуванне, чаму зараз у мяне так гэты воўк пачуў. Гэта простое, што ў нас паразіты. Ну і тыпу, магчыма, па логіцы гульні. Дзеўчына хварэе з гэтымі паразітамі і смердзіць, адпаведна. Уже там без падрабязнасцяў, але ж можа там недзе пярдзіць, смердзіць, карацей. Вось такое есть адчуванне, бо занадта далёка. Волк гэты мяне пабачыў.
Добре, што мядзведзі не было, добра. Ідзем. Давай мы вось так зробім, калі ўжо не атрымаецца захаваць, то не атрымаецца, але ж ж такі паспрабуем сабе паходніку рукі ўзяць, каб данесці да печэры. Come on, little fire. Пакідаем Мілтон. Нядобра. Даволі такі моцны вецер. Ну, тым не менш, калі мы выцягнем, то можам ще раз распаліцца. Так, а гэтая краіна патрэбная. І рэйша патрэбная. Я вось зараз думаю, ці патрэбна нам гэтая пячора? Мы ж можам і тут уніз пайсці. Так, узялі. Так, а вось у вас ёсць язь? Чакай, які касіў канюшыну, як поўнае імя гэтага яся? Якое поўнае імя у яські? Так. Цікавае пытанне. Таму што я ніколі нават пра гэтае не думаў. Калісьці я такое пытанне задаваў наконт Юзіка, і ведаю, што Юзік гэта па-расейску Іосіф. Бо Юзік пайшло хутчэй ад польскага Йозаф. А язь... Слухайце, а нібы выглядае такім чынам, што надвор'е то нам спрыяе ажно дайсці да разбуранай чыгункі. То бок у нас, вядома, стомленасці багата, але ж мы можам вытрываць гэты шлях. О, ляжыць. Слухайце, ну на рэсурсы не вельмі шмат. Штосьці так сквапненька атрымалася ў гульні. 6-я гара. Або яшчэ 2. Так, тут галіна, там факел.
Думаю, зараз ісці ажно туды праз тое, што надвор'е спрыяе. Калі яшчэ такое надвор'е мы сабе вычапім, каб зрабіць гэты пераход, халера яго ведае. Ну ўсё, гульня рэабілітавалася. Насыпала нам кары, як мае быць. Так, сюды. Адзін. Так, мы ж былі на разбуранай чыгунцы, то бок там будуць нейкія запасы ежы, вады і гэтак далей. Чаму б не пайсці? А яны што тут, чакай? Яны ж наверсе не могуць быць. Яны ж унізе заўсёды. Так, у нас ночь уже. Не, я не пойду. Ходим у печеры. То я думаю, что у нас изменился колер неба. Цікаво, колькі ў нас стомленасці застанецца напрыканцы гэтага паразітарнага эпізода. ВРВ усе падарункі набытыя на Новы год? Купляў падарункі. Можна усе выходныя чыліць. Замаўляў ці кудысьці ездзіў, набываў. Замаўляў, добра. Так, ходім уніз. Я ўсё думаю. Там была ежа у нас, ці не была нейкай. Трэба паглядзець, схадзіць. Я ўсё роўна на наступны дзень пайду адсюль з гэтага выйсця праз гэты пешы спуск. Відаў, можна і тут без троса, калі казаць, але там таксама неблага. Так. Кішкі ёсць, скура ёсць, ежы няма. Ежы няма. Ну то давай, ходзім. Так, у Акрополь. А, гэта гандлёвы цэнтр у вас там такі, наколькі я памятаю. Сетка. Так, з ежай неяк напружана. Где тут можно разместиться? Каб сапнуть крыху. А, ёб твою, тягну и кинул. Дурень. Так. Так.
Зараз собі напаримо гарбатки. Come on, little fire. Come on. Так, давай 2 літрики. Ось так буде то, що треба. Так, чекай. Отжав сябру Стар Дестройер Дарта Вейдера. Ого, ніхуя собі. Ось гэту патрэбу твоих сяброў. 76 замест 100 евро. Там вельмі ўдала. Это просто невероятно. Як ён, які ён, бляха, сарамлівы, паглядзі, як ёсць. На сябе яму комплімент адвесілі, а ён як ёсць. Што ёсць, то ёсць, ну. Так. Вязь гэта адзін з варыянтаў ад Яна. Карацей, усё гэта тычыцца Ешуа, правда? Гэта шатоль, гэта імя пайшло Ешуа. 35, толькі 2 паходнікі у нас. Это мало. Так, паклалі сабе. Перапрацуем. Перапрацуем. Так, а что там, кто там в РВ? А, магнатэры ў чаце, ну. Калі магнатэры, бляха, сябе неўпэўнена паводзіла, правда? В РВ. Гэта не па-магнацкі. Так, добра, раз... Ну, да холеры. Это апошні. Мы зберем. Все, далей будем тут воду парить. Колькі тут распаўлення яшчэ. Так. Усё. Што мы маем? Ну, гэта мы будем карыстаць зараз. Гэта нам трэба запарыць будзе яшчэ. Шыпшына ёсць у нас? Нейкая. Ніякая шыпшына няма. Так, 40 хвілінак ёсць. Березовая кара, рэйша. Давай, 30 хвілінак. Острэечны дзядзька ввогуле Янук. Ой, цікавае гэтае прозвішча. Так, мне падаецца, што тое добра так аднаўляла. Вітамін С. Ён жа ж у нас у праблеме. Так, ён ж у праблему у нас. Давай, размяшчай. Гатуем бярозу. Так, хоба. Гарбаткі. То можна, да рэчы, ваду не піць. Можна гатаваць гарбату сабе. Спакойна паць яе ў гэтым. Які, бляха, тэрмас. У тэрмасе захоўваць. Чи хопіць цябе? Пять хвилинок. Ну все, мабуть. Так. Где наша пляшка? Один есть, это есть. Ложимся спать.
6 годинок, мабуть. Толькі што праблема зараз гэта з ежаю. Колькі у нас усё засталося ў Мілтане абсалютна. Гэтае багацце. Паўночнае ззянне. Так, то мы можам... разумела. Так. Все равно не шмат. Давай так. Один кубышек того, другий кубышек того. Каб витамин С обновить. Спать мы уже не сможем. Давай чекать. Раз гэтых паразитов. Шмат яно з нас вымагае гэты гарбаты. Это за ноч 3 кубки. Яшчэ у нас не адноўлены вітамін С. Як мы там спачуваемся. Спать. Все, поднялись. Давай, пошли. Только чакай, нам трэба во гэтае выпіць. 5 разоў засталося. Какая пячора, что ты рзешь? Дай вогнище распалить. Так, я памятаю, што на разбору на чыгунцы было мяса. Трэба туды будзе зайсці зараз. Спадзяюся толькі, што вецер не задзьмуем. І мы бяспечна пройдзем. Поднести. Где тут был беспечным? Вниз поход. Так, тут высоко, вось там. Сядзіць чакае, слухайце, пад гэтай пад сцяною. Там, дзе ён еў гэтага корпіка ці каго, можа, я нейкага труса. Учора. І дасюль яшчэ сядзіць тут на гэтым месцы. Сабака. Так, як мы тут, што мы тут?
Няблага. Самае добрае з гэтага ўсяго тое, што вецер сціх. Гэта шыкоўна. Што ты, дзе ты? Алло. Ну давай. Я нават стрэлку не буду вытрачаць на цябе. Зассаў. Так, хутка будзем есці. Нам толькі трэба дайсці да гэтай чыгунцы. Да базы. Там павінна ляжаць медвяжаціна, наколькі я памятаю. Ну, у горшым выпадку ваўчына будзе. Ваўчаціна. Так. Грэйшу мы ўсё ж такі возьмем. Цішэй. Так, слухайце, тут небагата ў сэнсе таго, што невялічкая тэмпература ў нас. Давай-ка мы возьмем сабе гарбаткі распарым. Якас? Я ўпершыню чую такое імя. Так, гэта не... Гэта не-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 не. О, давай вось гэта. Сёння без расейцаў на стрыме? Ну, так, бывае. Я ж не кажу, што яны кожны дзень заходзяць да мяне. Хаця з іншага боку. Вось быў на ютубе чалавек, які заходзіў на расейскай размаўляў. Ну, хто іх ведае, расеец ён ці не? Можа, расеец. Я ж не пытаўся. Could eat anything. Так і шмат беларусаў не ведаюць мову. Маладых ты маеш на ўвазе? Ну, я не згодны з табою, тому што калі хто калісьці дзесьці ўкарыстаўся моваю, нават у школе вывучаючы, гэта нават калі ён кепска ведае, але ж ён ведае мову. Мне падаецца, ты занадта моцна, высока падымаеш гэтую планку, што азначае ведаць мову. Што, чалавек не мае права ведаць кепска мову нейкую, ці што? І мае. Абсалютна. Баба, узыходзь. Давай, давай, давай. Ага, падымайся, падымайся. Размаўляюць вельмі мала. Ну, вядома, што размаўляюць вельмі мала. Гэта
Гэта факт. Толькі 20% размаўляюць штодзённа на беларускай. Так, цуд, што беларусы памятаюць сваю мову за стагоддзі прыцяснення. Так. Арыганна вельмі добра напісала, што гэта вялікі цуд насамрэч. Што рабілася так шмат, каб мова перастала існаваць, што тое, што сёння мы маем, гэта ўжо вялікая каштоўнасць. Ух, як сцішэла добра, ух, прыемненька. Абажаю тут гэтае надвор'е, вось калі так менавіта. Цішыня, снег, паходнік. Што табе яшчэ трэба ў гэтым жыцці, як кажуць. Саграванне скончылася, напісала. Нічога, мы ўжо амаль што дайшлі. Зараз, правда, тут будзе шмат ваўкоў. Там ужо аднаго бачу, не? Нам трэба тут спыніцца, паесці. Вось, магчыма, узяць вады, калі там у нас ёсць. І пайсці далей. Так, ну і вядома, щоб неблага было б паходнікаў нарабіць. Не, гэтага мы будзем лупіць. Бо нам адсюль яшчэ сыходзіць трэба, і сыходзіць трэба бяспечна. Таму трэба было забіваць. Так, Максим Танк. Чакай. Гэта псеўданім. Як завуць аўтара? Лера. Я таких энцыклапедыйных рэчаў не ведаю. Віталь, ты неяк часта пытайся усялякія такія рэчы, у цябе гугла няма, ці што? Выбачайся, можа, жарт кепскі, але... Так, гэта тлушч сапсавала сырое? Сырое? Чакай, у нас тут не было... У нас тут не было ежы? Лера. Come on, little fire. Семнадцать. 16. Так. Значыцца, нам трэба паесці. Там 17 хвілінак недзе. Няўжо мы не пакінулі ні кавалачка ежы тут? Слухайце, і вады няма. Тлушч, толькі тлушч. Кішкі, травы дакладней, так, клён ёсць.
Чекай, запалки отдай. І тут... О, антибіотики є. Вода. То, що треба. Ну, ходім. Зараз посмажем собі, што вам магчыма. Я не ведаю, што гэта, дзеля чаго такое робіцца. Арагана. Ну, гэта не то, можа, што ён правярае, не правярае, але выглядае так, як яно выглядае. Так. Цвілое мяса мядзведзя прыгатаванае 0,3. Але ж павінна быць бяспечна, правда? Гледзячы, што цвілое. Так. Сюды давай. Так. Сярэдзіна дня мы даклыбаем. 2 паходнікі. Давай вось так. Вось так. Я дурень. Я дурень, бо трэба было гарбатку поставить. Угу. З'ядаем. Выпиваем. Как тепло нам было, и идем. Раз. Так, ну нарешті у нас хапіло йому. Так, треба запомнить, на розброєній чагунці нема їжі. Ані каліва, ні трошечки, ні хвостика, нічого. Та, Рейвен, вітанки, могильщик, радий тебе бачить, редкі гості на моїх стромах. Редкі вельми поважаны. Стоп, ти куди? А пер'я збирати хто буде? Так, походник зараз гэты зачепим. Трэба набраць сабе яшчэ галінак, бо я так мяркую, што будзем паліць іх на паходнікі, пакуль мы дойдзем да... Ой, якія там... Там разгалінаванне чыгуначнае, перад тым як ісці на аэрадром. І там можа быць цяжка ў нас. Так, не халера святочны стрым ужо 7 гадзін, а мы сёння да вечара. Ён ж праз гэта і называецца «Адзін вялікі стрым». Я не ведаю, ці я заўтра буду стрыміць так, бо я бачу, што малы мой не вельмі задаволены гэтым. Я яшчэ падумаю, карацей, да заўтра, але я збіраўся 2 дні запар гэта рабіць. 2 вялікіх стрыма, але ж ужо не ўпэўнены. Дзіўна, што я не стаміўся сёння. Мабыць, гэта простое, што ўжо 3-й выходны нейкі, праўда ж? Таму і сіл багата. Так, гэта ўсё добра, тое, што паходнікі мы сустракаем, але мне патрэбныя галінкі. Гэтага дастаткова адной ужо. Так, амаль дайшлі.
Добра, хадзім далей. О, ще 2 галінкі, выдатна. Я ўжо хваляваўся, што адна будзе замала, пакуль мы там налупім гэтых паходнікаў, каб нам хапіла на распальванне. Шукаў на 5, гэта добра. 6, 7. Усё, пакінулі разбітую чыгунку, ідзем далей. О, я памятаю, калісьці гуляў першы раз гэтага гульню у сюжэтку. І тут кавалак сюжэта праходзіць, калі вось тут ідзеш па гэтым вось месцы, па калійных. І нечакана проста я не заўважаў, што калі ідзеш па жалезке, вось, то... Ну, то бок не вось па гэтай паперэчыне, а вось па рэйке непасрэдна. А гульня разлічвае, што гэта ты нібы па пагорку ідзеш па схіле крутому. Вось, я такі шоў секунду-2, яна проста хоба нагу зламала. А ў мяне ні бінта, ні халеры не было. Такое непрыемнае здарэнне. Як справы, дарэчы, магільшчык твае? Якія планы на сёння? Будзеш стрыміць? Ну, дык рэалістычна. Ну, амаль што так. Тыпу яна на гэтых, на абцасах. Пастаянна. Хутка саграванне прайшло. Мінула гадзінка гульнявая. Так, вядома, буду хутка 450 дзён без пропуску. Аж мурэць. 1,5 гады амаль што. Без перапынку. Штодзённых стрымоў. Як цябе ніндзя ўвогуле церпіць? Я не ведаю, ты ёй хоць помнік намалюй нейкі. Каб яна ганарылася гэтым подзвігам. Што яна цябе ўжо 450 дзён кожны вечар губляе. На некаторы час. Так, дык я не ладжу стрымы па 7 гадзін. Ну, я ведаю, што ты не ладзіш, я не пра гэтае. Што вечар таксама прападаеш жа ж. Знікаеш усё ж такі ў віртуал. А ўвагі-то хочацца. Ой, я памятаю, мы калі апошні раз тут былі, тут медведь божах на гэты. Волк. З нашай стрэлкай знік. Памятаеце такое? А ў нас ще будзе тады дэфіцыт моцны па гэтых стрэлах. Каб яго халера. Так, ужо звыкла, нават удзельнічае трохі. Ну, я памятаю, што на гэтым тыдні мы з тобой неяк там у чаце размаўлялі, дык віталіся нават. А што такое? Ужо не баішся? Усё, давай, хутчэй. Вау. Это у нас вогнішча там было. То хадзім. Я памятаю, що тут, пакуль мы яго шукалі, змерз, хп згубіў. Ой, я паляву згаў. На чым толькі свет стаіць. То можа вы, я не ведаю, можа вы як-небудзь у пару згуляеце во што-небудзь падобнае. Хутка ж з'явіцца, дарэчы, кааператыў вось у гэтай Long Dark у другой частцы. Можа неяк пагуляць.
павыжываць разам побач. Мне ўвогуле падаецца, калі такое, ну, магчымае, вось, дарэчы, Усяслаў, яго там жонка часам разам з ім таксама стрыміць Каця. А вось, дык, ну, гэта прышпільна, гэта класна, калі разам ёсць агульныя цікавосткі такія. У мяне, на жаль, не так. У мяне, на жаль, Інстаграм супернічае заўсёды, а не гульні. Ну і тут ужо нічога не зробіш з гэтым. Нічога кепскага ў гэтым не бачу, у сэнсе таго, што такія розныя цікавасці па жыцці. Больш абмеркаваць можна, калі ёсць вольны час сам насам, але ўсё ж такі. Часам пагуляць на двух было б добра. Так, чакай, штосьці напісаў, зараз я тут падбяру гэтае. Думаю, ўжо плануеш? Don't starve together. Ой, щось знайоме. Мабуть, штосьці падобне ўжо бачу дзесьці. Don't starve. Хтосьці стрыміў з нашых, не? Было такое? Чакай. Колькі ще 3? О, там на 16% толькі, так. Воу. Воу, гульня, што здарылася? Паглядзіце, як гэта выглядае ганебна. Брыдка. Так, давай вось сюды. Вось так. Зараз мы закідаем сабе крыху. Тут трэба разлупіць нашыя паходнікі, якія кепскай якасці. І нарабіць новых. Так, у гальне. Мне падаецца, за халера у нас галінак. Так, яно у раліфа перыядычна прасоўваецца. Во, штосьці такое, ну. Я не памятаю толькі, ці глядзеў я. Аномалии, кидай болта. Вот про что ты. Это про текстурки. Так, слухайте, штось мне не подобається. Ми вже стомилися на червоне. Так, 34-35. А ми можемо ще закинути? Ми можемо вуголь закинути, і палки у нас додатково. Давай ми ось так зробимо. Годинку поспать. Так. Ну давай. Шкода, у нас нема гэтага гарбаты травяной. Каб адпачыць добра. Две с половой. Давай мы так гарбату возьмем теплую. Шину не. Мабуть, вось гэту. Так. I wonder if I can drop any of this gear. Все, ходим. Oh, rust suit, I'm gonna faint. Тяжковато, кажется, з гэтымі паразитами кишечнымі. Вантробнымі. Псуюць усё гэтае уражанне. Яшчэ ХП адымаюць, карацей, жорстка яны.
Будзем ведаць на будучыню, калі будуць іншыя нашы гульні, захаванні гэтак далей, што кішэчныя, вантробныя гэтыя паразіты, гэта страшна. Так, у нас жа шпалак галінак гэтых хапаем, мне падаецца. Ну і так ледзь ногі гэтыя перастаўляем. This pack is getting kind of heavy. Малы зноўку прыйшоў за салодзенькім. Мы просто на каляды малым падарылі прыблізна, як я казаў, мабыць, ужо 5 кілаграмаў слодачаў. Храбусцяць паціху. Так, я спадзяюся, толькі ў нас там на гэтай не базе там было мяса. Толькі не памятаю, ці мы пакідалі хоць кавалачак сабе на будучыню, ці трэба будзе ўпаляваць кагосьці перед тым, як ісці у гэты, бляха, аэродром. Так. Змена надвор'я. Ну, я спадзяюся, я прайсці паспею. Нам нічога не задзьмуе. Хаця па-іншаму, нават калі і задзьму, нічога страшнага не павінна адбыцца. Ай, чакай яшчэ. Ты яшчэ не галодная. З надвор'ем пашанцавала вельмі моцна. Мы, глядзіце, ідзем ужо... Колькі мы ідзем? Ну, літаральна мы ідзем пасля ціхай рэчкі другі дзень. І як добра ідзем, бачыце, па якім надвор'і. Паходнік не задзьмула ніводнага разу. Усё добра, драпежнікаў няшмат на нашым шляху сустрэлася. Я вось толькі хвалююся за гэты стан вантробнай хваробы. Бо у нас ужо гэтая чырвоная стужка, яна палезла, бачыце, злева ўнізе. Як далёка. Яшчэ ў нас наперадзе 4 дні, як найменей.
Так, 4 ще засталося. Ну, нам їх повинно хапіти. Приблизно 3, наколькі я пам'ятаю тут адлегласці. Ці ми можемо їсти древи? Ні, не можемо. Так, усе, переход. І тут ветер. Ну, ён нам задзьмує зараз, походник наш. Так і ёсць. Неяк ён там з правага боку дзьмуе праз гэтыя скалы. Так, тут локація безпечная, без драпежников. Там повинно бути все добре. Кажа, заплюшчыць бы вочы. Усё, стамілася ў гаўно проста. Ну мы ўжо амаль што дайшлі, там нас чакае наш прытулак. Дзе мы адпачнем. І есці хоча, і спаць хоча. Усё хоча. Так, а я памятаю, что у нас были тут проблемы простое, что оленяў не было. Я бегал, шукаў, і нічога не было такого. Так, на озере злева нема. На озере злева нема. Угу. Ни оленя, ни труса. Так, а справа?
starving. Та чакай ужо, амаль дайшлі. Давай у цяпло хутчэй. І ніякай жывёлы не было. Гэта вельмі кепска. А ежа ёсць? Будь якая. Starting to feel numb. Нема. The sun is setting. Gonna get a lot colder soon. Вода ёсць, галіны ёсць. 14 рагозу только я маю. Воу-воу-воу-воу-воу. Это мы уже давно спустошили. Так, кольки у нас тут 5. Дай-ка колесочка. Мабуть, легче спать. 4. Пакуль што 4. Дзе гэтая медычная? У нас 6 кубачкаў і... Усё. А, антыбіётыкі мы бралі з сабой. Так. Угу. Это з намі гандляр спрабуе паразмаўляць. Уначы я піць не буду. Так. I've never been so hungry in my life. Гэта нам на дзень нават не хопіць. Таму што 11 гэта 1300 прыблізна. Што ты хочаш, калі ты тут равеш? Bargain or bail, friend. I ain't got all day. Ну, тыпу скончыць ці гандляваць, не? Okay then. Давай рушніка зберу хаця б. Так. Гэта надвор'е акурат такі пад аэрадром. Каб мы маглі там. Там мы, калі што на аэрадроме зойдзем, больш-менш бяспечна нам будзе. Адзінае, што... Так, па дарозе будуць трусы. 2 разы трапляцца, наколькі я памятаю. Але даволі далёка адсюль. Мы іх можам прыгатаваць. Але ісці зараз... Мабыць, небо занадта халадно. Тут жа ж гэтыя мапы надта халодная, праўда? Мінус 6? Гэта лічыцца не надта халодным. Ну то хадзем. Нам усё роўно тут нічога не свеціць. Нам трэба ежа. А аленяў тут не было. Угу. Каб тут у нашай аленяў паляваць, каб ён рэснуўся, то было б добра. Але ж аленя нема. Аленя нема. А на аэродроме хаця б ёсць тыя самыя трусы і драпежнікі.
Адзінае, што вось падчас паўночнага ззення нам бы драпежнікаў не сустракаць, але ж яно як пойдзем. Яны ўсё роўна там будуць недзе ўнізе, наколькі я памятаю, тут наверсе іх няма. Трэба было застацца на разбронай чыгунцы насамрэч. Пастаяць, крыху папаляваць, пазбіраць. Там і алені былі. Тут цяжэй. Тут значна цяжэй. Anything right now. I wonder if I can drop any of this gear. Тут, звичайно, були труси. Зараз нема, ось бачите вогнішча? Гэта мы собі гатавалі іх у мінулий раз. А зараз нема. Тільки нам тут ще йти до печери гати. Альбо до печери, альбо до вагончика. Що тут лепш не ведаю. Треба ховатися.
Вось, мабыць, тут. Не тут. Ось халера, мы прайшлі. Мабыць, гэтая пячора. Можа, я памыляюся. Так, ну, мабыць, прайшоў я гэты паварот на пячору. Нам прахадзім як ёсць. Так. Давай з'їмо. Зараз буде температура у нас ніжей за потрібною. Так, зяние стихаем. А, вот тут пещера, так далеко. Так, пришли в теплую зону. Добро. Так, попить. Я вось думаю себе на конт ежить и хопить в этого. Повинно хопить. Ось так. Угу. Что там ранится? Так, ну лучше что ранится. Питание только у тем. Угу, давай. Як адчуваем себе? О, холера. Две траціны хваробою. Яшчэ 4 дні трэба неяк ператрываць. Там будзе зараз вельмі халадно, нам трэба дабегчы толькі да вагончыка. Тут усё роўна ніякай ежы не было. Яшчэ па сутнасці ноч. Але магчыма, што будзе зараз пагода, бо аблок няма. Няхай сабе і вецер, але можна будзе распаліць вогнішча і ўзяць паходнік у рукі. Які світанак ружовы. Так, нам будзе больш-менш добра, калі мы дойдзем да непасрэдна аэрадрому, да будынку.
Вітаночки, олдскул, вітаночки. Рада бачить. Looks like I made it through another night. Як твой дзень сёння? Нешта ты позна зайшоў, звычайна раней заходзіш. Я ж сёння зранку стрымеў. Ці ты толькі вызваліўся, ці ў цябе праца была, што было такое? Цікава паслухаць. Так, ну мы да вагончыкаў... Там вагончыкі наперадзе, ці што? Не падобна, бо на вагончыкі, я памятаю, там іншы быў рэльеф. Ось так. Come on, little fire. Come on. Perfect. Пачакай. А ты пачакай, а я табе дадам крыху. Что у нас есть попить? Давай. Кстати, 5 гэтых засталося, ўжо няма ежы ніякай. Нам трэба будзе палутаць гэтую мапу на пачатку. Не надта лепш, ўсё ж таки лепш. Трэба будзе пазнаходзіць усе рагозы, ўсё што толькі можна, па будынках пахадзіць, там што я памятаю былі гелікоптэры, самалёты, ўсё гэтае, будынкі. Так, дарэчы, піца з жабкі смачная, што пісец. Мабыць, це проста добрая жабка пад бокам, бо мне не падабаецца, я заўсёды купляю ў чылі піца, там смачнейшая. Гэта такая мясцовая, нібы сетка. Сетка з двух гэтых, як чакаеце, піцерый, о. Не кухня ж называецца, правда? Так, усё. Вось дрэвы пайшлі. Давай-ка сюды, можа там рагоз будзе. Трус ёсць. Трусик збег. Так, тут галоўнае зараз данесці. Гэтага труса. І гэты факел. Паходнік наш. Да нашай базы, так. Ну, калі ваўчына нам сустрэнецца, таксама будзе няблага, бо мы яго шмякнем. І у нас будзе 3 кілаграмы мяса. Так, а ты паглядзеў дыскорд? Не, я ж не браў перапынку. ВРВ, пачакай, пакуль стрым скончу. Я потым пагляджу.
Так, а бочка нейкая ёсць у нас тут. Распаліць. По вугалю до холера. А бочки нема. Давай. Так. Зараз поставим воду сабе, пакуль будем гэтага за труса лутаць. Come on, little fire. Так, не вугаль. Вода паўлітрыкі. Так, сюды таксама. Ага. 2 літрыкі. Все, схаваліся. Эх. Я не струсали, так не поглядел в Discord. Так, а у нас здараецца. Прабач, не краўдуй уже. О, 800 грамм. Гэта несур'ёзна. Так, там паўгадзіны. Павінная быць. Так, до закипання 4 засталося. Это ничто. Jesus, it's cold. 22 хвилины. Надеюсь сюда. I said, oh, come on, baby, turn the lights off. I say, ooh, ooh. Come on, baby, turn the lights off. Подається там так було. I'm not sure I can carry much more. Так, ну ми ж повинні скинути спочатку гэтые сюди. Потім вантробу достанем. Спочатку їжа. Аккуратно паўгадзінкі. Так, што у нас тут? 29, 34, добра. Падыходзіць. «28, не, гэта занадта. Давай ножом. Так, і нам трэба адсюль сыходзіць туды. Бліжэй да... Так, может тут нічога не пакінулі, правда? Бо ежы тут няма, а ежа нам патрэбная больш за ўсё. Так, як там нашыя справы? «12 хвилин». Давай березовую. Давай ще березовую. I wonder if I can drop any of this here. Так, і все. Сколько у меня? 5. На то ходим. Так. Там ще один трус бігає.
Электросы не цікавяць, імі не насыцішся. Гледзячы на тое, што вецер дзьмуе такі больш-менш моцны, але мы трымаемся. Ён недастаткова моцны, каб задзьмуць нам паходнік. Трэба было, дарэчы, там сабраць вугаль, які валяецца. Гэтае валяецца каля машыны там. Так, першаснае пытанне ежа. З вадою, наколькі я памятаю, больш-менш усё ясна там было. А вось з ежаю усё не вельмі. Вялікая мапа. Вельмі вялікая мапа тут. Тут цяжкавата з гэтым. Так, заўтра стрыміш? Так, у любом выпадку я буду стрыміць, я толькі пакуль не вырашыў, ці то зранку да абеду, ці то зноўку на ўвесь дзень. Пакуль схіляюся, што да абеду толькі. Там паглядзім. Дарэчы, калі ты можаш, давай заўтра зранку да абеду з табой у Ghost Recon. Чаму б і не? Як ты там з часам? Сябруеш, не сябруеш? Што ў цябе? Ну тады давай прыблізна о 10 спішамся. О 10, 10:30 як спішамся, так і назначым час. А якім пачнем. Добра? Сябруеш? Што маеш на ўвазе сябруеш? Так, по маім часе, о 10. Ну, я просто звычайна сплю до 8. Потым пакуль там сняданак, усе гэтыя справы, там малога. Вось, пакарміць і ўсё такое. Расчухацца, як звычайна я кажу. З часам сябрую. А, вось на што. Можа, сціхнеш ужо, вятрыска. Да, я дайду да захавання, так бы мовіць, да баскі той, де мне трэба на паляванне ісці, шукаць сабе здабычу. Я вось, хоць забій, я не памятаю, дзе тут бункер, вось гэты, які мне зараз патрабуецца знайсці. Дзякуй Богу, яго можна знаходзіць падчас туману на гэтай мапе, але ж і тут, мне падаецца, 2 ці 3 мядзведзя і 2 пумы, альбо 3 пумы ажно, каб толькі не патрапіць у іхную пастку. Так, а навошта нам цябе забіваць? Не пра тое. Не пра тое, зусім не пра тое. Так, ідзем. Пакуль што няблага. Неба яснае, добрае. Ага, снег нейкі пайшоў. Ну, не хачу, не хачу. Ежы нема. Не трэба паляваць.
Слухайте, хаця б ваўка прыцягнуць бліжэй да базы аэрадрома. Ужо б штосьці было. Ужо дзень бы прытрымаліся б. Адказваючы на твоё пытанне, так, дзернуў глінтвейнчыка. То табе зараз цёпла. Я мяркую, што і звонку, і знутры. Ляціць завіруха сюды. І ці паспеем мы упаляваць якога звера ці не? Халера яго ведае. Цяжка дзяўчыне. Нам ще далеко до гэтага аэропорту. Здаецца, там алені былі. Можа, я памыляюся, бо я давно там не быў. У той частцы аэрадрому. Пад гарою. Так, там нешта вые. Так. Anything right about now. Один отсоток. А скуль у нас такі кепскі факел? А, тое, што, мабыць, кінулі на зямлю, яно згасла пад уздзеяннем гэтага. Чакай, я сам... Так. Я самая максімальна глядзеў цябе 60 ці 70 дзён запар. А, стрымаў, мабыць, запар, бо я сам так не стрымлю запар. Каб было 60-70 разоў. Так, нам трэба саграцца неяк. Все, хаваемся. Ну так, стрымаў. Бляха, 3 рагоза толькі. Так, соль ёсць, акумулятор ёсць, вода крыху ёсць. Так, вода крышачку ёсць. А, нават масло бляшанкі нейкія. Так, што у нас тут ще? Тут адзежа тупа. Вядома, што ніякай ежы тут не будзем. Так, мы павернемся сюды, але ж, божухна, я ўсё гэта з сабой цягаю. Толькі адну з сабой. Так, это я мяркую зразумела. Мы ще стомленыя, мы голодныя, і там завіруха пачынаецца ачмараць.
Давай мы выставим воду. Так, у Epic Shame нейкую прывабную гульню раздаюць. Ужо пісалі зранку, як і Disco Elysium. І Ральф праходзіў, зараз займаецца перакладам яе. Яму вельмі спадабалася, гледзячы на тое, што захацеў зрабіць пераклад. Так, мабыць, вось гэта мы таксама тут пакладзем. А, у нас вось там дровы. Так, ну хадзем, паспрабуем паляваць штосьці, не ведаю. Калі дазволіць. Гульня. А нам не трэба anything, нам трэба штосьці канкрэтнае, разумееш, дзяўчына? Так, гэта дровы валяюцца. Я не бачу нікога абсалютна. Ні ваўка, ні аленя. Did I say I hate being cold? Because I really do. Абшар велічэзны і ні халеры няма. Ой, хаця б курпіка якога. Слухай, ну. Damn, I'm freezing. Трэш. Просто нічога няма. Ніводнай жывёлы. Ой, капцы. I'm gonna need to eat soon. Ні труса, ні курпіка. Ці то простое, што на дворе такое кепскае, ці то што? Вось гэта, бляха, пастка. Так. Може рыбалку? Нема. Тут жа ж мы на аэрадроме, якая тут рыбалка. Калі яна ёсць, то яна толькі вось на тым канцы водасховішча. Мы ж каля аэрадрому зараз. Каб не снег, то можна было б ісці вольна. Уніз туды. Там былі ваўкі побач з гэтай вежаю.
Все, апошні рагоз. Так, бля. Капец. І спать треба, і їсти треба. Все нам треба. Так, сапраўды, чаму не будзеш рыбу? А таму што гэта тут не вельмі эфектыўна, тут паляванне эфектыўнейшае. Так, ведаеце што? Ось так зробім. Все ж такі 100 калорый, але яна мае кубачак. Так, зараз мы выйдзем. Ай. Так, я хачу зараз пайсці туды, каля ангараў. Ёсць калідор за гэтых. Як іх завуць? Чакайце. Ну, паміж камнямі. І там рагоз ёсць, хаця б крышачку. Калі ў смерць не акалеем, то павінны. Давай возьмем з сабой на всялякі выпадак. Можа, мы выбежам. Ды ў вагончыках там пераначуем. Каб тут, дзе можна было вагонь распаліць, то я б зараз паспаў гадзінку. Але ж вагонь толькі можна звонку разводзіць. Апошні. Як там? Так, няблага надвор'е. Вельмі добра. Зараз мы наробім паходнікам і ідзем туды ўніз, але шком кашеля тут на змену надвор'я, хутчэй за ўсё. Опять, так. Так, что мы можем выпить? Разместить. Зрабіць. Ха. Нічога. Пойдем. Тут павінная быць пры такім надвор'і павінная з'явіцца ўсё ж такі. Нават калі іх не было праз тыпу завіруху, назовем гэта так. Павінная быць тут 5 ваўкоў бадзяецца. Трохі бульбашча ляжыць падагрэй гарбаты. Ну так, можна было падагрэць гарбаты, але ўжо выпіў. Трэба лузгаць далей. Ось тут, ось на гэтым полі, падаецца, былі ваўкі. Заўсёды. Вось, і там каля камянёў гэтых таксама быў спуск да вады, ну, да рэчкі. Халера, я не бачу ваўкоў. Мы згубім, падаецца, згубім бонус усё ж такі. 5 кілаграмаў. Ні халера няма, ніводнай жывой душы, як кажуць.
Ачмарыць. Ні ваўка, ні халеры. Пипец. Так. Ідзем да будкі, ідзем уніз туды налево. Навряд ці штосьці будзе ў будцы. І у нас хп нема амаль што, ну, яно скрачаецца. А ці мы не былі вось тут? Цікава, чаму не рэснула ніводнай жывёлы. Аднаго труса, другога труса каля гэтага вагончыка. І ўсё на гэтым. Пакуль з жывёлам мы сустрэлі толькі 2 труса. Так, давай пі. Хаця б 100 калорыяў, але будзем. Так, як казаў першы дыктатар НАСА, я заўжды хацеў трапіць дырэктар. Так. Холера, блядь, что это такое? Дирогоз. Дырэктар НАСА, я заўжды хацеў трапіць на Луну, але 4 гады трапляў у Лондон. Мне падаецца, разлік быў няправільны. Да, я такога не памятаю яшчэ, каб усё так кепска было з ежаю на гэтай мапе. Не прыгадваю увогуле. Калі б мы ваўка сустрэлі, то было б цудоўна, ўжо б елі б мяса. Так, менш за палову хп засталася ў нас. І гэтыя 4 рагозіны, якія мы знайшлі, ні да чаго не прывядуць. Апраўданне распрацоўшчыкаў Фау-2. Так, ну гэта ўвогуле. Ні аб чым, тут нават і рагозу няма.
Тяжко тебе. И мне тяжко. Не хочу гублять тебе. Мы далеко зашли. Так, 8. Ну, калі што, мы нават можна паспрабаваць да раніцы дацягнуць. Так, лятуць на змену надвор'я. Так, ще трымаемся. Йоу, дзяўчына. Ось яшчэ сцябліна. Так, усё, хадзім назад, грэцца. Наколькі гэта будзе магчыма. Адпачываць. Нам да раніцы павінна хапіць гэтага ўсяго. Так, раптам нават уначы будзе гэты паўночнае ззянне. О, бачыце, злева хтосьці ёсць? А, гэта трусы ёсць, правда? Вось каля белага гэтага будынку. Нам трэба ісці ўжо піляцца. Хаця б адзін кубачак запарыць сабе гарбаты з бярозы. Капец, просто простое, что ежи нема, а маль подохли. All the ways to die. This is the worst. Тяжко ёй. Так, давай коротим. Что хопить. Так, ходи сюда. Рыша, не. А, у нас нема. Бля. У нас только рыша засталась. Так. Так.
2 засталося. Усё, карацей. У нас вечар, давай лягаць спаць. Як там у нас, дарэчы, 4 яшчэ? Пражыць трэба. Угу. Як на дворі? Never been so hungry in my life. Ага, немагчыма. Нічога, нічога. Так, ось ты пасмяешся, калі ў Discord зайдзеш. Добра, пасмяюся. Нават не сумнявайся. Дзень 82. Так, давай мы перапрацуем гэта ўсё. Вось думаеце, у бягучым стане пайсці паляваць трусаў ці лепш пачакаць, можа, дзень не будзе уначы і пайсці шукаць, а з іншага боку ПП няма, каб уначы бадзяцца. Нам трэба ў дзень толькі бадзяцца. Каб ежы сабе прыгатаваць і ўсё такое, ўжо потым шукаць гэты бункер. Бо нават калі мы пойдзем у бункер, я вось не памятаю, хоць забей, я не памятаю, якім баку. Мапа-то велічэзная. Мапа велічэзная. Просто жудасць якая велічэзная. Так, а пума, карацей, даволі далёка. За возерам там атрымліваецца, птыц, там гелікоптер ці 2 стаіць. Так, ну што, трэба да ранку чакаць, каб выпіць нам зноўку гэты лек на хваробу нашу. Узялі. I'm not sure I can carry much more. 12. 12, як я ўжо сказаў, павінна пратрымацца. Так, і трэба вось гэтае нарабіць рэйшу. Дзе наша? О. I need to find food. Так. Давайте адпачываць да ранку. Ты выканаў сезоннае заданне ў Еўратрак? Не, я не выконаў. Ты гэтае каляднае маеш на ўвазе, мабыць, так? Давай, няма нічога. God, I'd eat anything right about now. Хром. Давай сядзець 2 гадзінкі. Лишь не вытрачае калорыю, калі просто так сядзіць. Can you eat trees? Because I'm gonna eat a tree.
Пачакаем. Выдатна, так. Як там? Трэба легче спаць на 2 гадзінкі. Так. Хапіла гэтага хапіла. Мабыць, не. Мабыць, проста лягаем спаць. Так, Лекса яшчэ не памёр, не. Трымаемся. Трымаемся, трымаемся. Так, давай. Лекі, лекі, ем. Колькі курва засталося? 3 дні засталося. Так, поднимаемся, девушка, поднимаемся. Ага. Так, это мы, коли что, себе запарим. Окей, у нас есть. Я взял 2, так. Коли будет больше. Это заради походников. Может, отрымается, але я памятаю, что были трусы. Выдатно. Ось там, за белым будинком. Угу. Их 2 было. All I can think about is food. Так, ну что такое? Добре ж надвор'е було, навошта його зміняти? О, ну, зрозуміло, яны зниклі. Яны зниклі. Мае трусы зниклі. А я на их различивал. Ось. Так, малый, стой. Стой, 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 стой. Ты что, один, не? Блять, куда он полез? Это что за трус скалолаз? А? Сильвестр Сталлоне, эти что? Так, где мой каменщик? Так, у мяне ў кішэні трус, якой халеры ваўкоў не дзівілася, якія б мяне хацелі загрызці зараз. Так, крыху сагрэемся. Мы ж тут былі ўжо, правда? Хорошая хай будзе каністра з палівам. Мы тут не былі. Труса шкада. Халера, мяне тебе не шкада, табе не шкада. Нішто сабе. Так. Ну, на жаль, яны так паміраюць тут. Не вельмі прыемна. Газіроўка ёсць. Добра. Паміраюць не вельмі прыемна. Вось гэта вырас, а? Рецепт? Не, просто... Некая паперка. Так. Ну, глядзі, то у нас трус ёсць у кішэні, мне падаецца. Зараз мы кагосьці прывабім. А ён ляжыць там у мяне. Пусто ўсё. Так, ложак. Пачакаць.
паспаць гадзінку. Давай паспім. Такі прыемны хлопец патрапіўся ў полачы. У полачы? Ты гэты Fallout 76 гуляеш, ці што? Усе на месцы, 8 гадзін гэта моцна. Ну, мэта мая троху больш, таму мы яшчэ працягваем. Ну, слухайце. Дзе хоць якая жывёла, га? А там, я памятаю, ось дзе тыя каменьчыкі далёкія, Стоп, бачыце аленя? Бо я бачу. Так, я не ведаў, што ты гуляеш у Fallout. Не, калі што, я не гуляю, але агулам так, у сусвет гэты Fallout вельмі падабаецца. Дзіўна, але я за ўсё жыццё не дайшоў да канца ніводную частку. Шмат разоў пачынаў другую, на мой погляд, самая лепшая, не занадта далёка. Гэты алень, я не дабягу да яго. Так, я памятаю, што вось там на гары, вось там, вось акурат такі, куды я гляжу. Так, вось зараз закрываю вежа. Там дом ёсць. Там ёсць дом, і там ёсць... 100% нейкі лут. Там хата Джасці назовецца, падаецца. Кранці, гэтыя жывёлы неяк рысуюцца рандомна тут. А можна вось так, бо я ведаю, што ён зараз дастал іншы лук. Блять. Усё, той лук зламаўся. Чакаем ізноўку. Замерзлі. Давай мы гэта схаваемся пакуль што. Тут валізы ўсе даследаваныя, праўда? Ой, я памятаю, нейкі лайфхак ёсць з валізамі, чакай. Узяць. Колькі яна важыць у мяне гэтая валіза? Знішчана ўсё. Зразумела. Там было 10%, правда? Ну, не пашанцавала нам. Тое, што лук у нас зламаўся на 10%. Што зробіш ужо? Так. Каністр ёсць. Сюды ходим, мы тебе зараз тут пакінем усё, што мы там знайшлі лішняе. Так. Паліва що было, правда, вау? Ось так. Так, ты уже 8 гадзін жывеш, а ён толькі пачаў жыць. Лекса, што ты кажаш, што мы толькі 8 гадзін жывем? Паглядзі толькі на гэтае. Мы тут жывем 144 дні. Раніцаю было 131. Паглядзі, колькі мы жывем.
Гэта 24 стрым па гэтым захаванні. Все облутано. Облутано. Ён праз пару дзён адновіцца. Так, Лекса. Гэта не такая простая гульня, як падаецца. Так, а дзе мы гэты валізу падзелім? Дзе яна ў нас у інвентары? Тут няма. Антыбіётык добра ёсць. Во яна. Ну, 250 грам. І пры гэтым пры ўсім паглядзім. Так. Размясціць. Бяром. Паспрабую зараз зрабіць. Так, гэта ў нас колькі? 1,5 кілаграма, правда? Узяць. А, трэба пакласці ўсё. Ну... Няхай застаецца тут у такім выпадку. Так. Ну, мы крыху сагрэліся. Яна што, паміж лап яму упала, ці што? Каб упаляваць пару трусаў, трэба было стрэліць хераву колькасць разоў. І гэта праз тое, што каменьчык згубіўся. Калера, кожны стрэл мінус 1% да лука. Так, хадзем, зараз будзем лутацца, будзем рабіць сабе вогнішча. Будзем, карацей, жыць на трусах. У каністру пасцал. Фу. Навошта ты так? Чекай, ежа. Так, давай без гэтых. Просто мясо. Так, гэты давай сюда. 13 хвілінак. Мне падаецца, трэба рагозіну адную з'есці. А з іншага боку... Чаму? А, у памяшканні, таму што мы знаходзімся. Ага. Ну, такі гук быў. Я разумею, пра што ты. Не, яна тыпу з заплечніка дастала гэты ліхтар. Дастала потым... Не халера сабе. Не, я не буду. 4 толькі засталося, трэба 22 хвіліны пачакаць. Сюды давай. Трэба з'есці, прыйдзецца з'есці. Інакш мы не дачакаемся. Яна ліхтар заправляла. Вон. Таму такія гукі. З каністры. Ліхтар, які ў мяне ёсць, гэты які з керасіну ці які.
А что тут по коллизиям такое отбывается? Так, 7 хвилинок, каже яна. 28:56. Так, ну давай у такім выпадку збіраць будзем мы ножом усё ж таки. Так, трусы были больше, чем зараз у вогнішча. Но мяса там не шмат. Логіка менавіта пра гэта. Так, як тут у нас паўгадзінкі ёсць. Ось так, выдатна. 12 хвілінак яшчэ. Так, ты вантробы. А потым застануцца у нас толькі скуры. Я вось не ведаю, ці яны патрэбныя мне, ці не патрэбныя. Гэтыя скуры. Так, як у нас надвор'е? Добрае. Толькі 2, зразумела. Ну, давай вугельчик, а то мы гэтыя паходнікі ледзь збіраем кожны раз. Так. Раз такая п'янка, раз у мяне ёсць усе лекі з сабою, і раз у мяне няма ніякай ежы, я мяркую, нам трэба ісці ў гэтую хату Джасці. Не памятаю толькі, сапраўды не памятаю, дзе будзе бункер. Але нам трэба лутацца, нам трэба бадзяцца, шукаць ежу. Паляваць і ўсё такое. Ну што, хадзем? Так, разрабы, відаць, не любяць трусаў? Чаму? Ніхто ж не прымушае на іх паляваць пастаянна. Яны не зусім не шмат каларыйныя. У іх там мяса 500 ці 600 калорый усяго. Ну, такія. Кілаграм з'ясі, але ж гэтага кілаграму хопіць табе на гадзіны 3-4. Пабадзяцца і ўсё на гэтым. Потым зноўку трэба есці яго. Я памятаю, неяк адзін дзень трымаўся на трусах, і атрымалася, што я за дзень з'еў больш за 4 кілаграмы трусінага мяса. Толькі так перажыў. Тую ноч. Так, у засідку пайшлі. Так, рэжуць. Шыі ломяць. Толькі праз гэтае. Частка геймплею. Але з іншага боку, гэта ж перлінка нейкая, правда? Цікавостка ў гульні, калі такое адбываецца. Не проста ты сабе здабычу нейкую ўзяў, вось ты у інвентар паклаў і раптам хоба, замест трусаў у цябе ўжо кавалак мяса. Не, тут табе трэба яшчэ паглядзець і паслухаць на гэтае. Як яно будзе? Не ўсё так проста. Так, ну што, яшчэ пазбіраем рагозу. О, каменьчыкі. Каб не вытрашаць трываласцю лука. Так, яшчэ вон там бегаюць.
Рагозу нема. Алера вас бери. I'm tired. Ось цікаво, засідка ёсць, а жывёл нема. Нестыковка, правда? Ты яшчэ і пустая засідка. Ай ты, халера. Што ты будзеш рабіць? Я зараз змерзну, як малпа тут. Ходім туди. Ось туди наверх не треба. I can't feel my hands. Дастаткова холодно. Вадзяцца тут. Нам бы пазбіраць яшчэ нейкіх рэсурсаў, всялякіх там рэйшы, карэньчыкаў. Ну, кары тут няма, наколькі я памятаю. Можа і ёсць недзе, але я не памятаю дзе. Так, я чую, ўжо котка пачынае равець, яна недзе тут. Недалёка ад хаты Джасці, ось там. Пад той гарой, мабыць. Так, а навошта з факелам ісці ці цёмна? З паходнікам я хожу праз тое, што ён дае плюс 3 градусы па Цельсію. Зын цяплей. Такія ўмовы, што зараз на вуліцы мінус 39. І наша адзежа, яна дае плюс добры да гэтае, але недакладна на ўсе 100% не хапае. Халадно, вельмі халадно тут. Так, о, бачу рагоз. Мусіць быць, я бачу. Курва. Праз тое, што ў мяне раздзяляльнасць Full HD, я зблытаў. Каб было 4К, то было б бачна лепш. А так. Ай, халера, так, ну, хаця б стала цяплей. Цяплей стала. Рэйшу пазбіраць. Можа, ведаеце, так і зраблю зараз. Распалю вогнішча. Трэба рэйшу сабе запарыць хаця б, бо цяплей будзе, калі з гарбаткаю. Зразумела. Добра, калі зразумела. Только не вуголь, а палку давай. Давай. Ем. Ось зараз, бачиш, гарбатку випілі, трохи цеплей стало на некоторий час. Адмоўна гэты бонус ён ёсць агульны, мінус 8 зараз па адчуваннях, але праз тое, што цёплыя гарбаты бахнули, то он не так холодно стало агулам. І у нас рызыка абмаражэння яна зараз не расце. Бо калі нічога не рабіць, пакуль у цябе шкала, гэтая скаля чырвоная, то у цябе ХП адымаецца. Яшчэ нейкае абмаражэнне можаш атрымаць, тыпу пальцы, ног, рук, вушэй ці штосьці падобнае. Нам трэба легче спаць, бо мы стомленыя ўжо на чырвонае. Уключай 4К геймплей, у меня монитор на Full HD. Я не такі заможны, як тебе падаецца. Бадзяемся, бадзяемся.
Ризика сошла. З РБ? Що ти маєш на увазі з РБ? Ти гляді, як він нас боїться. Слухай, малий. А ведаєш, ти мені потрібний вельми. So cold. Бля, баба, ты тупая, просто пиздец. Я лук доставал, а не камень. Okay. This is a shitty way to die. Ah. Oh. Он недзе тут. Ён супакоіўся, затрымаўся. І мне трэба яго заваліць. Блять, ёбаные стрелы. Не та стрела была. Так, усё. Где хата? Джасти. Бо мне треба хиляться. Ось яна. У нас уже нема ХП, абсолютно. Так, ці з-за межі я... де я зараз знаходжуся, за межою. Не у Білорусі. Так, а тут як доставати? Ну, треба лутати його просто. Не, ты не возьмешь это на тяжкое. У нас есть каша. Так. И геликоптер. Ваўняная шапка, гэта добра. Мне трэба захаваць. Ага, вось у нас тут есть комін. Так. Адпаведна. Распальваем. Так, зараз саграемся. Трэба на гадзінку неяк накідаць. Паспаць. Што у нас там? Конец дня, дарэчы, вось пакуль у нас ідзе. Так, вось так. Нам бы залутаць ваўка яго. Ось так, давай. А з іншага боку, навошта? Просто зараз згасім. Сюди. Давай, сон. Так, на амінацыі няма, як ты ваўку кішку дастаеш, а так не было нічога, чакай яшчэ. Тут трэба дачакацца моманту гэтага. Так, значыцца 2 літра.
Сюди, так. Зараз я тобі все покажу. Зараз ми пойдемо до вовка його лутать. Ти все побачиш. Так, година. Так, година 10, значит, ось так. Все, пойдем. Абы не рыгануть? Не рыганешь, не переживай. Все будет добро. Так, тут мы недзе спускались, правда ж? Так, где наши следы? Значит, далее были. Я, калі ты гэту анімацыю пабачыў, гэта я просто стралу забіраў з яго. Бок там такое нібы меню узнікае. Ось так прыблізна будзе. Так, 18 хвілінак. Шыкоўна. This pack is getting kind of heavy. Так, пушч скидаем. Вось і ўсё. Бядацтва. Вось, а в жывоце буркоча. Як тут быць, калі буркоча? Ну... Толькі лутаць. У нас хп нема, трэба аднаўляць хп сваё. Спаць, есці добра. Не бадзяцца абы-дзе. Каб гэта быў алень, то гэта было б лепш. Я б нават у хаце Джасці затрымаўся. Каб добра так адпачыць, але ж гэтага ваўка мне надоўга не хопіць. Это максимум день. Сляды мои, глядзі, у паветры вісяць. Так, гульня на графу бы лепш. Ну, другая частка менавіта пра гэтае. Там менавіта графіку подцягваюць. Так, палку. Все, давай с тобой тут разбираться далей. Нам галоўна зараз прыгатаваць дастаткова вады, дастаткова зараз мяса пасмажыць. У нас ёсць вугаль, таму тут нічога такога чэлленджавага. Крыху прыйдзецца. Што ты, рэч, паказваеш мне чырвонае? А, інсомнія. Вось яно што. Бяссонніца. Бяссонне. Ее другая частка? Не, яшчэ не выйшла. Мы ўсе чакаем на яе. Хто гуляе в гэтую гульню, усе чакаюць. Яна павінна выйсці ў 26-м годзе. У 25-м, дакладней казаць, напрыканцы 24-го. У снежні пад Новы год павінна была выйсці 5-я глава сюжэта першай часціны, але не атрымалася. Так,
Што мы можам зрабіць? У нас няма нічога. Нам трэба будзе напарыць потым. Так, напарым сабе. О, 4. 4 гэта не шмат. Ну давай, вугаль. Колькі палак у нас? 7. Хай будзе 5, добра. Эй, скрыню давай. Руками ломать. Дарэчы. Ці ён у гэтай прасторы, дзе недзе знаходзіцца гэты бункер? Так. Слухайце, дык ён побач. Вы чуеце, як ён працуе? Дык ён побач зусім гэты бункер. Ну давай. Година 40. Але ж у нас і часу нема, слухайце, зараз... Так, усё скончылася, зянне, мы не паспелі. Ці паспеем усё ж таки. Бо мне падалося зараз, калі мы выходзілі з хаты, яно такое рабіла ўжо. Туди. Ну просто вось-вось уже знайдем. Не бачу пакуль што ніякага намёта, нічога такога. О, вось ён. Вось ён. Капец, але ж пашанцавала неяк. Аж мурець. Давай, дзяўчына, адчыняй. Ха-ха-ха. Нечакана. Я не чакаў гэткага. Так, металабрухт. Але ж ён вялікі. Так, можа штосьці яшчэ ёсць? Соль ёсць. Слухайце, а я тут магу палутацца? Што адбываецца?
О боже, ну я уже спужаўся. Так, слухайте, я б пайшоў адсюль. Не. Бо у нас там мясо смажыцца. І калі мы ўжо знайшлі, то, мабыць, ён павінен тут быць. Ну, по майму разуменню. А ваўка мы забілі, то бок для нас тут нічога няма. І мы сюды павернемся наўпрост. Троху пазней. Зараз мне трэба нармалёва паспаць, нармалёва паесць. Потым у ліхтар там больш у нас ёсць. Мы спакойна сабе прыйдзем, адпачыўшы, як мае быць. Так, будзеш тут жыць, не этой горы. Не, ў якім разе. Але просто пашанцавала, тупо на шару. Вітаначкі, Аніта, вітаначкі, рада цябе бачыць. Давно не заходзіла. Мы тут выжываем, бачыш, колькі ў нас ХП. Яшчэ хваробу падхапілі. Карацей, усё цяжка. Што шукаю? Бункер. Ужо знайшлі бункер апошні па задачах, толькі яго трэба даследаваць, вышукваць справаздачы, дакументы ўсе, ну і потым працягнем далей. Так, дарэчы, страно засталося прыблізна хвілін 40. А хаця, бачыце, у нас там 9 гадзін ідзе, то бок давайте до 10 гадзін. Даб'ем стрым і на гэтым будзем скончыць. Спадзяюся, каб мяса наше не спарахнела там. Шкада будзе 2 кілаграмы. Выдатно, так. Давай яшчэ 2 літрыкі. Мы дадамо паліва. На тебе траўніны. 46. Удобно. Папілі. А, чакай, я ж хацеў гэты... Бляха-муха. Я ж хацеў... трохи іншага. Зрабіць сабе хацеў же ж арбаты. Мне трэба. Так, давай тут кинем. Все. І мяса не спарахнела, ўсё добра. 3 кілаграмы мяса і там 2 маленькіх кавалачка у нас засталося. Так. Воду забралі, давай. Можна кашу, а мне патрэбна рэйша. Тут 2 хвіліны. 2 хвіліны, ну давай, у такім выпадку ўсё на гэтым хопіць. Так, лягаем спаць. Шкада, няма бярозавай кары, каб можна было аднавіць лепш ХП сваю падчас спання. Ну, але гэта дробязь ужо. Так, ну, шкада. Шкада, яшчэ 3 дозы, яшчэ 3 дні пратрымацца з гэтай хваробою. Давай так. Чакаем 2 гадзіны. Спім адною. Так, што так?
Сюди. Стоп. Медицина. Сюды. Што за хвароба? Гэта мы былі на ціхай рэчцы. І уначы я згладнеў, а было цёмна вельмі. Я падышоў, каб кавалак мяса з'есці. І замест таго, каб узяць нармалёвы кавалак мяса, я ўзяў сыры. Медвежага мяса, калі што. Гэта я пакінуў сабе. Вось. Ну і адпаведна ў мяне паразіты. Паразіты, ад якіх нам трэба піць антыбіётыкі на працягу 20 дзён. Вось чым мы і займаемся. Засталося 2 дні. І пры гэтым бачыш, як у нас паказнікі. ХП гэтае ніколі не адновіцца. А вось гэтае павінна знікнуць, як толькі сыдзе хвароба. Чуеце? Я лепш заберу мяса з сабой. Няма чаго яму тут заставацца. Так. Зараз сагрэемся. Нам трэба ў бункер даследаваць. I'm not sure I can carry much more. Такая хоба на правую ногу клыбнула, як кобыла. Так, ну ще патрымаемся. При такім надвор'і не надта добра прытрымаемся, але патрымаемся. Мяркую, што нам лепш адсюль з гэтай лакацыі сыходзіць на больш нейкую лагодную, ці неяк так казаць. Ну, каб можна было лепш выжываць, аднаўляць здароўе і ўсё такое. Бо тут будзе цяжкавата нам. Хаця, з іншага боку, некалькі разоў паспаць уначы. Не па 6 гадзін, як зараз, а ўсе 12 і будзе зноўку ўсё ХП. Адзінае толькі, што няма гарбаты бярозавай. У астатнім усё добра. Так, ну і сыходзіць адсюль мне трэба пачакаць, бо хуценька надта нам тэмпература сыходзіць, злятае праз вецер гэты. Так, усё, дзяўчына. Запальваем ліхтар. Ідзем лутаць. Тканіна, стос паперы. А, тут прама. Давай налево спачатку. Лева. Халер, толькі паглядзі на гэта ўсё. Колькі тут усяго. Капец. Так. Не тое. Ёсць такое выпадкова, і бачыш, гэта я, дарэчы, проста у панядзелак, калі прачнуўся на праект свой о 5 гадзіне. Вось, і такая херабора. Проста простой, што быў стомлены як сабака. Вось такі ўчынак і зрабіў. Так, там мы былі. Лева, правда? Значит, сюда идем. Так. Повязка.
Де документи? Entry 17, Project Medical Officer. НН допоможе We have ніяк. attempted various psychological interventions with А, the team Рейша. members. Рейша 20 разів Interviews треба піти. reveal На that протягом the 20 deeper днів. the recall exercise, the greater the distortion. Consolidation failures 20 appear in разів each треба patient, прийняти, no розумієш? matter the subject content. Курс лечення, як So відвити far, these шаленство. have yielded little actionable data. We do, however, hold out hope for a treatment strategy to apply away from their work environment. Proximity to the site of exposure is my last best guess. Behavioral changes are becoming more alarming. I will be including the following transcript excerpt in my summary report to be filed with project leads before team extraction, should it occur. We're almost finished. Please stay calm. Where has your mind settled then? Focus on the last image, please. We just wanted to get out. To burn it all down. Or did we? I had it there, but I lost it again. I can't remember what it was. He said he'd stand with us if something went wrong. What did we do? What did they make us do? They can't get away with this! End recording. Ён його просто... О боже, не спужався. Ён його просто катує, мені подається. Гэтымі пытаннямі, тэстамі. Шал просто не адупляе, што дзеецца наўкола. Так. This stuff will come in handy. Магчыма, паглядзім. Так, шафы са зброяй пустыя. Мяркую, што на іншай складанасці яны поўныя. Whatever happened here, it's not a virus or any known pathogen. At least that's what the doctor tells me. There are no visible injuries, only invisible ones. My symptoms have just started, but they track what the others have gone through. Things are starting to get fuzzy, just like with them. Faces I can't remember. Like an old photo, blurry around the edges. Crumbling. The few men left up here can't be trusted to care for themselves. We've had to lock them in their quarters to keep them from wandering off. We tried going a different way, more psychological. We had a little luck at first, and then it all collapsed again. Rudiger hasn't been back to see us since we took the machine offline. I'm struggling myself, and holding out for the resupply he promised. Will it get here in time? I've changed, somehow. The men, the medical officer, all of us. But not him. Not Rudiger. He'll want the research. It shows some bizarre benefits, even if it's come at a price. Rudiger found what he was looking for. He can keep it. І што ж ён знайшоў? Я не разумею, яны ўсе пакутуюць. Гэта робіць псіхалагічны... О, сігнал Void мы скончылі. Віншую вас, мы зрабілі вялікі этап у гэтай гульні. Карацей, яны ўсе пакутуюць, а Рюдзігер штосьці... Што ён атрымаў, я не разумею. Лепей АБ? А што такое АБ? Хутчэй будзе? Антыбіётыкі? А, ты пра гэта? Не-не-не, у гульні 2 пігулкі антыбіётыка, гэта 1 доза рэйша. Таму тое самае лічы. Так, уставай. Так, тут маленькі пакойчык. Нейкі быў такі прахадны.
Не, не проходным. Соль. Pack is getting too heavy to carry. 10 кілограмів. У нас ще, до речі, лежить мех солі там на аеродромі. А ми тут були чи ні? Мабуть, я був тут, так. Коли перший раз заходив. Так, тут я так само був. Шкарпети. This will come in handy. Шкарпети, нарешті у нас є шкарпети другі. О, аж на душі теплее стало. Отдавай мне всю воду. Мыло не взять? Шкода. Так, это покойчики мы не проверяли. Hope nobody needs this. Балаклава. Балаклава. Треба поглядеть буде. Это треба. Есть некая балаклава, просто имбовая в этой гульне. Так, добре. Так. Нічого немає. Шукать. Добре. Так. Ну, по сутності усьо. Зараз ми вийдемо туди. Так, ну ось бачите, я тут виходжу. Виходимо сюди, вирубаємо ліхтар. Щоб зекономити нам паливом. Так. По вазе 47 килограммов мы зараз на себя тягнем. Так, балаклаву я хотел поглядеть. 1,7. 1,6. Але важить 200 граммов. Ти. Только что я и бачите 5 обороны и так далее. Я на гэтым лепш. Так, не, это я не буду менять. Скоростные пальчатки так само не буду менять. Давай вот так. Не подається, там у нас ще була одна газіровка, ні? Так, ми знаходили. Так, добре. Ми ситі, задоволені, у нас навіть їжа є. Є хлоп'я. Як ми там себе почуваємо? Давай сон. І ми пойдемо зараз на аеродром. Я сподіваюся, що дозволить нам надвор'я. This pack is getting kind of heavy. О, ніби добре. Так, вогнище тільки не розпалить. Что придется крыху ось так повести у напруженной позе. Простое, что нам треба добегчы, и при гэтым не шмат згубіць хп. А падабайкі па трансляцыю Ютуба нешта даюць, калі праглядаеш, даюць. Ну то бок у Ютуба логіка вельмі простая, насамрэч. Там працуе ўсё даволі комплексна. То бок час прагляду уплывае значна больш, чым наяўнасць падабайкі. То бок калі ты больш глядзіш,
то больш рэкамендуецца такім як ты мой контент. Вось так гэта працуе. Пры гэтым пры ўсім паставіць падабайку і проста збегчы з трансляцыі гэта не варыянт, таму што YouTube проста скіпае гэтае дзеянне. То бок час прагляду ён над гэтым, над падабайкаю стаіць па прыярытэце. Ну і адпаведна, калі ёсць відэа, на якое падпісваюцца, вось, то гэта таксама ўплывае на яго распаўсюд, адпаведна, і гэта ўжо мне падаецца. Я не ўпэўнены на 100% гэтай інфармацыі, але падаецца, што гэта над часам прагляда стаіць па прыярытэце. То бок больш падпісваюцца, больш рэкамендацый атрымліваецца. Бляха, якія абшары. Просто пустэльнага віду. Нічога няма, абсалютна. Ні адной жывёлы. Ні дзічыны, ні ваўчыны, нічога. Мабыць, нам туды. Хаця мне чамусьці падаецца, што туды ўсё ж такі. Так, як мы там ужо чвэрць. Ужо чвэрць тэмпературы. Sure getting cold. Згодны, халадно усрацца як. Так, гэта у нас засідка паляўнічая нам туды. Яшчэ даволі далёка. Не-не-не-не, не дзьмуй, не дзьмуй, бо халадно. А на запіс падабайка ўплывае? Я ж кажу, больш уплывае час прагляду. Ну, так, вядома, што любое пазітыўнае дзеянне, яно ўплывае. Хаця б нейкая дробязь, вось. Лічы, што падабайка гэта мінімальнейшае, што можа быць. Па сутнасці яно амаль не ўплывае, але ўсё ж такі нейкі пазітыўны эфект яно мае. Ой, халера, як далёка. Як жа ж мы далёка ад гэтага аэрадрому. Яшчэ гэты туман, каб быць упэўненымі, што мы ідзем у правільны. Вось бачу, вось ён белы стаіць. Мы правільна шлі. Так, бліжэй нам усё ж такі да ангару велічэзнага, так што пойдзем туды. Так, а я нешта адсюль пайшоў, а далей мы што робім? У нас жа ж там яшчэ два пакеты гэтых задач вялікіх. Што там наступнае, куды нам ісці? Мне падаецца, трэба будзе ісці на зону забруджаную, не? Нешта такое узгадваецца. Так, насамрэч праціснуць падабайку бывае цяжэй, чым праглядзець стрым. Ну ты ведаеш, тут уплывае абодва фактары. Я табе проста кажу, як да гэтага ставіцца YouTube.
Але сапраўды бываюць стрымы, якія глядзіш і нешта зусім не хочацца ставіць падабайку. Хаця глядзіш, мусіш глядзець. Усё, дайшлі. I'm not sure I can carry much more. Так, у нас да халеры ежа. Дзякуй Богу, да халеры гэта значыць шмат. Гэта я не аддам. Батончыкі я потым з'ем. У нас толькі 3, я ўбачыў зараз. Рагозу. Это крытычна мала. Так. Мы тут пратрымаемся штосьці ці не? Трэба падумаць. Так, у нас пачалося што? Не пачалося, мне падаецца, што яно. Гэты туман электрычны пачаўся. 2 бульбіны. Так, паліва для ліхтара трэба заправіць ліхтар у такім выпадку. А не, чуеце, пачалося. Запрацавалі, ну. Туман пачаўся. Так, так, я не памятаю, ці можа мне дровы... Не, мабыць, дровы не панясу. Наадварот, так, 2. Гэта мала. Дзе яшчэ? Раз, 2. Так, што ў нас яшчэ ёсць для таго, каб пакінуць штосьці? Металабрухт і тканіна. Давай мы сюди тканіну спіхнем з металабрухтом. 6. Так, 5 павінна хапіць мне. Сюды. Вось гэтае. Так, дзед, мэта 10 гадзін стрыміць. Так, так. Я насамрэч ужо троху стаміўся, але ўжо паглядзеўшы на таймер, падумаў, што пастрымім 10 гадзін ужо. Тут засталося крышачку зусім. Так, соль з сабой. Капелюш. Капелюш. Сюды. Гэта сюды. Гэта мы адрамантуем. Сюды. Так, адзеж давай. Ось так. Зараз мы адрамантуем нам шкарпеты і балаклаву. Тое, што must have. О, дарэчы, мы пойдзем у той прычэп, і там будзе магчымасць нам адрамантаваць яшчэ нашыя пальчаткі. Давай мы все роўно будзем класціся спаць тут. Пытанне толькі ці на ўсю ноч? Вось я не ўпэўнены, ці на ўсю ноч. Але, слухайце, насамрэч, што так, лепш на ўсю ноч і спадзявацца на тое, што ў нас не будзе завірухі. Бо лепш паспаць добра. У нас тут 2 засталося. Паспаць добра, каб адхіляцца крыху хаця б, бо зараз будзе праблема, гэта менавіта нізкая тэмпература. Вось, якая не дазволіць нам нармалёва прахаложвацца. Сюды мы ішлі, у нас праблема была з ежаю. А адсюль будзем сыходзіць, праблема будзе з тэмпературай. Так, бывае, што сядзіш, ставіш падабайку, потым нешта здараецца, ставіш дызлайк, потым знімаеш, глядзіш далей, выненьку сыходзіш, і няма ні лайка, ні дызлайку. Я зразумеў цябе. Ну, гэта ўвогуле нейкі серыял турэцкі атрымліваецца, не? Усё, ўжо малы прыбег, мабыць, ён ужо хоча есці і ўсё такое. Ну, прытрымаемся паўгадзіны. Усе разам.
Так, як мы тут? Вось гэтае тут не патрэбна, а з іншага боку вось гэтыя рэчы, я ўпэўнены, яны спатрэбяцца на забруджанай зоне, бо там шмат ваўкоў, якіх нельга есці. І іх трэба знішчаць, бо яны табе там жыцця не даюць нармалёвага. Даволі так складана. А тут што? Тут два мядзведзі, пума, якая ў куце сядзіць. Вось, мы тут калі што знаходзімся. Вось, яна на іншым канцы мапы увогуле. Яна до нас ніколі не дойдзе. Ну, карацей, аэрадром такі, цікавы ў двухкосці стаў. Так, убачайся. Так, давай, што яшчэ мы можам скінуць? Вядома, што гэта, чаму яна засталася ў кішэні, калі яна пустая. Хай там стаіць. Так, гэтая хутка зламаецца. У нас няма закалённых стрэл у вагні. Ну, па сутнасці ўсё, давай толькі рамантавацца, направляць сваё адзенне. Шкарпеты, балаклавы, ўсё гэтае. Як ты? 97, добра. І балаклава. О, добра, швейны набор сапсаваўся, значыцца. Мы яго скідаем. Добра. Так. Дай тканіну, якую я выкарыстаў. На рамонт зараз. Так. Чакайце, а куды, хто гэта? А, ты зноўку гэтую песню зацягнуў. Калі што яна ў мяне грае ў галаве, ты нават не сумнявайся. Яна нікуды не падзелася. Так, мы сытыя, амаль што сытыя. Дарэчы, тут у нас колькі у гэтага? О, 38, занадта мала. Давай так. Там мяса у нас. Мы яго з'емо зараз, хаця б адзін кавалак. У любым выпадку гэтая ежа яна больш зручная. І тут кілаграм, так? Кілаграм, добра. Так, давай, кладземся спаць, да раніцы трымаемся на нашых гэтых саплях, якія ёсць. Чакай. Ну, амаль што, добра. Давай, 6 гадзін. Колькі там будзе, столькі паспім. Так, у нас з'явілася рызыка. Дарэчы, гэта у нас дае крыху вітаміна С, а авёс не дае. Гэта ўвогуле нічога не мае, толькі энергію. Давай пап'ем. Кладземся яшчэ на 6 гадзін. Можам адпачыць нармалёва. Адхіляцца крыху. Так, паўночнае ззянне пачалося. О, амаль што ранак. Добра. Так, давай так пап'ем. Не до конца. Пасядзім. Каб раніца пачалася, вось яна. І мы вып'ем зараз сабе. Так, 2 засталося. Давай сюды, сюды, сюды. П'ем. 1 застаўся. Выдатна. Мы адхіляліся. Яшчэ раз.
Кладзімся спаць, каб у нас раніца была не такая холодная. Давай 4 гадзіны. Колькі нам дазволіць, невядома. Так, вывучаюся часам, просто забываюцца ацэньваць, бо гэта ўтрымліваецца не як праца, і час чалавека як быццам нічога асаблівага, і такое бывае. Як бы ты глядзяць? Ну, гэта уласцівасць будь-якога чалавека. Абсалютна. Ніякай крыўды быць не можа на гэтае. На жаль, але гэта так. Аб'ектыўна. Яны дадалі вітамін С толькі дадалі. То бок цынга можа быць, больш нічога. Так. Ветчыну возьмем з сабой. Давай яшчэ вады. Так, я падабраў жа ж гэтую спальнік свой падабраў. Усё, а я, дарэчы, не паглядзеў, якія ў нас наступныя задачы. Што нам трэба рабіць па сюжэту гэтаму. Пахаваная рэха. Any signs of life? Use the handheld. Stop. Search the Langston mine for remnants of Rudiger and his project. Я узгадаў, вось гэта падаецца, што гэта ў нас знаходзіцца ўсё на мапе. Бляха. Капцы, вось гэта залёт. Зараз абгрунтую. Мы зараз на аэрадроме, дзе ежы мала. Але яна тут ёсць. І наступны этап у нас знаходзіцца ў забруджанай зоне. Там ежы няма. Там літаральна ёсць адна-дзве вобласці, дзе існуюць алені, літаральна 4, і мядзведзь 1. Уся тэрыторыя забруджаная, яна заселеная ваўкамі, якіх есці нельга. Ну, бо яны атручаныя. Хох, стопы, а як нам рабіць? А што нам рабіць? А мне трэба... Так, пакуль мы будзем ісці туды, мабыць, дзень пройдзе, правда? Туды маецца на ўвазе на... Бляха, як яно завецца? Божа, мапа, якая злучае аэрадром і забруджаную зону. Вось. Але ж яна пустая, там же мы ж толькі што там былі, там не было ні аленя, там не было ні трусы, там не было нічога. Так, то бок ежы няма. Асноўная праблема гэта тое, што няма ежы. Было б цудоўна, выдатна, ведаеце, як зрабіць? Гэта пабудаваць сабе, як яно завецца, валоку. Так, валоку, якая будзе цягацца за намі. І туды скласці, ну, хаця б 20 кілаграмаў нейкага мядзведзя. Я прапаную наступнае. Мы ідзем на разбурную чыгунку. Мы ідзем на разбурную чыгунку. Бо нічога лепшага мы не зробім. Блять, минус 18. Мы ни холеру не пойдем. Мы просто, бляха, не доживем. С минус 18. Так, або кілограм пацука? Гэта ты пра што? Пра якога такого? Где ты такого пацука бачыў? Нам бы добегчы до вагончыка, там бы паспаць. 12, ужо лепш. Шкада, што нам не распаліць вогнішча.
Каб узяць паходнік, падагрэць сабе гарбаткі, каб было цёпленька, ўсё як належыць. Прыйдзецца ісці як ёсць. Да вагончыка, там каля вагончыка быў трус, які бегаў, то бок мы яшчэ сабе можам упаляваць яго так. Каменьчык у нас ёсць? Ёсць, выдатна. Ой, туман знікае. Гэта добра. Гэта добры знак. Хутчэй за ўсё, гэта проста прывядзе да паляпшэння надвор'я хаця б кароткатэрміновага. Так, на разбуранай чыгунцы ежы няма, але мы упалявалі ваўка. Нет, ён знік. Ён ужо знік. Мы яго ж не луталі, мяса з яго. Так, ВРВ, што ўжо? Што, што здарылася? Усё добра, спадзяюся? Гэта я... Што я выдаў? Яшчэ не выдаў, што ідзем. Так, малую за канфеты схапіўся. З цукеркі. Трушчыць пачаў. Трэба будзе скончыць літаральна праз 25 хвілінаў стрым ды адабраць у яго. Але я б, калі быў малы, я за 25 хвілінаў наядаўся цукеркамі на тыдзень уперад. Жучара. Можахна, як я спадзяюся на тое, што вось гэтае чырвонае кола, якое вакол маёй стомленасці, яно нарэшце сыдзе, калі мы вылечымся ад гэтай хваробы. Гэта літаральна ўжо павінна быць заўтра. Так, 10 гадзін гэта моцна. Гэта, давайце так, шчыра, калі-небудзь будзе асноўная праца, гэта стрымінг, то 10 гадзін у гэтым нічога няма кепскага. Ну, у сэнсе такого гераічнага. Гэта проста працоўны дзень будзе. Але я не казаў ужо, каб для мяне канкрэтна у маіх абставінах стрымінг стаў працаю, то трэба, каб 2000 еўра ў месяц падала, не меней. Інакш я проста не сыду з асноўнай працы. Так, 2 відэа па Анно. О, Ghost Recon Wildlands пачынаецца. Ну ты там жа ж ты сюжэт, правда ж, Ghost Recon будзеш выкладаць. Ты праходзіш з гэтымі з кат-сцэнамі, з усялякімі і гэтак далей. Як яго чорта што гэта такое малстроя? Ну файна, буду глядзець. Але бляха, мы будзем губляць ХП. Мы не паспяваем дайсці. І вось каб быў паходнік гарбата, мы б дайшлі да гэтага, а так вось у лёгкую не. Усё, мы губляем ХП ўжо. Так, там адразу зразумееш, чаму брейкпойнт шляпа. Ну, паглядзім. Так, не, стрымінг на белпрасторе заробку яшчэ доўга не будзе праносіць. Ну так. Я ж на гэта нават не разлічваю, што будзе. Яно такое занадта спецыфічнае. Курва ў твар. Яно дзьмуе ў твар. Гэта вельмі кепска. Вагончык, вось бачыце, вадаспад, ён вось там злева ад яго. Нам ще ісці і ісці. Мы згубім шмат хп, вельмі шмат хп.
Каб цябе ліха, божахны, як жа ж цяжка паўсці. Не, ну, тут па-іншаму не бывае ветру, мне падаецца, ў гэтай гульні, но толькі ў твар дзімуе, больш ніяк. Каб хоць раз яно... Не, было такое адзін раз, правда, ў спіну дзьму. Але ні халер не падганяе. Вось калі ў твар, то ён спыняе, а там то не. Там я не заўважыў, каб ён падганяў, дапамагаў ісці ўперад. Вось там за рагом. Давай, родненькая дзяўчына, давай, давай. Перабірай сваімі кульцяпамі. Так, трошку бокам ісці, добра, ўжо лепш. Так, щось по-німецькі там ВРВ загаварыў. Гульня «Сусвет Варкрафту» DLC Mist of Pandaria. Ой, не, я на гэтай мове не разумею. Што ты там маеш на ўвазе? Я з гэтага ўсяго зразумеў гульня «Сусвет Варкрафту». Усё. DLC. Нейкая там DLC. Туманы Пандарыі. Панда, гэта свет пандаў. Я памятаю, калісьці ўсе кіпнем ссалі. Калі пандаў нейкіх дадалі ў доту, ці куды там у Warcraft. Так, давай, родненькая, давай, не спыняйся, ідзі. Пытаецца, чаму мы змагаемся, гэта ўсё адно, што пытацца, чаму ападае лісце, бо гэта для іх натуральна. Добра гучыць па-кітайску, амаль што. Так, бачыце, вось гэты трус, ён не патрэбны будзе. Зараз мы толькі зойдзем сюды. Там жа шалення не было у нас, наколькі я памятаю. Труп быў, які мы луталі. Ой, бляха, на дворе. Паднасрала крыху. О, чмранчик. Дійшли. Фух, так. Скура труса, вантроба труса, скура труса. Амаль что вантроба, так. Пойдем, у нас что? А, амаль что конец дня. Ты гляди. Так, более важным пытаннем для нашей сутности з'являецца, за што мы змагаемся. Блин. ВРВ, ты што, прыснуў на нейкім гэтым зборніку фразеалагізму? Што адбываецца? Так, скуры я там падбіраў. Трэба пакуль іх паскідаць. Ну яно так. Я калі пачуў гэта ў трэйлеры Варкрафту 2005 году. Ну ты ж у нас так, крафтамайнер. Ты гэтую гульню у поперак і ўздоўж паўсюль прайшоў. Ну, вось калі я выйшаў за трусам, труса няма. Як так? Ну ён не мог ведаць, што мы тут будзем выходзіць і на яго паляваць. Ну правда ж. Ой, каб цябе чэрці дзёрлі.
Придется тут лягать спать. О, ось ён, бачу. Паўзе недзе. Ты дзе быў, валацуга? Але ж я яго зараз упалю, а як яго гатаваць? Калі ў нас сонейка няма запалку, я вытрачаць не стану запалку. Куды ты пабег? Малы. Медь. I wonder if I can drop any of this gear. Лекса зараз званітаваў. Абапіраючыся на ягоны фідбэк раней. Так. Ну, давай залутаем яго. Где ты, мои маленечки? Так. Только не ножом, а руками. Годинка. Давай. Так, усё. Гэтае мы скідаем. Гэта маецца на ўвазе вось гэтае. Гэтае мы вынесем сюды. Мяркую, што ў нас не будзе нічога тут з надвор'я добрага. Так і ёсць. О, батончык. Так, а яшчэ ведаеце, вось тут трэба сабраць вугаль. Раскіданы. Чаму я гэта не рабіў мінулы раз, я не ведаю, мабыць, мы спяшаліся. Ну, але затое зрабіў зараз. Так. Так. Окей. Man, this pack is getting kind of heavy. Кошмарненький, боже. Гэта малы. Я зараз падышоў да мяне ззаду. І робіць выгляд, што ён нібы збіраецца есці. Так, чакайце, давай вось гэтае мы. Як яны завуцца, божухна? Карацей, у старэйшага ёсць гантэлі. Цягліцы ён свае пампуе. Вось. І ён гэтую кругалі гэтыя прынес. 2 кілаграмы. Як печыва Орео. Так, усё па сутнасці? Не, не ўсё. Нам трэба каля ложка стаць. Вось. І пальчаткі сваего. Рамонт. Малы вырашыў паесці бліноў. Во-во-во. Твоя праўда, так. Маеш рацыю. Так, усё, мы па сутнасці гатовы, так выбачаюся. Так, давайте лягаць спаць. 6 гадзін. Павінны адхіляцца яшчэ крыху. Тое, што згубілі падчас гэтага пераходу. Другі пераход ён значна большы. Трэба пра гэта памятаць. 1,64, штосьці я зусім мала вады ўзяў. Так, давай яшчэ. Спробуем 6 гадзін. Так, чакай. Памятаеш белы трусік з Монті Пайтона? Не, не памятаю. Я, калі што, я Монті Пайтона глядзеў о... Ну як? Ой, бля. Ой, бля, чуеце гэта? Так, давай апошні кубак. Павінен жа ж быць апошні кубачак.
Ну што, скрыжавалі пальцы на нагах? Ёсць! Паглядзіце толькі на гэтую стомленасць. Вы толькі паглядзіце на яе. Яна сышла. Тое, што было павінна сысці, яно сышло, а... І хпшка аднавілася. Оу, май! Вось зараз гэта цікава. Звычайна, калі скаля ХП чырванела, гэта азначала, што яно ніколі не адновіцца. Але ўсё ж яно аднавілася. Шыкоўна. У нас цяпла 31. Колькі у нас, дарэчы, тут? 38. У нас вады нема. А, што я... Прабачце, пиздю. Вода у нас ёсць. Толькі яна тут стаіць. Все, дупу сразу сюды, адразу сюды. Так. Ну і адпаведна, пакуль у нас там завіруха, то мы будем спать. За 5 гадзін наш павінна знікнуць, я спадзяюся. Во. Валера. Так, што мы адчуваем? Мінус 6. Мінус 6. Давай сюды. А, у нас что там засталося? Толькі каша у нас засталася з ежы, правда? Толькі каша у нас засталася з ежы і крыху гэтых. Так, а мы на гэтых... Нам бы вогнішча распаліць. Ой, нам бы вогнішча распаліць. Табе б нейкага волка заваліць. Так, так, так. Што адбываецца? Што адбываецца? Гэта як працуе у вас, божа? Зараз мы насмажым сабе труса, з'емо кашу, таксама з'емо. Толькі галоўнае, дай, калі ласачка. Дай, калі ласачка. Як мы мінус 5 себе адчуваем? Ведаеце што? Так, што па вадзе? Падзем. Галоўнае, што мы мяса з сабой узялі. Як толькі будзе надвор'е спрыяць, мы адразу яго прыгатуем. А мінус 6 трэба ісці, не трэба губляць час. Боже, які вы не ўяўляеце, як мне зараз палягчэла, калі мы... Я ўбачыў, што ХП аднавілася. Скаля ХП. Гэта цудоўна. Гэта проста спрашчае нам увесь геймплей на працягу даследавання ўсёй гэтай бруднай зоны, якая будзе. Валера. Это просто цуд. Шикардосина. Так, больше не будешь есть мясо драпежников? Не-не-не-не-не. Я нават и траважерных не буду есть сырое. Хотя, ведаешь, калі зноўку буду сядзець, паспаўшы там 4-5 гадзін, то ж я ж не адказваю за свае дзеянні у такім стане. Таму я тут абяцанкі-цацанкі даю вам, а потым глядзіш пасля. Ще што-небудзь такое. А што гэта мы у мінулы раз тут? Давай берем гэта ўсё цягнем. У тую лакацыю. О, як добра. Але ўсё ж таки выглядае гэта, правда, неяк дзіўна, што ты чакаеш да апошняга моманту, апошні дзень ты выпіваеш гэты кубачак гарбаты зрэйшы, і яно такое хоба на 100% адразу адскоквае назад. Ну, такое так выглядае па-гульнявому. Хочацца дадаць, але ж гэта гульня. Гэта і ёсць гульня.
Так, людзі раней былі мацней, жылі дольш. Сказала адзіная выжыўшая бабка з вёскі, дзе 40 жыхароў абасраліся в усмерці. З Джонні Деппам? Выжыўшы з Джонні Деппам ці з гэтым, чакай. У Титаніку хто здымаўся? Ді Капріо. Леонардо Ді Капріо. Так, зараз мы дапаўзем да гэтай лакацыі, якая знаходзіцца пасярэдзіне паміж аэрадромам і шашою. Чыгунка разбітая. Лёня Дакапровіч. Там ён еў сырое мяса. Было такое, было. Так, маеш рацыю, было Ді Капрі. Ну, але ж, што жыццё? Што гэта? Розныя рэчы. Што гульня? Тут усё на верагоднасцях, бо ў нас было мядзвежае мяса, ды яшчэ і цвілое. Так што... Як было, так сталася, карацей. Другі раз не хочацца паўтараць. Каб на 20 дзён гульнявых геймплей твой быў звязаны з тым, каб ты шукаў рэйшу, антыбіётыкі ці штосьці падобнае. Але пагадзіцеся, ўсё роўна мы зрабілі шмат падчас гэтага аздараўлення. Мы знайшлі бункер адзін, потым другі. Так, мы ж завалілі пуму. Да халера, што сталася. Няблага так папалявалі, выжылі, дарэчы, літаральна на дробязях ХП, знайшоўшы гэты, як яго рагоз. Я думаю, што ўжо ўсё. Трэба будзе ў яшчак згуляць, але ж атрымалася. І завязалі ўсё карычневай стужкай. Ты бляха. Акрэслі лакацыю. Ну так. Было такое. Ну, гэта маё падазрэнне, але нібы так яно і ёсць. Што праз тое, што ваўкі кідаліся на нас здалёк, то нібы яна смярдзела падчас хваробы гэтай. Да іх было цяжка падабрацца. Але неверагодна зараз пашанцавала з гэтым бункерам. Як так апынулася, што ён акурат такі каля гэтага хаты Джасці? Я не памятаю, увогуле, я не памятаю, каб я там яго знаходзіў, бо я адзін раз праходзіў уже гэтыя ўсе квесты вельмі даўно, на нізкай складанасці. Недзе там у годзе 18-19, щось такое. Мы нават дабівалі гэта на стрымах. Год ці паўтары, таму штосьці такое. Вось. Я не памятаю, каб гэты бункер быў там. Віншуем маладога? З чым? 10 гадзін прайшло, ну. Ну, зараз мы дойдзем да той лакацыі, мы пасмажам сабе труса. Вось, і на гэтым завершымся. Галоўнае, каб было бяспечна зараз. Гэта нам гарбата патрэбная, бо ў нас апошнім часам праз тое, што мясная дыета, бракуе нам вітаміна С. Бункеры спаўняцца ў розных месцах? Не. Яны, вось гэтыя сюжэтныя бункеры, яны заўсёды ў адным месцы. Праз гэтыя я і памятаў пра тое, што вось на ціхай рэчцы, дзе мы 3 стрымы па сутнасці правялі, я не сходзіў з той пячоры далёка, праз тое, што я памятаў, што яна недзе там побач, гэты бункер, з гэтай пячорай. А вось тут на аэрадроме я ўвогуле не памятаў, дзе ён. Тут ёсць апроч бункераў, яшчэ вось мы будзем шукаць на
мапе забруджаная тэрыторыя, забруджаная зона, там мы будзем шукаць не з дапамогай блакітнага гэтага пашукавіка, а там будзе жоўты. Вось жоўты можа быць шмат дзе. Ён можа быць не адзін на мапе, іх можа быць некалькі. Ну, карацей. Але гэта ў асноўным такія дробязныя рэсурсы, не вартыя ўвагі. Так, ці мы паспеем дайсці да хаты той, дзе нам трэба распаліць вогнішча, ці прыйдзецца рагоз з'есці. Трэба насмажыць труса, дарэчы, і кашу. Слухайце, мабыць, кашаю я наемся. Вось так. Бо каша псуецца хутка. Аўсянка. Так, мы яшчэ далёка дастаткова да выйсці з мапы. Гэтай. Так. Не ў адным, ну ў іншых дакладна. Так, табе не хочацца плесці ў рэальным жыцці пасля такога? Паесці? Так, ну, бо ўжо колькі. У мяне 8:30 вечара, трэба ўжо есці. Вядома. Я ўпэўнены, што малы праз гэта і прыбег, што ён ужо таксама хоча есці. Бо ён тут стаяў, калупаўся з гэтымі цукеркамі і я паглядзеў на яго, і ён не шмат то ўзяў, не з'еў амаль нічога, то бок ён хоча нармалёвай ежы ўжо. Так што трэба хутчэй завяршацца. Так, дзецям нашы вітанкі-прывітанкі абавязкова перадам. Добра. Я буду рабіць, ведаеш, гэта як у гэтых у фільмах, дзе дзеці здымаюцца, там першая за тату, другая за маму, ну ці наадварот, гледзячы на тое, хто корміць. А потым скажу яму, а гэтыя за ВРВ. І дзіцёнак такі, што? Што гэта такое? Так, шашлык з трусяціны і рагоз замест шампура. Но гэта делікатэсна неяк выглядае. Так, трусаў няма? Ніводнага? А мусіць былі 2. Так, ну няхай. Так. Штосьці мы ўсё ідзем, ўсё ніяк не выйдзем. Так, ты такі стрым 10 гадзін, малы за твоей спіною, наколькі смачныя чыгуначныя бліны. Акіля. Ну, гэта можна падумаць, што ў яго недахоп жалеза. Цягне да жалезнага. О, ну вось тое, што я і чакаў, мабыць. Усё, мы зараз сабе насмажам гэта, і нам застанецца толькі дайсці да таго месца, дзе будзем начаваць. Perfect. Так, размяшчаем. Давай, готуем. Гэта мы з'ямо лепш, а то я бачу, што у нас зусім нічога няма.
Оба-на. А, води нема. Так, I would do anything for a drink right now. все зрозуміло. Это ми просто поклали собі у кишеньку. Як у столовці, правда? Вона там гэтымі бринькає. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Так, давай. Ще? Колькі у нас засталося? 4 порції. Давай пойдем лепш. Разместить. Приготовить. 9 хвилинок. Чекай 9 хвилинок. Ось так лепш. Пойдем. Ось так ось. Полевая кухня. Что вы ведаете про ее? Так, як у цельнометалёвым кажуху, один подтягивает за сержанта, одно из интенданта и за одну танковую ронту. I wonder if I can drop any of this gear. Штабным сёння не пашанцавала. О божах, но толькі паглядзіце на гэтыя прыгожыя скалі. Нічога чырвонага, толькі шэренькая, блакітная. Прыгажосць. Што можа быць лепш, а? Ну і дзякуй богу, пагода была. Прыйшла пагода, дазволіла нам распаліць вогнішча, ўсё выдатна. Зараз прыйдзем на нашае месца, закінем там гэтыя дровы у комін, напарым сабе вады. Ведаю, што бруднымі рукамі смачней. А бачыш, тут нават кавалак мыла нельга ўзяць. Усё дзеля гэтага 100%. У гэтай гульні. Не памыць табе не трэба нічога, ты яшчэ то. Так, я скончыў ўжо, мы даходзім да сховішча. І ўсё на гэтым. І завяршаем. У снезе ж можна памыць. Та ну нахер мыць у снезе, ты што? Гэтая дзеўчына і так не ведае, куды хавацца ад гэтага марозу. Так, усе не памятаю, сюды, мабыць, не, сюды. Хутчэй за ўсё, вось па гэтай сцежцы. Анюта, бачыш, мы вылечыліся ад гэтай хваробы. Мы здаровыя, як коні. Ну, я вам так скажу. Сёння атрымаўся выдатны стрым. Па ўсіх параметрах. Я задаволены, што я не вельмі моцна стаміўся праз тое, што ён быў 10 гадзін. І нам вельмі моцна шанцавала з надвор'ем. У нас склалася шмат чаго. Гэта шыкоўна. На мой погляд, мы шмат што паспелі, шмат што зрабілі. Нам пашанцавала выжыць. Падаецца, ажно двойчы там было штосьці такое. Працей прышпіл. Прышпільны. Ось так, давай на пару гадзінак. Дзе гэта ўсё скідаем? Вось так, адно і сабе. Гэта пад ногі. Воду поставили и лягли спать. Не, нават не буду, слухайте, чакайте. Зараз мы тут все повырашаем. Нам трэба до ночи
І потім уже так добре, легче спати. Ось ноч прийде, і я лягу спокійно собі. Давай ще води 2 літри. Ось так, шикардосно. Усьо. 1,53. Так, 1,42. Походники такі дурні. 1,30. Ось так. Усьо, лягаємо до раніці спать. Таким чином гульня заховається на 7 годин. О, і дитё корми. Так і буде. Так і буде, так. І себе, і дитё, усіх. Ось такі справи. Знову повторюся, мені сподобалося вельмі моцно. Гэта шикоўна атрымалася як па прагрэсе ў гульні, так і заради таго, што напрыканцы і Метаігор, і ВРВ падтрымалі вельмі добрую размову. Шикоўна. Дзякую вам, хлопцы, велічэзна. На Твічы мы пойдзем у рэйд. Вядома, што шмат хто павінен стрыміць, у нас все ж таки субота. Ёсць Рейвен, ёсць Локі, ёсць Лепус і Шагрэль. Божухна, да Лепуса, божухна. Вядома, што да гэтага шляхцюка. Каб ён ведаў, як мы яго любім. Все. Значыцца, і як заўсёды падтрымлівайце мову беларусаў, падтрымлівайце Украіну. З вамі мы побачымся заўтра на сумесным стрымы з ВРВ прыблізна о 10 ранку па Варшаве. Усім пакуль. Які в тому числі щось візьму собі.